Так. Мае шаноўныя. Пачынаем стрым. Усім прывітанне. Мае шаноўныя. Я бачыў там парочку паведамленняў у чаце, хто ўжо нас глядзіць. Пішыце, наколькі добра мяне чуваць. Наогул з інтэрнэтам пакуль там яшчэ праблемы уладжаныя, на жаль, хто ўжо нас глядзіць. Я буду пішыце, наколькі палагацца на вас. На вашу зваротную сувязь. Пакуль там яшчэ праблемы уладжаныя, на жаль. Пішыце, калі будуць нейкія праблемы. Вот доложился на чату, это означает, что вы на вашу зваротную паведамленне на экран. Пишите, коли будут некие проблемы. Блять, вы чули меня подвойно. Так, вот доложился на чату. Карацей, так, я просто стрим так само запустил. Я казал про то, что пишите, коли будут некие проблемы, потому что з інтэрнэтам траблы ўсё яшчэ не ўрэгуляваныя. Я буду палягацца на вашу зваротную сувязь у чаце. Пішыце, наколькі добра мяне чуваць. Але з таго, што я чуў, там нармальна было чуваць. Акрамя таго, што гук пачаў дваіцца. Так. Я пакуль спасылку параскідаю. Не ўрэгуляваныя. Вот и он, легенда. Так, это ён. Это ён, хто б ён не быў. Я с тобой згодна. Так. Сёння ў Кракове нейкі пиздец. Я выйшаў купіць сабе чагосьці пакушаць. Там літаральна 40 хвілінаў перад стрымом. І я не мог знайсці нармальную краму, каб там можна было зайсці, паглядзець, купіць. Бо просто неяк дохуя людзей на вуліцы, дохуя людзей у крамах. Не ведаю, ці сёння нейкае мерапрыемства адбываецца. Магчыма, футбалісты сабраліся глядзець свае матчы. Не ебу, не разбіраюся, не шару, не ў курсе. Але просто ідзеш па вуліцы, блядь, натоўпы, нахуй, па ўсіх крамах, па ўсіх вуліцах, чэргі ебанутыя. Таму я трошкі спазніўся, паеў так сабе, насамрэч, таму буду яшчэ дабіраць падчас стрыму. Сьогодні щось цікаве, чи ти знов будеш робити вигляд, що розбираєшся в політиці, економіці, соціології. Одно не выключае другога, шаноўны. Я магу рабіць выгляд, і гэта будзе цікава. Так. Сюды закинули. Сюди. Сюди так само. Так ці не? Где картинка? Во, ёсць, так. І яшчэ X застаўся. Так. Так. І так. Вось. Спасылка працуе. Добра. Добра.
Так, і чат яшчэ. У асобным акне ёсць. О. Так, усім прывітанне, хто заходзіць, хто далучаецца. Это мы покинем это. Так само хай будзе. Так, добра. Давайте поглядим, что вы писали у чате. Так, уже усіх офіцыйна вітаю. Стрым можна лічыць адчыненым. Люди потихоньку збіраюцца. Усіх вітаю на наших традыцыйных вячэрніх пасядзелках. Сёння, на жаль, атрымалася пазней далучыцца, чым звычайна, але прынамсі я далучыўся. У мяне былі ідэі наконт таго, каб адпачыць трошкі пасля учорашняй каткі, на 7 гадзін у ваху на стрыме Смаўжа. Дарэчы, хто не глядзеў стрым на канале Смаўж, абавязкова паглядзіце. Мы там 7 гадзінаў рубімся ў ваху канфе. Я думаў адпачыць, але потым узгадаў, што я ўсё ж таки вам абяцаў, што прыйду у пятніцу і прачытаю лекцыю пра біхевіярызм. Я сваё слово трымаю. Прынамсі ў гэты раз. Вось. І сёння сапраўды будзе лекцыя, будзе мазгенез. Что вы тут пишете? Добрый вечер, уважаемый Марх. Прывітанне, Мефисто. Польска гуром, польска стронг. Гэта ты правильно. В тебе звук двоится. Ужо не. Вот и он легенда. Гэта ён. Маргинес, хотел спросить, читал ли ты писателя Виктора Мартыновича? Не чытаў, але, здаецца, я яго ведаю, у сэнсе не асабіста ведаю, а просто ведаю пра яго. І гэта просто чарговы нейкі расейскамоўны пісьменнік для дзяўчынак. Мне не вельмі цікава. Калі мы зараз пра таго Мартыновіча, пра якога я падумаў, які распавядаць любіць пра досвед Швайцарыі, які вельмі добра паклаўся б на беларускі ў пытанні моваў. Сёння, так гэта я чытаў, то украінці ВВП Польші створюють. Так, просто нахуй сваімі голымі рукамі створюють. Як в тебе справи? Як відпустка чи канікули? Добра, вось сяджу, стрымлю, займаюся любімай справай, зарабляю на гэтым грошы перыядычна. Гэта Філіпенка. А хто тады Мартыновіч? По-моему, таксама нешта такое было. Ён, по-моему, як ты напісаў? Мартынович. Я ведаю Мартынову. Не ведаю, мне нейкага футболіста выдае. Ці вы неправільна напісалі, шаноўны. Мартынович. Віктор, так, я пра яго казаў. Гэта не ён пра Швайцарыю пиздзеў. Ва ўсялякім разе расейскамоўны пісьменнік для дзяўчынак і дзяўчын. Жаночая літаратура, як бы просто калі пабачыць ягоную фотку на Вікіпедыі, ўсё стане ясна. Вось для каго піша гэты пан. Ці хутчэй спадар нават. Мова арыгінала руская. Роман «Ноч». Не ведаю. Не цікава. Не чытаў нічога і не хачу. Плюс Чал жыве ў Беларусі, наколькі мне вядома, значыць, ён не можа напісаць нічога вартага. Толькі кал, які нікога не пакрыўдзіць лішняга.
Маргинес, як тебе интервью Бабарыхи на свободе, что он никому не нужен, жаловался? Я не глядел интервью Бабарыхи на свободе. Маргинес, почему Беленкевича не избрали в свое время ректором ЕГУ? Я ебу, блядь, я не обирал Миленкевича на посаду ректора ЕГУ. Можно гэтае пытанне задаваць не мне. Гэта Філіпенка Мартынавіч белмовны. Ну вось я адкрыў адзіную старонку на Вікіпедыі, якая прысвечана ягонаму твору, а менавіта ноч. І яна, ну, твор па-расейску. Статкевічу исполнилось 70. Рады за яго. Здароўя загінулым, як то кажуць. Ці Мартинович. А ти ще Іваха Дрочер. Чому я тебе дивлюсь? Не ведаю, можеш ісці нахуй. Віктор. Так, Віктор. Ты ведаеш, што Бабарыка стаў белмоўны? Гэта не было бандыцтва, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Слухайте, по-моему, косплей зайшоў занадта далёка. Мне пачалі данаціць людзі з нікнеймамі старых данатараў маргінала. Танатас заданаціў 10 еўра з пакрыццём камісіі. Піша, что может быть хуже, чем откусить яблоко и увидеть в нем червяка. Ну, я вырашаю, что гор за гэта может быть Олег Френ у конфе, блядь, żeby nie на było стриме. bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. А, блядь, а чаму донаты паўтараюцца по 2 разы-то нахуй зноў? Что за пиздец? Секундочку, мне трэба з гэтым разобраться. Так ці іначай, дзякуй, Танатас. Хто б ты ни быў, я сумняюся, што ты той самы Танатас. Ты неверагодны, вось табе сэрцайка. Спадзяюся, ты Бабарыка, які перайшоў на беларускую мову. Вось калі я так зраблю. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Вы гэта чуеце, хаця не павінны. А калі вось так. Секунду. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Так, у мяне ёсць функцыя паўтараць вашыя данаты, і мне прыходзіць ад вас у 2 разы больше грошай. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Якога хуя? Żeby nie było bandyctwa, żeby nie Секунду, było я ведаю, як złodziejstwa, żeby nie było направіць. niczego. Я ведаю. Секунду. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, A nie, nie żeby ведаю, nie блядь. było niczego. А куды дзелася кнопка прыбраць гук з укладкі? Ці гэта справа не ў ёй? Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Так. Вось. Żeby nie było А не, блядь, bandyctwa, все равно żeby нахуй. nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Якога, блядь, хуя ты паўтараешься? Не то я открыл. Секунду. Но я не могу по 2 разы слухать кожны донат. Потому что я буду думать, что мне ляціць у 2 разы больше грошей, чем на самой справе. Это пиздец. Не. Трэба нешта зрабіць з гэтымі, блядь, виджетами. Яшчэ раз, мабыць, додамо крыніцу на ноу. Браузер, стварыць крыніцу. Спасылка. Так, пераіменаваць. Блин, а мне пишет, что назва ўжо выкарыстоўваецца, хотя яна ніхуя не выкарыстоўваецца.
Мабыць, у мяне засталіся нейкія крыніцы, якія я выдаліў. Яны чамусьці не даюць мне спакою. Блядь. Гэта вельмі дзіўна. Гэта вельмі дзіўна, я паўсюль выключыў у іншых сцэнах гэтыя данаты. То бок, хутчэй за ўсё проста. А зараз я подозраю, што яны будуць 2 разы паўтарацца яшчэ. Давайте праверым маю тэорыю. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Так, і зараз яшчэ 2 разы павінна паўтарыцца. Мінус 60 еўра. На, вось. Ты дапусціў памылку, калі мне заданаціў. Не, гэта я, але я не бабарыка. Эх. Гэта што, бабарыка перайшоў на польскую? Менавіта. Будзе паўтарацца. Żeby nie było Będzie. bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Але ці будзе яшчэ раз? Гэта пиздец. Гэта пиздец. Гэта пиздец. Ты пачаў многа мацюкацца пасля прагляду размовы ў доу. Мне здаецца, ты мала маіх стрымоў бачыў. Так. Не, ну нібыта 3-й раз не паўтараецца. Але 2 разы застаюцца. Чаму? Чаму? Чаму яны прайграюцца 2 разы? Крыніца адна. Калі, напрыклад, я тут выдалю. Так, вельмі ахуенная застыўшая фотка там. Это у мяне асобная сцэна, каб правяраць вебку, а калі я пераключаюся на асноўную, то тая замірае, застывае, застыгае. Не, піша выкарыстоўваецца. Прычым тут не перашкаджае тое, што яна выкарыстоўваецца. Калі і тут выдалім. Delete. Я не ведаю, гэта нейкія лагі Дыскорду. Ой, не Дыскорду, блядь, OBS-у. Блядь, сука, блядь, курва нахуй. Ну, будем цярпець, походу, таму што я не ведаю, як гэта вырашыць. Часу не было, каб пасядзець, павырашаць гэтае пытанне. Таямнічы падваіцель донатаў, як у Светава, я ўжо жартаваў так на папярэдняй трансляцыі, калі гэтая праблема пачалася. Так, гэты жарт ужо не актуальны. Блядь, а чаму так? Хуй ведае. Прычым 1 раз з карцінкай, але гук паўтараецца 2 разы. Што гэта за пиздец? Мабыць, гэта нешта здарылася менавіта з самім Donation Alerts'ом.
Не ведаю, ладно, давайте хуй заб'ем. Будем спадзявацца, што ніхто больш нам не дашле грошы, каб не ебацца з гэтым пытаннем. Я не жартую, я таксама не жартую ніколі. Лахушка стал против бабарыхі выступаць, ідёт дзелёжка. Вельмі цікава. Гэта ж я чытаў. Ну, Марціновіч не толькі ноч напісаў, у яго дастаткова бел мовы. Чалавек жыве ў Рэспубліцы Беларусь. Усё іншае мне не цікава. Гэта як чытаць тэлеграм-канал Статкевіча. Абсалютна похуй. Я абсалютна не ўпэўнены, што тэлеграм-канал Статкевіча вядзе ён сам, а не які-небудзь КДБшнік, які ім прыкідваецца. Тое ж самае з усімі медыйнымі дзеячамі ў Беларусе. Марціновіч класны пісатель, хуйня. Як і ўся сучасная беларуская літаратура. Плюс ён не ў РБ. Ну, доўгі час быў у РБ. Калі я апошнім разам чэкаў, ён там жыў. Ён катаецца, па-моему, туды-сюды. Танатас красуняик. Вже 40 евро закинув бідному стрімлеру. Так, дзякуем яму. Усім чатам. Бабарыха идёт ва-банк. Усім похуй. Гэта таму, што Лаенка прыйшла з Расіі, а яны па-руску балакалі. Так. Яны балакалі на дыялекце беларускай мовы. Гэта мяне расстрайвае. Гэта так, гэта чытаў схоже про метеоризм, чи як там його. Не послухаємо, він буде дручити свій донатний алерт. Ну, буду. И что вы мне зробите? Что вы мне зробите? Я просто возьму, яшчэ сабе закину 60 зверху. И будете сядзець без ежи наступный месяц. Маргинес, как относишься к Валеру Карбалевичу со свободы, журналюга старый? Не цікаўлюся ім. Мне здаецца, што ён невысокага інтэлекту чалавек. Апартуніст. Жонка Мелказёрова. Я прайшла беларуса і дасягнула ўзроўня паляк. Нет, яна дасягнула ўзроўня татарын, потому што яна татарышка. І яна цяпер нарэшце можа вызваліць сябе з гэтых белых аковаў, белых кайданкаў і сустракацца з чорнымі мужикамі. Не як Мелказёраў, сумесь нейкая. Дзіўнае мяса, а сапраўднымі чорнымі мужикамі з вялікімі хуямі. Свобода. Это знает моя свобода. Это знает моя свобода. Это знает мое поражение. Это знает мое торжество. Это знает мое поражение. Это знает мое торжество. Твоя думка стосовно хвилі мігрантів з Марокко в Європу. Моя думка, што гэтых мігрантаў не трэба пускаць у прынцыпе на тэрыторыю любой краіны Еўропы. Просто, па-мойму, гэта настолькі банальная думка, што мне неяк сорамна яе агучваць. Дзіўна, што прыходзіцца гэта неяк дадаткова абмяркоўваць, хаця я сустракаў паведамленні на папулярных медыйных рэсурсах у інэце і не проста нейкіх ананімных твітарскіх аккаунтах, а ў прынцыпе там на аккаунтах у інсце, якія вядуць актыўную медыйную дзейнасць, там, ну скажам, такую вядуць сістэматычную крытыку правых палітыкаў у Польшчы і менавіта ад сваёй асобы з паказваннем твару і кажуць, блядь, гэтыя правыя папулісты, яны супраць мігрантаў, супраць рэгуляцыяў, супраць зялёнай эканомікі.
Блять, а хто... Мне ось цікаво було б побачити чоловіка, який реально за мігрантів. Який таки бачить, блять, натовпу чурасаў у сваёй краіне і кажа, ахуенна, блять, нарэшце мы дамагліся гэтага, мы змагаліся просто нахуй і дзесяцігоддзямі за гэтыя полісіс. І нарэшце цяпер, калі я выходжу на вуліцу, мяне могуць выебуць у задніцу незалежна ад таго, мужчына я ці жанчына, без маёй згоды пры гэтым. Нарэшце, блядь, ура! Мы дамагліся абортаў і чорнага насельніцтва, якое будзе нас паступова замяшчаць. Уху! Ну, у рэальнасці я такіх людзей не сустракаў, хаця падазраю, што яны сапраўды ёсць. Вось як тая жанчына, якая здымала мігрантаў, якія беглі на мяжы там з Гішпаніі, по-мойму. Яна здымала іх на камеру і показывала жестам, типу, давайте, хлопцы, работаем, браце, заезжайте. Такія людзі ёсць і трэба заўсёды мець на ўвазе. Хаця ў рэальным жыцці ніколі не чуў такой менавіта думкі, каб людзі менавіта баранілі эміграцыйную палітыку Еўропы. Ну, з іншага боку, я не жыву ў заходняй Еўропе. Трэба таксама разумець, я жыву у бога ратуемай Польшчы. Так, няўдала патрапіў. Так, у Спарыша есть прэзідэнцкія амбіцыі, Северінец прэзідэнт, Спарыш прэм'ер, Беларусі пізда. Я так і думаю, так, не хапае яшчэ бабарыкі міністра замежных справаў ці міністра эканомікі. І Беларусі дакладна будзе пізда. Яшчэ абавязкова, каб Святлана Ціхановская перадала ім усе свае мандаты, каб усё было максімальна легітымна. Текст. Ну что, давайте, мабуть, потихоньку будем пераходзіць да тэмы стрыму. Я вось у чаце не бачу і Дон Регула, а яму акурат падабаліся мае лекцыі. Шкада, што мы яго не дачакаліся. А мараканці такі ж дыкі, чи там з ними біжуть всі в ряд, як під час війни в Сирії. Ну так гэтую міграцыю ніхто не кантралюе. Гэта проста масавая, некантраляваная, нелегальная часта міграцыя, якую ніхто не спыняе. Ну, дарэчы, у Гішпаніі, здаецца, былі нейкія спробы спыніць, і нібыта кагосьці сапраўды дэпартавалі. Але я потым гэтую гісторыю неяк згубіў са свайго полю зроку. Я не ведаю, што там зараз адбываецца, ці сапраўды іх выдварылі. Тых, пра якіх былі асноўныя навіны тады. Вось, а наконт Марока, яна проста арганізоўвае гэтую міграцыю. Гэта міграцыя, яна ж не з Марока непасрэдна, яна з краіну Афрыкі у Гішпанію, калі мы пра Гішпанію гаворым зараз. Ну, дастаткова проста паглядзець на тое, якія людзі там бягуць. Спірдальнуць не прапанавалі добрыя польскія каталікі? Не прапанавалі. Так, і взагалі, з якого хуя хвиля мігрантів пішла з Марокко, там ж нема війни, а я гэта чытаў толькі што, так. Спарыш гэта каханак Статкевіча, які сацыяліст. Круто. Вельмі круто. Быць сацыялістам у 26-м годзе 21-го стагоддзя гэта вельмі прагрэсіўна, і ні разу не паказвае на твою інтэлектуальную інваліднасць. Я кажу вам, сёння нейкі варушняк у Кракаве адбываецца. Жорсткі. Калі вы гэта чуеце, вы павінны чуць, па ідэі. Так.
Так, ну що ж, давайте я паспрабую зараз вывести тое, што я хацеў вывести з самага пачатку нашай сённяшняй размовы на важныя тэмы. Так. Трэба новую крыніцу. Захоп окна. Стварыць крыніцу. Окно для захопу. О, вось. Сёння будзе зручней картинки показваць, таму што я просто іх буду пераключаць на экране сваім. Я, мабыць, гэта так і пакіну. Вось, як-небудзь так мы бы можна вось абрэзаць. Так. І так. Спадзяюся, праблем не будзе. Перайменую картинки. О. Бандеровцы нападают. А какая тема стриму? Тема стриму — бихевиоризм. В Беларуси есть свои интересные психологи, доктора наук. Выгодский. Выгодский белорус? Что? Я мало чаго ведаю наогул пра Выгодскага, я не психолог, але я не чуў, каб ён быў беларусам. А, сапраўды нарадзіўся ў Воршы, слухайце. Яшчэ і з Лурай супрацоўнічаў, гэта добра, гэта цікава. Нават у кантэксце нашай сённяшняй лекцыі, таму што пра Лураю мы будзем узгадваць. Але, на жаль, я пра Выгодскага ведаю амаль нічога. Не магу пра яго нічога распавесці цікавага. Футурыстычная навука пра новага чалавека. Камуністычнай будучыні. Ахуенна. Так. Так, але, рэалізаваўся то ён не ў Беларусе. Ён, дарэчы, досыць маладым памёр. У 37 год. Жесть. Ён у імперыі і Савецкім Саюзе, атрымліваецца, рэалізаваўся галоўным чынам. У Маскве. То бок ад беларускага там хутчэй за ўсё толькі паходжанне. Дванаццаць гледачоў, я думаю, гэта добры момант, каб пачаць лекцыю. Толькі я адыйду спачатку на хвілінку. Зараз вярнуся і будзем размаўляць пра бихевиоризм.
Шчыра кажучы, хочацца свае трансляцыі весці ноччу, просто ноччу, таму што такая духаніна стаіць на вуліцы і ў пакоі, што асабліва нават сабрацца з думкамі складана у такой сітуацыі. Так, добра, давайте будзем пачынаць паціхоньку нашу сённяшнюю размову. Я пачаў цыкл лекцыяў пра памяць яшчэ ў мінулым годзе, здаецца, гэта таксама было лета, і я планаваў гэта рэгулярна выпускаць, то бок па лекцыі там у месяц, па кожным курсе, у прынцыпе рабіць па аднаму мазгенезу на месяц, але гэта не атрымалася, і па выніку я цэлы год не мог вярнуцца да тэмы механізму ў памяці, каб вам распавесці пра біхевіярызм, пра які я абяцаў распавесці, ну вось літаральна, можна сказаць, увесь гэты год. І нарэшце рукі мае дайшлі, таму што тэма апынулася нашмат сур'ёзней, чым я думаў з самага пачатку, нашмат цікавей. У адных момантах яна апынулася больш палітызаванай, чым я думаў, а ў іншых менш. І я гэта ўсё кажу да таго, што гэтая лекцыя, яе трэба ўспрымаць у кантэксце маёй папярэдняй лекцыі па тэме памяці, якую вы можаце знайсці у плейлісце на канале Мазгенез, Маргенез, і плейліст называецца Мазгенез. Або плейліст ёсць асобны для курсу лекцыяў па памяці. І ў першай лекцыі я фактычна даў уступ, базавыя нейкія паняцці, класіфікацыю памяці, і я пераглядаў нядаўна гэты стрым. Усё ж такі год розніца, цікава было і прагрэс свой заўважыць, і адначасова з тым ацаніць якасць матэрыялу, які тады я вам даваў. І пераглядаючы той стрым, мне падалося, што я не да канца абазначыў некаторыя моманты, не да канца некаторыя тэмы патлумачыў, заблытаўся ў некаторых момантах і вырашыў зараз вам па слядах папярэдняй лекцыі спачатку раскідаць пару момантаў, якія заслугоўваюць на тое, каб іх дадаткова яшчэ раз абмеркаваць. Першае гэта пытанне такіх самых простых формаў навучання. Вы бачыце перад сабой графік, які паказвае 3 працэсы, якія я спрабаваў апісаць на папярэдняй лекцыі з дапамогай метафары пераезду з ціхага гораду, такога як Бабруйск, у гучны вельмі вялікі горад, такі як Менск, і заблытаўся, калі спрабаваў патлумачыць сенсітызацыю. То бок, пра што тут увогуле ідзе гаворка? Ідзе гаворка пра парог узбуджальнасці. То бок, я даваў такі прыклад, што калі чалавек пераязджае у вялікі горад з маленькага, у Менск з Бабруйску, для яго ўзровень шуму падаецца незвычайны. Узровень шуму Менску з натоўпамі ў метро, у грамадскім транспарце. І спачатку ён успрымае гэта як вялікі стрэсавы чыннік. Але з цягам часу ён дастасоўваецца да такога ўзроўню шуму, то бок ягоны парог узбуджальнасці ён падвышаецца. І гэта называецца габітуацыя або прывыканне. І тут вы на графіку бачыце, што адказ абніжаецца, то бок наступае прывыканне. Калі б мы намалявалі графік, які паказваў бы парог узбуджальнасці пры гэтым, ён выглядаў бы проста адлюстраваны, вось так, знізу ўверх. Дарэчы, я магу вам нават гэта паказваць. Вы бачыце маю мышку? Напішыце. Мышку бачна? Мне трэба, мабыць, паглядзець на стрым. Але вы так ці іначай напішыце, ці бачыце вы мышку, таму што калі вы яе бачыце, то гэта будзе ідэальна. Вы бачыце, вы павінны яе бачыць, так. Ён бы выглядаў дакладна так жа, толькі было б усё адлюстравана ўверх.
сінсетызацыі тая ж самая сітуацыя, толькі калі б мы, напрыклад, жывучы ўжо ў Менску, чакалі гасцёў і пачалі зноў прыслухоўвацца да ўсіх шумаў, якія мы раней спецыяльна адфільтравалі. Бачым, дзякуй за сувязь. Дарэчы, можаце па тэме задаваць пытанні адразу, я буду на іх адказваць. Не па тэме пытанні абмяркуем пасля лекцыі. Ну і пытанні з донатамі яны будуць зачытаныя ва ўсялякім разе. Сінсетызацыя гэта прыклад, калі вы, напрыклад, ужо жывяце ў Менску, вялікі ўзровень шуму, але вы чакаеце гасцёў. І калі раней ваша нервовая сістэма фільтравала ўсе незначныя стымулы, гэта нейкі базавы ўзровень шуму, то цяпер наадварот, вы чакаючы стымулу нейкага, такога як грук у дзверы, будзеце зноў успрымаць усе гукі, як быццам бы вы пераехалі з Бабруйска ў Менск. І гэта называецца сінсетызацыя. Фактычна, я заблытаўся, калі спрабаваў патлумачыць розніцу паміж дысгабітуацыяй, то бок адвыканнем зноў. Тут было прывыканне, а тут адвыканне. І я спрабаваў патлумачыць розніцу паміж прывыканнем і сінсетызацыяй, таму што ў абодвух выпадках узровень узбуджальнасці, ён парог узбуджальнасці, ён абніжаецца. І расце адказ адпаведна. Тут падзел насамрэч адбываецца выключна на такім фармальным узроўні, таму што дысгабітуацыя, адвыканне заўсёды адбываецца пасля прывыкання. Лягічна гэта вынікае проста з саміх дэфініцый гэтых паняццяў. Прывыкаем мы, калі штосьці перастаем заўважаць, адвыкаем, калі зноў пачынаем заўважаць. А сінсетызацыя, яна проста сама па сабе існуе. То бок, калі б у нас тут з самага пачатку ўзровень нейкі базавы падрос, мы б назвалі гэта сінсетызацыяй. Дзе ж тут памяць? Вось, мне здаецца, я таксама забыў удакладніць канкрэтна, таму што можа падавацца неясным. Дзе ж тут памяць усё ж такі? Чаму мы гэтыя працэсы абмяркоўваем, кажучы пра памяць? Базавыя працэсы, звязаныя з памяццю, самыя простыя. Памяць тут просто заключаецца ў тым, што мы памятаем папярэднія стымулы, якія паўтараліся праз нейкія адлегласці часу, больш-менш раўнамерныя, або просто гэта быў нейкі аднолькавы ўзровень шуму. Мы запомнілі гэты ўзровень шуму, мы даведаліся, мы запомнілі, што гэты ўзровень шуму для нас больш не мае значэння, і мы дастасаваліся такім чынам, каб яго не заўважаць. Гэта адбываецца ўсё аўтаматычна. Мы актыўна не займаемся тым, каб прывыкаць ці адвыкаць ад некаторых рэчаў, ці наадварот выстаўляцца на большую сінсетызацыю. Гэтыя працэсы адбываюцца аўтаматычна на аснове нашага досведу, што, безумоўна, паказвае нам на прасцейшыя працэсы фармавання памяці. Яшчэ, што я, здаецца, забыў патлумачыць, гэта наша агульная схема, якой мы карысталіся пры класіфікацыі. Каму цікава, паглядзіце папярэднюю трансляцыю. Я там за кошт таго, што я карыстаюся ў большай ступені вось у паўсядзённым жыцці польскай мовай, чым беларускай, я замест забывання як працэсу сцірання памяці сказаў запамінанне, таму што запамінанне гэта забыванне па-польску. То бок мелася на ўвазе менавіта забыванне і замяшчэнне як два працэсы змены сховішча памяці. Пра мухалоўку яшчэ, мне здаецца, я павінен быў патлумачыць дадаткова. Я вам паказваў відэа з мухалоўкай і казаў, што памяць гэта функцыя не псіхічная, і не псіхічная яна ў тым ліку, таму што сустракаецца ў раслінным царстве. І паказаў мухалоўку, якая, калі адчувае нейкі механічны дотык, калі ў яе пастку трапляе якая-небудзь інсекта, шасціножка, мушка, ці нават большы жывы арганізм, які-небудзь чэрві, яна змыкаецца пры гэтым. Зноў ж такі, мне здаецца, я не заакцэнтаваў увагу на тым, чаму гэта працэс звязаны з памяццю,
Справа ў тым, што венерана мухалоўка, гэтая расліна, якая спецыяльна вылучае ферменты, калі спаймала жывёлу, каб яе распусціць, растварыць і паглынуць гэтыя рэчывы, якія з яе былі выдабытыя. Чаму гэта працэс памяці? Таму што яна схлопваецца, гэтая венерана мухалоўка, калі яна адчувае дастаткова моцны дотык. І гэты дотык часта фармуецца такім чынам, што спачатку парог падымаецца трошкі, калі шасціножка толькі адной лапкай кранулася венеранай мухалоўкі, але венерана мухалоўка не можа пачаць схлопвацца, калі шасціножка толькі адной сваёй ножкай дакранулася яе, таму што ёй трэба, каб шасціножка ўвайшла ў самы цэнтр пасткі, каб яе можна было схлопнуць, і яна не паспела выбрацца. Таму трэба гэтай венеранай мухалоўцы памятаць, што было першы дотык быў, потым быў другі дотык, які яшчэ падняў узровень узбуджальнасці, і калі гэтых дотыкаў было дастаткова і быў асягнуты некаторы парог узбуджальнасці, венерана мухалоўка пачынала закрывацца, таму што тады яна ведала дакладна, што ў яе цэнтры нешта знаходзіцца. Прычым, наколькі я ведаю, яна не схлопваецца проста ад нейкіх рандомных механічных дотыкаў, яна схлопваецца менавіта ад канкрэтных, якія звязаныя проста з эвалюцыйнай гісторыяй гэтага віду, таму што яны такім чынам ад прыроды зладжаныя, што адрозніваюць механічны дотык тоненькай шасціножнай лапкі ад дотыку, напрыклад, нашага пальцу. Вось на палец, наколькі я ведаю, венерана мухалоўка не рэагуе. І гэта такі своеасаблівы таксама тып памяці, які палягае на тым, што проста ёсць нейкі парог узбуджальнасці, і ён дасягаецца толькі тады, калі перад гэтым былі свае этапы паступовага уваходжання на гэты самы парог. Так, гэта што тычылася папярэдняй лекцыі, гэта зноў ж такі для людзей у першую чаргу, якія будуць глядзець гэта ўсё у запісе, потым адну лекцыю за другой, каб было такое удакладненне да некаторых момантаў, якія, як мне падалося, я раскрыў недастаткова паслядоўна і падрабязна. Так. Я думаю, што мы будзем пераходзіць ужо да сённяшняй лекцыі. Пачнем. Так, добра. Значыць, пачнем мы з дэфініцыі. Давайте лепей не з дэфініцыі пачнем. Пачнем з таго, чаму нам у прынцыпе павінна гэта быць цікава. Чаму ў прынцыпе нам павінен быць цікавы біхевіярызм. Я думаю, вы неаднаразова удзельнічалі ў спрэчках у інтэрнэце, ці ў прынцыпе ў палітычных спрэчках, нават ІРЛ, наконт біялагічнай, у прынцыпе, наконт прыроды чалавека, наконт антрапалогіі. То бок, я думаю, вы, калі вы прытрымліваецеся правых каштоўнасцяў, вы адстойвалі неаднаразова меркаванне аб тым, што чалавечыя паводзіны вызначаюцца ягонымі генамі, тым ягоным эвалюцыйным шляхом, які дадзены яму проста ад нараджэння. З іншага боку, вы спрачаліся з прадстаўнікамі левага лягеру, якія сцвярджалі, што насамрэч паводзіны чалавека не вызначаюцца ягонай генетыкай, не вызначаюцца ад ягонага нараджэння, а з'яўляюцца вынікам ягонай гісторыі ягонага навучання, груба кажучы, проста тых знешніх стымулаў, якія калісьці на яго паўплывалі, і такім чынам яго змянілі. І што чалавек гэта ў першую чаргу чысты ліст паперы, на якім вось што напішаш, такім чалавек і будзе. Чалавек гэта ягоная гісторыя антагенезу, груба кажучы, не філагенезу.
зноў ж таки, калі вы прытрымліваецеся левых поглядаў палітычных, то зноў ж таки вы маглі ў гэтай спрэчцы удзельнічаць з іншага боку. Прытым не абавязкова для гэтага быць радыкальна левым якім-небудзь камуністам. Вам дастаткова быць проста класычным лібералам, каб верыць у канцэпцыю чыстага ліста. І біхевіярызм, ён менавіта існаваў у гэтым дыскурсе спрэчкі пра тое, якія фактары вызначаюць чалавечыя паводзіны, у прынцыпе паводзіны жывых арганізмаў. І з гэтага моманту, я думаю, нам трэба пачаць казаць пра дэфініцыю. Вось што такое біхевіярызм у прынцыпе? Біхевіярызм складана вызначыць як нейкую канкрэтную з'яву, канкрэтны набор тэзаў, дагматаў. Гэта хутчэй праграма ці набор філазофска-метадалагічна-навуковых падыходаў да вывучэння паводзінаў чалавека. Агулам можна сказаць так, што біхевіярызм, а біхевіярызм развіваўся на пачатку 20-го стагоддзя, быў своеасаблівым адказам на псіхалагічныя школы, якія асноўным метадам зрабілі для сябе інтраспекцыю. Гэта фрэйдызм, напрыклад, гэта структуралізм. Гэта псіхалагічныя школы, асновай которых было тое, што у габінеце сядзеў нейкі габінетны мудак і са сваёй габінетна-мудацкай галавы выдумляў нейкія ахуіцельныя тэорыі, асноўваючыся на сваім суб'ектыўным досведзе ці суб'ектыўных досведах нялічнай групы іхніх пацыентаў, калі такавыя былі ў прынцыпе, на сваёй фантазіі яны засноўвалі псіхалагічныя тэорыі аб тым, як працуе чалавечы розум, чалавечыя паводзіны, чалавечая псіхіка. Гэта называецца метад інтраспекцыі, калі ты проста, груба кажучы, судзіш па сабе. Біхевіярызм, ён у сваю чаргу быў адказам на, у першую чаргу, інтраспекцыю як метад даследавання ў псіхалогіі, а з другога боку ён супрацьпастаўляўся менталізму, то бок меркаванню аб тым, што псіхіку чалавека трэба апісваць у ментальных тэрмінах, у тэрмінах нейкага унутранага стану чалавека, таго, аб чым ён думае, аб чым ён клапоціцца, якія ў яго ёсць намеры, якія ў яго ёсць памкненні, мары, зайздрасці, прагі і гэтак далей, то бок унутраны ментальны стан. Біхевіярызм быў адказам на гэты менталізм і супрацьпастаўляў яму даследавання знешніх, менавіта знешніх праяваў любых станаў, унутраных ці знешніх арганізмаў. Для біхевіярыста не існуе жыцця ментальнага, не існуе карысці ў інтраспекцыі, і яны лічаць, што навука, псіхалогія павінна займацца даследаваннем нейкіх верыфікавальных працэсаў, а ў выпадку з чалавечымі паводзінамі ці паводзінамі іншых жывых арганізмаў такімі верыфікавальнымі актамі з'яўляюцца знешнія праявы паводзінаў, знешнія праявы, ну просто той самы behavior, ад якога паходзіць слова біхевіярызм. То бок гэта цэлы рух, які паўстаў як пэўнае адлюстраванне духу часу, пазітывізму, які тады правіў бал, які пастуляваў, што навука павінна палягаць на рэгістраваных эмпірычных фактах і аналізе гэтых эмпірычных фактаў. А паколькі ментальны стан мы праверыць не можам і напрамую даследаваць не ў стане, нам застаецца толькі даследаваць нейкія знешнія праявы гэтых самых унутраных станаў, калі яны ў прынцыпе граюць будь-якую роль. То бок, скажам, для біхевіярыста
Для біхевіарыстаў сітуацыя, калі чалавек думае, што на вуліцы ідзе дождж, важна не тое, што ён думае ўнутры сваёй галавы аб тым, што адбываецца на вуліцы, што там ідзе дождж. Для біхевіарыста важна, што асоба паводзіць сябе такім чынам, які сведчыць аб тое, што яна ведае, што на вуліцы дождж. То бок, яна апранаецца на цёпла як-небудзь або бярэ з сабой парасон, рыхтуецца да дажджу. І мы, як псіхолагі, павінны аналізаваць не нейкі ўнутраны ментальны стан, на вуліцы ідзе дождж, а менавіта знешнія праявы гэтага стану. Стану, які мы можам нават не аналізаваць у рамках біхевіарызму, таму што яго і так не праверыш. Навошта? У нас ёсць асоба, якая ідзе на вуліцу і бярэ з сабой парасон. Яна або думае, што на вуліцы ідзе дождж, або спадзяецца, што на вуліцы можа пайсці дождж, таму што, напрыклад, сёння на вуліцы выняткова душна. Напэўна, пойдзе дождж. А если человек скрывает свои эмоции и не выражает их в поведении? Біхевіарыст сказал бы, что само по себе ахаванне эмоцый, яно так ці іначай праявілася б на знешнім узроўні. Просто гэта было б складаней зарэгістраваць. То бок, напрыклад, асоба, якая хавае свае эмоцыі, будзе падвержаная падвышанаму ўзроўню стрэсу. Адпаведна, можна будзе гэта заўважыць па нейкіх знешніх праявах, а значыць, гэта проста пытанне дызайну эксперыменту, як канкрэтна мы хочам гэта даследаваць. Так, усім прывітанне, хто далучаецца там паступова. Гэта што называецца біхевіарызм. Але біхевіарызм можна фармуляваць так на агульных аснаваннях, не ведаючы, што насамрэч біхевіарызму існуе шмат. То бок тое, што я апісаў, гэта нейкае агульнае месца у біхевіарысцкім падыходзе. Хаця насамрэч біхевіарысты яны вельмі розныя ўнутры нават свайго навучання. І ёсць агульна тры галоўныя тыпы біхевіарызму. Гэта біхевіарызм метадалагічны, біхевіарызм псіхалагічны і біхевіарызм аналітычны, або, як яго яшчэ перыядычна называюць, біхевіарызм філазофскі. Што гэта ўсё такое? Асноўныя клеймы, якія ляжаць у кожным з гэтых біхевіарызмаў, гучаць наступным чынам. Па-першае, мы сёння будзем абмяркоўваць галоўным чынам метадалагічны і псіхалагічны біхевіарызм. Аналітычны біхевіарызм толькі закранем павярхоўна, таму што я не філёзаф, я не магу прааналізаваць падрабязна і кампетэнтна гэтую галіну біхевіарызму, але яго мы закранем так ці іначай. Вось метадалагічны біхевіарызм. Пра што ён? Асноўны клейм метадалагічнага біхевіарызму заключаецца ў тым, што псіхалогія павінна быць навукай пра паводзіны, што псіхалогія гэта не навука пра ўнутраны ментальны стан, як мы ўжо абмяркоўвалі. Прынамсі, не пра ўнутраны стан як нешта фундаментальна адрознае ад паводзінных праяваў знешніх. А менавіта так успрымалі гэты самы ўнутраны стан шматлікія менталісты таго часу. І менталісты не ў тым сэнсе, у якім свайго часу выходзіў серыял «Менталіст», калі хтосьці яшчэ памятае гэтую хуйню, а менталісты ў сэнсе мыслителі і навукоўцы, якія закладалі існаванне нейкага, ведаеце, унутранага духоўна-ментальнага стану, які супрацьпастаўляўся
напрыклад, станам, якія даследуюць фізіка, хімія, біялогія і іншыя натуральныя навукі. Біхевіярызм метадалагічны кажа не. Мы павінны паставіць псіхалогію ў шэраг іншых натуральных навук і даследаваць у першую чаргу знешнія праявы, рэчы верыфікавальныя. Гэта вось менавіта ў значнай ступені уплыў пазітывізму на псіхалагічную навуку, які выразіўся ў тым, што мы павінны чыста на ўзроўні падыходу да псіхалогіі як да акадэмічнай дысцыпліны прымаць за псіхалогію выключна псіхалогію біхевіяральную, псіхалогію метадалагічна біхевіяральную. Далей мы будзем яшчэ гэты метадалагічны біхевіярызм развіваць. Псіхалагічны біхевіярызм, якому будзе прысвечаная сёння хіба што найвялікшая частка лекцыі, сцвярджае, што паводзіны могуць быць апісаныя і патлумачаныя без аніякіх спасылкаў да ментальных падзеяў або ўнутраных псіхалагічных працэсаў. А крыніцы паводзінаў знешнія у асяроддзі, не ўнутраныя. Будь то ментальны стан ці мазгі, галава, нават такія матэрыяльныя субстанцыі. А гэта акурат тая галіна біхевіярызму, якая нас найбольш павінна цікавіць, калі мы заводзім гаворку пра палітычныя спрэчкі пра прыроду чалавека. Гэты акурат радыкальны біхевіярызм псіхалагічны. Гэта ўзаемазамяняльныя назвы. Калі гаворым пра псіхалагічны біхевіярызм, маем на ўвазе радыкальны біхевіярызм. У асноўным гэта менавіта так успрымаецца у мейнстрыме. Вось і менавіта гэтая галіна біхевіярызму, яна гатовая ўстаць у гэтай спрэчцы на баку левых ідэолагаў, левых спікераў, даючы ім такі навуковы грунт для таго, каб сцвярджаць, што паводзіны чалавека вызначаюцца ягоным асяроддзем, не тым, кім ён нарадзіўся і кім быў народжаны, то бок кім былі ягоныя бацькі, і што мы з любога, напрыклад, мігранта, як сёння ўзгадвалі, з Афрыкі можам вырасціць сярэдняга еўрапейца, які не будзе спрычыняцца да агрэсіўных паводзінаў, да гвалтаў, да злачынстваў, які будзе асімілявацца ў мясцовай культуры і такім чынам, акрамя як знешнасцю, больш нічым не нагадваць пра сваё паходжанне. То бок у гэтым сэнсе радыкальны біхевіярызм, менавіта псіхалагічны біхевіярызм, ён стварае глебу для левых, каб яны маглі кампетэнтна спрачацца з неадукаванымі правакамі. Не ў тым сэнсе, што ўсе правакі неадукаваныя, а ў тым сэнсе, што значная частка правакоў лічыць нявартым займацца пытаннямі навуковымі, і на гэтым потым, нават калі гэта на практычным узроўні не дае нейкіх перавагаў, то бок, сапраўды веды пра біхевіярызм, яны не даюць табе перавагаў на рынку працы звычайна. Таму правы скептычна да такіх ведаў ставяцца. Ці, скажам, гэта не мае значэння фундаментальных каштоўнасцяў, гэта навука, якая змяняецца кожны дзень. Але на ўзроўні публічнай дэбаты, як то кажуць, публічнай дыскусіі, левыя будуць выязджаць акурат на тым, што яны карыстаюцца сваёй сувяззю з акадэміяй, а правыя яны ад гэтай акадэміі бягуць і адкрэшваюцца ўсімі магчымымі спосабамі. Вось каб такога не адбывалася, у тым ліку існуюць мае трансляцыі. Але нават гэты радыкальны біхевіярызм ці псіхічны біхевіярызм, псіхалагічна, выбачаюся, ён не так прост, як можа паказацца з першага погляду, таму што я калі рыхтаваў для вас гэтую лекцыю, я акурат думаў паказаць біхевіярызм як менавіта, што левую пляцоўку, у якой анічога, акрамя памылковых уяўленняў пра чалавечую прыроду, чалавечы мозг не было. Насамрэч, справа трошкі
цікавей, трошкі глыбей, і сёння мы будзем з гэтым разбірацца. Карцінка на экране, дарэчы, яна абсалютна ніякага дачынення не мае да таго, аб чым я кажу, і я магу яе прыбраць пакуль што. Гэта карцінка з папярэдняй трансляцыі з класіфікацыяй розных відаў памяти. Мне больше интересно соприкосновение психологии чрезвычайных ситуаций и бихевиоризма. Что ты маешь на увазе под соприкосновением психологии чрезвычайных ситуаций? В принципе, под психологией чрезвычайных ситуаций. Третий вид бихевиоризму, про які я узгадаў, гэта аналітычны бихевиоризм або філазофскі. Што гэта такое? Гэта па сутнасці такая, можна сказаць, лінгвістычная праграма. Гэта лінгвістычная праграма, якая сцвярджае, што калі мы выкарыстоўваем ментальныя тэрміны, менталісцкія тэрміны у апісанні паводзінаў чалавека у нашай псіхалагічнай тэорыі, то мы павінны або такіх ментальных тэрмінаў пазбаўляцца, або іх перафармулёўваць такім чынам, каб гэта ўкладалася у не ментальную, не менталісцкую канцэпцыю. Будь то біхевіаральная, будь то якая-кольвіч іншая. То бок тут аналітычны біхевіарызм не абавязкова стае на адным баку з біхевіарызмам псіхалагічным. Напрыклад, хто глядзеў маю лекцыю пра свядомасць і памятае аповед пра Дэніела Дэннета і наогул пра элімінатывістаў, той ведае, што акурат гэтыя спосабы вырашыць пытанне квалія, яны акурат больш схіляюцца да аналітычнага біхевіарызму, пастулюючы, што нам трэба перастаць карыстацца тэрмінам свядомасць і звязанымі са свядомасцю тэрмінамі, перафармулёўваючы або гэтае паняцце, каб яго можна было даследаваць, або элімінуючы, скасоўваючы, выдаляючы яго ў тых месцах, дзе яно не даступнае нашаму даследаванню, а такім чынам і не павінна ляжаць у сферы нашых інтарэсаў, нашым як навукоўцаў, ну і філозафаў таксама у некаторай ступені, у вялікай ступені, з пункту гледжання Дэніела Дэннета. Гэта і іншыя філозафы, гэта Гілберт Райл, Людвіг Вітгенштейн позні, часткова, прынамсі некаторыя інтэрпрэтацыі яго ў аналітычны біхевіарызм запісваюць. Гэта Плейс, Дэннет, як я ўжо сказаў, Карнап, Хэмпл, Куін, але я не буду пра іх распавядаць сёння, таму што, як я ўжо сказаў, не валодаю дастатковымі кампетэнцыямі. Але, дарэчы, мне акурат з усіх гэтых трох біхевіарызмаў трэці аналітычны філазофскі пасуе найбольш. Прынамсі у ізводзе Дэннетаў або Чоршчэндаў, менавіта што элімінатывістаў або рэфарматараў у пытанні свядомасці, у пытанні квалія, у пытанні суб'ектыўнага досведу, якаснага ментальнага стану. Гэта ўсё пра адно і тое ж. То бок я акурат таксама выступаю за тое, каб элімінаваць ментальную рыторыку, ментальную тэрміналогію там, дзе гэта магчыма, а там, дзе немагчыма, перафармулёўваць гэта такім чынам, каб можна было даследаваць з дапамогай нашых метадаў. Гляджу Маўвыча, каб потым удала абгрунтоўваць свае расійскія выказванні. Осуждаем расизм. Психология чрезвычайных ситуаций изучает поведение, психические состояния и реакции людей в условиях катастроф, аварий и стихийных бедствий. Она помогает прогнозировать стресс. Сегодняшняя лекция не будет про это. І мне здаецца, што каб прачытаць лекцыю на гэтую тэму, вам спатрэбіўся б які-небудзь псіхолог. Я не псіхолог, я неўрабіёлог, але у біхевіарызме варта разбірацца, таму што гэта кантэкст, гэта проста агульны кантэкст, у якім
у якім адбываюцца нашыя нейрабіялагічныя ізысканні. Трэба разумець кантэкст не толькі біхевіярызму, а ў прынцыпе псіхалагічных школаў, якія яны бываюць, якая іхняя гісторыя, якія з іх найбольш актуальныя сёння. І насамрэч я вам трошки праспойлеру і скажу, што яны ўсе актуальныя па сённяшні дзень, таму што навука не працуе як нейкія сходы, па якіх мы узыходзім ад тэорыяў менш развітых да тэорыяў максімальна развітых. То бок той жа біхевіярызм, пра фармаванне, росквіт і заняпад, якога я буду сёння вам распавядаць, ён да гэтай пары насамрэч актуальны. І ягоныя сляды мы можам бачыць ва ўсіх сучасных даследаваннях нейрабіялогіі, але пра гэта значна пазней у канцы лекцыі. Я лічу, што нам варта наш аповед распачаць хіба што ад псіхалагічнага біхевіярызму, потым мы закранем метадалагічны, але наогул я лічу, што метадалагічны біхевіярызм можна было б разглядаць як некаторае практычнае выкарыстанне, практычную аплікацыю тэорыяў, уяўленняў пра псіхіку чалавека у рамках псіхалагічнага біхевіярызму. Мы сёння стрым пачалі з размовы пра канцэпцыю чыстага ліста, якая характэрная не толькі для камуністаў, не толькі для, не ведаю, якіх-небудзь фашыстаў, іншых левых прадстаўнікоў палітычнага спектру, але і для лібералаў. І менавіта такія лібералы, класычныя лібералы, спрычыніліся да фармавання погляду на чалавечую прыроду як на чысты ліст. У рамках брытанскай школы эмпірыстаў можна вылучыць двух галоўных мысліцеляў. Гэта Джон Лок, і прашу не аблытаць гэтага Джона Лока з Джоном Лока з серыялу «Лост». Ні ў якім разе. Джон Лок, вы бачыце яго на экране. І Дэвід Юм таксама на экране. Нагадвае адну з тых дзяўчынак, якую мы бачылі на папярэдняй трансляцыі, калі глядзелі падкаст на канале «Женщины строгого поведения». Гэтая школа называлася брытанскім эмпірызмам. Брытанскім, таму што паўстала яна ў Брытаніі, а эмпірызмам, таму што эмпірысты лічылі, што у адрозненні ад рацыяналістаў, што не існуе ніякіх прыроджаных ведаў, і што усе нашы навуковыя тэорыі павінны будавацца на эмпірычных даных, на даных верыфікавальных даных знешніх, якія можна пацвердзіць на ўзроўні эксперыменту. Адсюль узнікае канцэпцыя пра табулу расу, пра чысты ліст, хаця канцэпцыя яна насамрэч яшчэ старэйшая. Гэта гісторыя, якая ў значнай ступені паўтараецца, таму што пра табулу расу можна было яшчэ прачытаць у рамках рознага роду дыскусіяў паміж школай платаністаў і арыстацелістаў. Вось гэтая самая табула раса, то бок табула раса, яна перакладаецца як чыстая таблічка. Таблічка маецца на ўвазе васкавая, таму што такім чынам выглядала пісьмо у антычныя часы. І у працах Арыстоцеля можна прачытаць нешта кшталту наступнага. У нашых душах ёсць воскавая таблічка. Дапусцім, што гэта дар маці Мус, мнемазіны. Калі з таго, што бачым, альбо чуем, альбо падумаем, жадаем нешта запамятаць, падкладаем гэтую таблічку пад успрыняцці і думкі, каб яны адбіліся ў ёй гэтак, як адціскі пячаткі. Тое, што ў ёй адб'ецца,
памятаем і ведаем, як доўга трымаецца яго след у матэрыяле. Калі гэты след сціраецца або нельга яго пячатаваць, забываем і не ведаем. То бок, насамрэч, тэорыя старая, як свет. Яшчэ у Платона можна знайсці падобныя ідэі, якія потым выраслі у выглядзе эмпірызму, у тым ліку, якое гэта стагоддзя не памятаюць, то 19, то 18, Джон Лок і Юм, 19, здаецца, ўсё ж такі. І ў рамках тэорыяў, ліберальных тэорыяў Лока і Юма, акурат чалавек нараджаецца чыстым лістом, табула раса, на якой можна напісаць усё, што заўгодна. То бок, чалавек — гэта гісторыя ягоных асацыяцыяў. І гэтая гісторыя асацыяцыяў будзе чырвонай ніткай праходзіць праз увесь наш сённяшні аповед. Гісторыя асацыяцыяў маецца на ўвазе ў тым сэнсе, што на працягу жыцця чалавека ён прымае некаторыя рашэнні, ён ажыццяўляе нейкія дзеянні, практыкі, і потым, у залежнасці ад таго, якія былі вынікі тых ці іншых практыкаў, то бок, былі яны спрыяльныя для яго, прыемныя, ці неспрыяльныя, непрыемныя, ён адны з гэтых практыкаў будзе ў будучыні паўтараць больш, а іншыя будзе паўтараць менш. І на гэтым палягае ўсё навучанне чалавека, а навучанне чалавека — гэта і ёсць тое, што ён ёсць, тое, што ён сабой уяўляе, згодна гэтых тэорыяў, таму што ён ад нараджэння чысты ліст. Ён ад нараджэння чысты ліст. І, як я ўжо сказаў, будзем разглядаць мы метадалагічны біхевіярызм у рамках агулам псіхалагічнага біхевіярызму. За заснавальніка метадалагічнага біхевіярызму, пра які акурат зараз прыйдзецца нам размаўляць, лічыцца Джон Уотсон. Гэта не той Уотсон, які адкрыў структуру ДНК, гэта іншы Уотсон, амерыканец таксама, але значна ранейшы дзеяч канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, першай ягонай паловы прынамсі. Гэта чалавек, які напісаў свайго часу маніфест біхевіярызму, у якім раскрытыкаваў метад інтраспекцыі, метад вось гэтага сядзення ў габінетах і выдумляння пра псіхіку чалавека усялякіх дзіўных тэорыяў, і паставіў псіхалогію ў адзін шэраг з іншымі натуральнымі навукамі. Чаму менавіта яго называюць айцом метадалагічнага біхевіярызму? Менавіта праз тое, што ён сцвердзіў патрэбу, то бок ён як бы сфармуляваў цэлую даследчую праграму, цэлую нават не праграму, хутчэй, метадалогію, з дапамогай якой мы можам даследаваць чалавечыя паводзіны. І гэтая метадалагічная праграма называецца метадалагічным біхевіярызмам. Чаму я вырашыў яго ўсё ж такі аднесці да псіхалагічнага біхевіярызму у рамках сваёй лекцыі? Ну, прынамсі, гэта мой погляд, вы можаце з ім не пагаджацца. У літаратуры можаце сустрэць самыя розныя спробы класіфікацыі біхевіярызму. Я вам пакажу сваю. То бок, метадалагічны біхевіярызм — гэта проста частка, метадалагічная частка псіхалагічнага біхевіярызму наогул, бо ён ад яе не існуе неяк асобна, ён з ёй узаемадзейнічае абсалютна цесна, неадрыўна. Любы псіхалагічны біхевіярыст карыстаецца метадалагічным наборам біхевіярыста, які заклаў як айцец біхевіярызму метадалагічнага Джон Бродас Уотсон. Гэта Караткевіч. Так, гэта Караткевіч, калі ён пачаў губляць свае вантробы праз бясконцы алкагалізм.
Чым займаўся наогул Джон Вотсон? Ён займаўся даследаваннем эмоцыяў, страху, шаленства, любові. Ён спрабаваў стварыць сваю уласную біхевіярысцкую тэорыю навучання мовы як імітацыі дарослых. Гэта прычыны, па якіх я яго вылучаю ў псіхалагічны біхевіярызм. Ягоныя галоўныя тэорыі наконт што мовы, што эмоцыяў заключаліся ў тым, што мова у дзіцяці ад нараджэння фармуецца такім чынам, што дзіцяці проста назірае за людзьмі навокал, за сваімі бацькамі і спрабуе іх імітаваць, ім падражаць, паўтараць за імі нейкія фразы. І такім чынам, з цягам часу, дзіцяці вучацца ўсё больш і больш ад сваіх бацькоў і пераймае ад іх увесь моўны апарат. Дарэчы, напішыце ў чаце, калі вы лічыце, што сапраўды чалавек навучаецца такім чынам мове, што ён сапраўды сочыць за сваімі бацькамі, як сочыць, просто нават пасыўна, скажам, не абавязкова актыўна сачыць, а проста слухае сваіх бацькоў і паўтарае за імі. І чым больш ён паўтарае, тым больш ён ведае і ўрэшце рэшт даходзіць да ўзроўня карыстання мовай на вось як дарослы чалавек. Эмоцыі з пункту гледжання Джона Вотсона гэта таксама рэчы, якія абумоўліваюцца асабістым досведам чалавека. Самы вядомы эксперымент Вотсона называецца «Маленькі Альберт». Гэта адзін з самых супярэчлівых з маральнага пункту гледжання эксперыментаў у гісторыі псіхалогіі, таму што ў рамках гэтага эксперыменту Вотсон браў маладога хлопчыка, Альберта, і даваў яму розных звярушак. У гэтым выпадку гэта быў трус, па-мойму, трус. І вось гэты самы трус, ён не выклікае ў дзіцяці абсалютна ніякіх негатыўных эмоцыяў. Дзеці не баяцца трусаў, яны мяккія, яны мілыя, забаўныя, рэагуюць на твае маніпуляцыі з імі, таму дзецям весела, ў прынцыпе, з такімі жывёлінкамі гуляцца, у тым ліку з трусамі. Але там былі і пацукі, і іншыя нейкія арганізмы, але збольшага трусы. Потым, з цягам часу, дзіцяці даваўся не толькі трус сам па сабе, а пасля таго, як яму давалі труса патрымаць, пагуляцца з ім, уключалі гучны, страшны гук, які ў дзяцей выклікае страх. То бок яны баяцца, гэта нешта знянацку адбываецца, вельмі гучнае, нязвыклае, яны пачынаюць плакаць, ім страшна. Для іх гэта дыскамфорт. І Вотсон у сваіх даследаваннях спрабаваў прадэманстраваць асацыяцыю паміж гэтым трусам, абсалютна нейтральным, а то і пазітыўным фактарам для дзіцяці, які яго цікавіць, які выклікае пазітыўныя эмоцыі, або проста нейтральна дзіцяці да яго ставіцца. Асацыяцыю гэтага труса з страшным гукам, які прыводзіў потым да таго, што нават без гуку, проста самім фактам таго, што мы даем дзіцяці труса, выклікаем у яго страх. Як вы бачыце на карцінцы, мы далі труса дзіцяці памятае па асацыяцыі, што зараз будзе страшны гук, і рэагуе нават без гуку страхам на самога труса. Не факт, што именно так учацца, но я верю. Окей. У пэўнай ступені так, але гэта адна з частак. Окей. Меня больше интересует парадокс Лампьера. Что думаешь об этом в рамках бихевиоризма? Я не ведаю, что такое парадокс Лампьера. І на аснове гэтых даследаванняў Вотсон акурат і будаваў сваю тэорыю пра чалавечую псіхіку.
Пазней, праўда, пачыналі з'яўляцца працы, асабліва сучасныя, гэта там 20 канец 20-го, пачатак 21 стагоддзя, калі пачалі з'яўляцца працы, якія сумняваліся ў тым, што дызайн эксперыменту быў адпаведны, і што насамрэч малы Альберт, дзіцяці, якое удзельнічала ў эксперыменце, яно было недаразвітае ад нараджэння, што ў яго быў нейкі ўнутраны было нейкі ўнутраны разлад псіхікі, і што гэта нібыта было відаць па здымках і відэаматэрыялах з таго самага эксперыменту. З іншага боку з'яўляліся працы, якія паказвалі, што насамрэч хлопчык быў абсалютна здаровы. Ну, якія складанасці ў гэтай справе існуюць, як бы малады Альберт гэта не асоба, якую мы ведаем. То бок мы не ведаем дакладна, што гэта быў за чалавек. Мы не ведаем ягонае імя і прозвішча дакладна, і нам прыходзіцца будаваць толькі тэорыі наконт таго, што гэта быў за чалавек, у тым ліку, каб прасачыць, ці вось гэтыя самыя эксперыменты досыць спорнага афарбавання з пункту гледжання маралі, ці яны прывялі да таго, што ён як дарослы чалавек потым не любіў трусаў, баяўся трусаў, ці наогул ягоная псіхіка была пашкоджаная такім эксперыментам. Мы гэтага дакладна не ведаем і хутчэй за ўсё не даведаемся. Але так ці іначай свайго часу тады такія эксперыменты яшчэ праводзіць было можна. Зноў ж такі кажу, што гэта пачатак 20-го стагоддзя, канкрэтна гэты эксперымент, гэта 1920 год. Тады яшчэ падобныя эксперыменты былі ў хадзе. І на іх аснове Уотсон будаваў сваю тэорыю эмоцыяў, сваю тэорыю моваў у тым ліку. Дарэчы, лічу вартым падкрэсліць, што з сённяшняга шэрагу навукоўцаў і мысліцеляў, пра якіх мы будзем гаварыць, Уотсон, ён быў самы ебануты. Ён быў самы соевы з аднаго боку. І то бок ён літаральна лічыў, што не існуе розніцаў прыроджаных паміж мужчынамі і жанчынамі, што не існуе расавых адрозненняў, якія закладзены ў нейкі біялагічны субстрат. І ён свае гэтыя канцэпцыі, свае тэорыі біхевіаральныя, біхевіарыстычныя спрабаваў выкарыстаць у выхаванні ўласных дзяцей. Уотсон, у яго самога былі праблемы з сям'ёй, з бацькамі, у яго быў праблемны бацька, і дзеці ягоныя таксама былі праблемныя, але ў тым сэнсе, што ў дзяцей быў таксама праблемны бацька, сам Уотсон. Ён іх гадаваў па сваіх біхевіарысцкіх канцэпцыях, і 3 з 4 ягоных дзяцей скончыла жыццё суіцыдам. 4-й, які застаўся, не памятаюць, то быў хлапец ці дзяўчына, мелі ў будучыню сур'ёзныя псіхічныя адхіленні. Вось гэта наконт стасавання біхевіарысцкіх канцэпцыяў у выхаванні дзяцей. З гэтым у Уотсона задалося не вельмі добра. І я б насамрэч назваў хутчэй Уотсона радыкальным біхевіарыстам, чым Скіннера, якога звычайна ім называюць, пра якога мы таксама будзем сёння казаць. Бо ў Скіннера акурат з дзецьмі ўсё было добра, і ён над імі не здзекаваўся. Гэта мне нагадвае вось вобраз Уотсона і гэтага эксперыменту з малым Альбертам, нагадвае мне фільм, галівудскі фільм у жанры хоррор «Піпінг Том». Хто бачыў, там сюжэт палягае на тым, што у галоўнага героя быў баця, псіхолог, які пастаянна здымаў яго на камеру. Ён здымаў яго на камеру і правяраў ягоную рэакцыю на розныя чыннікі, у тым ліку чыннікі, якія павінны былі ў ім выклікаць страх. І ён вырас і зрабіўся сексуальным маньякам, які здымаў сваіх ахвяраў на камеру у момант, калі апошняе жыццё апускала іхнія целы. Вось гэта грымасу страха і патухаючыя вочы.
Парадокс Лапьера – феномен в социальной психологии, заключающийся в несоответствии установок и реального поведения человека. Феномен доказан профессором Лапьером и стал классическим экспериментом. Мне здаецца, гэта не датычыць тэмы стрыму. Калі датычыць, то паспрабуй патлумачыць гэта падрабязней. Вотсон, формулюючы свой метадалагічны біхевіарызм, свой маніхвест, вапіраўся на працы у асноўным двух вядомых навукоўцаў таго часу. Вы перад сабой бачыце яшчэ аднаго амерыканскага псіхолага, этолага, даследчыка паводзінаў жывёлаў, Торндайка, Эдварда Лі Торндайка. І вось гэтая персона, гэта той элемент біхевіарызму, які робіць яго насамрэч цікавым, які робіць яго не аднамерным, не проста нейкай левацкай хуетой наконт чалавечых паводзінаў, чалавечай прыроды. Эдвард Лі Торндайк, у адрозненне ад соевага Вотсона, быў нашым базавічком, нашым зубраняткам ён быў. Ён быў прадстаўніком той асвечанай расійскай школы амерыканскай, скажем так, англасаксонскай, якая верыла ў прыроджаныя уласцівасці чалавека, у тое, што інтэлект вызначаецца генамі, ну тады пра гены яшчэ было невядома, нейкімі прыроджанымі унутранымі фактарамі, што існуюць рэальныя розніцы пры нараджэнні паміж мужчынамі і жанчынамі, і што самае галоўнае, гэтыя самыя уласцівасці можна змяняць праз пакаленне, карыстаючыся метадам селекцыі. А ў выпадку людзей такая селекцыя як называецца? Як яна называецца, ну-ка, чат? Як называецца селекцыя людзей? Як называецца погляд, па якім паводзіны з'яўляюцца часткай біялогіі чалавека, такім чынам яны закладзеныя у ягоны біялагічны апарат, які можна з дапамогай селекцыі кшталтаваць, вырошчваць так, як нам больш патрэбна, развіваючы адны рысы і усуваючы, элімінуючы іншыя. Правільна, гэта называецца эўгеніка. Эдвард Лі Торндайк быў эўгеністам, што акурат для біхевіарысцкай школы незвычайная з'ява. І той же самы Вотсон, ён крытыкаваў неаднаразова Торндайка па пытаннях, у асноўным пытаннях розніцы паміж мужчынамі і жанчынамі, але агулам ягоны такі натывісцкі падыход. Зноў ж такі, давайте правядзем зараз адразу падзел паміж натывістамі і энвайранменталістамі. Натывісты – гэта людзі, якія лічаць, што паводзіны чалавека вынікаюць з ягонай біялагічнай прыроды, а энвайранменталісты – гэта людзі, якія лічаць, што навакольныя стымулы яны могуць праз галаву, так бы мовіць, праз ягоныя біялагічныя ўласцівасці прыроджаныя пераступіць і сфармаваць ягоныя паводзіны, што біялогія чалавека, біялагічны апарат, нервовая ягоная сістэма не выконвае нейкай актыўнай ролі у паводзінах чалавека, а з'яўляецца правадніком паміж стымулам і адказам. З цікавых элементаў біяграфіі Торндайка, я лічу, варта падкрэсліць, што ён займаўся ў Амерыцы, гэтым пакуль прапусцім, займаўся распрацоўкай тэстаў для вайскоўцаў, тэстаў на інтэлект.
гэта такія першапачатковыя версіі тэстаў на IQ. І вы перад сабой зараз бачыце тэст на IQ, а тут літаральна няма нічога складанага. Гэта былі тэсты, якія павінны былі паказаць элементарныя інтэлектуальныя здольнасці. То бок па сённяшні дзень праводзяцца падобныя тэсты, каб не пусціць дэбілаў у армію, таму што для арміі, для таго, каб служыць эфектыўна ў арміі, IQ павінен быць вышэй за, там, здаецца, 83 пункты. То бок гэта IQ, які дазваляе табе не кінуць гранату ў сваіх таварышаў, выканаць загад у такой форме, у якой ён быў дадзены, і, у прынцыпе, выконваць нейкі вайсковы ўстаў. Людзі з нізкім IQ на гэта не здольны. Вы перад сабой бачыце тэст, які быў прызначаны для людзей пісьменных. Торндайк працаваў над тэстам для непісьменных мабілізаваных. Як вы бачыце на экране, гэта проста былі нейкія вобразы, фігуры і гэтак далей. Гэта, дарэчы, значна больш нагадвае сучасныя тэсты на IQ, асабліва вось гэтая правая частка, дзе вам проста паказваюць нейкія фігуры, і вам трэба зразумець агульныя паттерны ў гэтых фігурах. Думаю, хто праходзіў тэст IQ, той больш-менш пазнае падобныя вобразы. Так, пачакайце секунду, мне трэба адысці, наліць сабе вадзічкі. Зараз вярнуся. Так, працягваем. Тэсты для вайсковых, так, на базавы інтэлект. Ён называўся неяк Альфа-2, па-мойму, ці Армі-2, я ўжо падзабыў. Але Торндайк да іх спрычыніўся. Вернемся зараз да папярэдняй карцінкі, адной з павялічым. Значит, што вы бачыце на экране? Торндайк, ён для сваіх эксперыментаў, якія ён праводзіў на катах, бедных коціках, ён для іх сканструяваў спецыяльную клетку. Код быў змешчаны ў гэтай клетцы і павінен быў вучыцца адной простай чыннасці. Націсканню на нейкую педальку або рычажок. На тую самую дзелавую педаль павінен быў націснуць коцік, каб выбрацца з гэтай самай клеткі. І у рамках даследаванняў Торндайка ён сфармуляваў некаторыя асноўныя законы паводзінаў жывёлы, як яму падавалася, выкарыстоўваючы ў сваіх эксперыментах падмацавання. То бок, ён адкрыў, што калі
калі, напрыклад, звонку клеткі стаяла нейкая смачная ежа, то коцік націскаў на рычажок хутчэй, ён хутчэй вучыўся, ну і адпаведна пазней ён ужо навучыўшыся адзін раз націскаць на рычажок, пазней усё менш і менш часу марнаваў на тое, каб выйсці з клеткі, і гэты самы час ён даследаваў. Торндайк даследаваў час, за які кот выбіраецца з клеткі, вучыцца націскаць на рычажок. З падмацаваннем, без падмацавання і з адмоўным падмацаваннем, то бок з нечым непрыемным, што мы даем гэтаму кату. І па ягонай тэорыі, кот, калі апыняецца ў такой клетцы, ён як працуюць паводзіны кота з пункту гледжання Торндайка, ён здзяйсняе нейкія рандомныя дзеянні. Ён пойдзе туды, паверне сюды, паспрабуе там патыкацца носам, тут прылегчы, там пацарапацца, і рандомна ў нейкі момант ён націскае на гэты самы рычажок, магчыма, сам таго не ведаючы, і выбіраецца з клеткі. Наступным разам ён ужо будзе больш схільны да таго, каб выпадкова або ўжо не зусім выпадкова націснуць на той жа самы рычажок. І, напрыклад, заўважыць ужо заканамернасць таго, што ён націскае на рычажок і выходзіць з клеткі, смачна кушае. І далей паступова ён усё хутчэй і хутчэй навучаецца такой чыннасці, не разумеючы да канца, у чым яна палягае, проста асацыюючы выхад з клеткі і смачную ежу з тым, што ён націснуў гэты самы рычажок. То бок з пункту гледжання Торндайка, зноў ж такі, кот, ён не будуе нейкую когнітыўную мадэль наконт таго, як працуе гэтая клетка, ён проста рандомна тыкае ў розныя месцы і выходзіць з большай хуткасцю ў наступны раз проста праз звычайную асацыяцыю. Было шмат канцэпцый у рамках ягонай тэорыі, то бок згодна Торндайку навучанне адбываецца паступова, як я ўжо сказаў, праз асацыяцыю. Навучанне адбываецца аўтаматычна. Кот, ён не прыкладае ніякіх намаганняў асаблівых, каб навучацца, ён проста асацыюе націсканне рычажку з выхадам з клеткі, што ўсе жывёлы навучаюцца аднолькавым чынам праз гэты канкрэтны апісаны механізм, што закон, які кіруе, там некалькі законаў было, якія кіруюць паводзінамі жывёлы, гэта, па-першае, закон эфекту, то бок калі асацыяцыя суправаджаецца задавальняючым становішчым справаў, яна ўзмацняецца. Калі суправаджаецца непрыемным становішчам справаў, яна аслабляецца. То бок калі адказ на рычажок, на націсканне рычажку, кот выходзіць на свабоду, а тым больш, калі там можна смачна пакушаць, гэты эфект ён узмацняе націсканне на рычажок. Адпаведна, калі б кот атрымліваў разрады току у адказ на націсканне на рычажок, то закон эфекту працаваў бы такім чынам, што кот бы стараўся не націскаць на рычажок, зноў ж такі не разумеючы, як гэта ўсё працуе, а аўтаматычна асацыюючы рычажок і боль. Закон практыкавання Торндайка складаўся з закону выкарыстання і закону невыкарыстання, то бок чым часцей паводзіны паўтараюцца, тым мацнейшыя яны становяцца. Адпаведна, закон невыкарыстання, чым даўжэй асацыяцыя не выкарыстоўваецца, не выконваецца, тым яна слабейшая, то бок літаральна паўтарэнне маці навучання. Гэта закон выкарыстання. Закон таго, што каб навучыцца чамусьці, трэба гэта шмат практыкаваць. Множныя рэакцыі, то бок рашэнне праблемы шляхам спробаў і памылак. Калі першая рэакцыя жывёлы не прыводзіць да патрэбнага выніку, яна выпрабоўвае іншыя магчымыя рэакцыі. Як я ўжо сказаў, кот, патрапіўшы ў такі апарат, ён
выконвае розныя чыннасці, спрабуючы з гэтай клеткі выбрацца, абсалютна рандомныя, пакуль выпадкова не натрапіць на той самы рычажок. Таму што ён не разумее канцэпцыю клеткі, ён проста праводзіць асацыяцыю паміж рычажком і ўзнагародай або пакараннем. Што яшчэ важнага такога тут трэба адзначыць у тэорыі Торндайка? Жывёлы маюць схільнасць дзейнічаць пэўным чынам. Суб'ект здольны адкідваць неістотныя аспекты праблемы, засяроджваючыся толькі на яе значных элементах і адпаведна на іх рэагуючы. Рэакцыі, засвоеныя ў падобнай або звязанай сітуацыі, могуць быць выкарыстаныя ў новай сітуацыі, то бок рэакцыя паводле аналогіі ў аналагічных сітуацыях. Тое ж самае там пра перанос элементаў, то бок нейкіх агульных прынцыпаў, хаця гэта ўжо акурат не нагадвае біхевіярызм, то бок Торндайк ён дапускаў аналітычныя і абстрактныя здольнасці жывёлы да класіфікацыі і нейкага аб'яднання розных фактараў у групы, каб у іншай падобнай сітуацыі, напрыклад, калі б ён апынуўся не ў клетцы, а, допустим, у якой-небудзь клетцы іншай формы, ці наогул не ў клетцы, а ў вялікім памяшканні, і знайшоў бы там гэты самы рычажок, ён бы ведаў, што нягледзячы на тое, што гэта клетка іншая, рычажок павінен спрацаваць нейкім чынам. То бок яны або імкнуліся б націскаць, або імкнуліся не націскаць, у залежнасці ад гісторыяў, асацыяцыяў і падмацаванняў гэтай жывёлы. Ну, іншыя такі маюць элементы дэталяў, гэта для нас ужо не настолькі важна. Асноўнае гэта закон эфекту, чым славіўся Торндайк, і закон практыкавання, закон нядаўнасці, то бок для таго, каб паводзіны паўтараліся, яны павінны прыносіць нейкае задавальненне жывёліне, яны павінны паўтарацца часта, то бок стымулы, якія выклікаюць гэтыя паводзіны, павінны паўтарацца часта, і яны павінны паўтарацца нядаўна. То бок калі мы тэстуем жывёлу на выкананне гэтых тых ці іншых паводзінаў, мы павінны ведаць, што яна вучылася гэтаму нядаўна і не паспела забыць. Так ці іначай, мы ўжо прыгадалі сёння некалькі ягоных пастулатаў, якія не вельмі добра клаліся у радыкальны біхевіярызм, у псіхалагічны біхевіярызм. Ён стаіць трошкі асабняком, вось ад людзей тыпу Вотсона і Скіннера. У тым ліку праз ягоную веру ў прыроджанасць інтэлекту, прыроджанасць адрозненняў паміж жанчынамі і мужчынамі, і веру ў эўгеніку як легітымны спосаб развіцця патрэбных нам чалавечых рысаў па аналогіі з селекцыяй у жывёльным ці раслінным царстве. Водля словаў Фрэна, калі ён праходзіў тэст на IQ у тамтэйшых псіхолягаў, ён атрымаў па адным тэсце 125 баляў, а па другім 115. Нешта вось гэта ўзгадаў. Так, паходу, гэта галоўны пункт крытыкі тэстаў IQ, які можна прыгадаць. Нік змяніў. Да не тое, каб змяніў, проста дадаў прыстаўку віцебскі. Так, гэта што тычыцца Торндайка. Далей, ягоныя эксперыменты з клеткамі і катамі прывядуць да таго, што Скіннер, радыкальны біхевіярыст, паспрабуе пабудаваць сваю клетку, якая будзе названая клеткай Скіннера, якая будзе своеасаблівым працягам працаў Торндайка з так званым аперантным або інструментальным навучаннем. То бок такі тып навучання, у которым жывёла актыўна выконвае нейкую працэдуру і праводзіць асацыяцыю паміж гэтай працэдурай і эфектам пазітыўным або негатыўным.
Наступная форма навучання, якую нам трэба разабраць, у адрозненні ад аперантнай інструментальнай, з'яўляецца канцэпцыя умоўных рэфлексаў. Так, у мяне вот для тэста Векслера выйшла 115, але там тэст быў на ангельскай мове і вербальны частка за рахунак гэтак існа прасела. Я паспрабую зрабіць выгляд, што зразумеў, што ты напісаў. Канешне, калі я ты тэст праходзіў, які патрэбны. Да яны ўсе, ў прынцыпе, аднолькавыя. Табе проста трэба прайсці некалькі тэстаў, і калі яны ўсе пакажуць больш-менш аднолькавы вынік, то ён хутчэй за ўсё блізкі да праўды. Я вось, напрыклад, якія тэсты IQ не праходзіў у сваім жыцці, яны заўсёды паказвалі інтэлект або вышэй за сярэдні, або высокі. То бок там каля 116-120 неяк так пастаянна было. Ніколі не было значна менш ці значна больш. Ну, мабыць, пара выпадкаў. Галоўнае не праходзіць тэсты IQ, якія палягаюць на нейкіх базавых ведах, таму што базавыя веды гэта не паказчык інтэлекту. Інтэлект ён гэта не паказчык таго, наколькі шмат чаго вы ведаеце, чаго вы разумееце. Гэта паказчык вашых прыроджаных інтэлектуальных здольнасцяў, таго самага G-фактару, то бок General Intelligence, агульнага генеральнага інтэлекту, у які там розныя модулі ўключаюцца. Ну, каля 115-122 вар'юецца, дзякуй. Так, то бок, ну, хутчэй за ўсё гэта інтэлект вышэйшы за сярэдні. Сярэдні ён каля 100 калеблецца, там 90 плюс, 100 плюс, вось так неяк. А больш 110 гэта звычайна ўжо вышэй сярэдняга. То бок там ніжэй 90 гэта ніжэй сярэдняга, і там ніжэй 83, па-мойму, там мяжа такая канкрэтная стаіць. Ужо нізкі інтэлект гэта людзі, якіх фактычна немагчыма інтэграваць у грамадства у тым сэнсе, што яны не здольныя выконваць нейкую працу стабільна. Іх нельга прымаць на службу ў войску, іх нельга прымаць на працу, іх складана вельмі навучыць нейкім нават элементарным практычным чыннасцям, яны будуць губляцца, яны будуць забывацца і праёбвацца. І гэта насамрэч велізарнае пытанне проста з практычнага пункту гледжання, бо у нас такіх людзей у грамадстве існуе каля там 13... Ой, не, ладно, похуй. Не, насамрэч, сапраўды досыць вялікая колькасць людзей існуе вось у гэтым адрэзку IQ, які выключае іх проста з любых карысных працаў, любых працаў, якія могуць прынесці ім грошы, прынесці нам грошы, і мы такіх людзей або будзем трымаць на вэлфары, або асуджаем. Так. Біхевіарызм, ён зачапіў часткова і нашыя рэгіёны. Я думаю, вы са школьнай лаўкі яшчэ ведаеце чалавека, якога я вам зараз паказаў на экране. Можаце напісаць у чат, калі вы вумненькі, разумненькі. Хутчэй за ўсё вы пазнаеце. Гэта самы вядомы, хіба што, расійскі навуковец за ўсе часы гісторыі Расіі у любых яе формах, будь то Расійская імперыя, будь то Савецкі Саюз, будь то сучасная Расійская Федэрацыя. Гэта самы вядомы. У любым заходнім падручніку вы пабачыце аб ім інфармацыю, асабліва калі гэта падручнік па псіхалогіі ці біяпсіхалогіі, якой-небудзь неўрабіялогіі. Ён абавязкова там будзе. І я думаю, што вы яго ведаеце таксама. Нават калі вы не займаецеся навукай наогул, хутчэй за ўсё вы ведаеце. Напішыце ў чат, калі ведаеце, калі не, я сам скажу. Гэта дзед Фрэна. Амаль што. Я думаю, што ў яго не мог нарадзіцца чалавек настолькі тупы проста ад прыроды, як Олег Фрэн. Таму што навуковец гэта быў сапраўды геніяльны.
Ён быў нобелеўскім лаўрэатам. Адным з двух нобелеўскіх лаўрэатаў, якія атрымалі сваю нобелеўскую прэмію ў расійскай імперыі. Ну, Нобелеўка яна пачалася як бы незадоўга да канца імперыі, уласна кажучы, то бок першыя прэміі пачалі выдавацца з 1900 года, по-моему, там першыя давалі рэнтгену за рэнтгенаўскую тэхналогію, яшчэ там камусьці. Ну вось гэты чалавек на экране атрымаў Нобелеўку, і яшчэ адзін расійскі навуковец Мечнікаў за адкрыццё і апісанне фагацытозу у рамках імуннай сістэмы чалавека, які лічыцца айцом расійскай імуналогіі. Паўлаў, так, гэта Іван Пятровіч Паўлаў. Нобелеўскі лаўрэат, адзін з самых вядомых рускіх навукоўцаў. Самы вядомы, я нават гэту думку дапушчу. І гэта чалавек, які вельмі моцны, я, дарэчы, раю вам азнаёміцца з ягонай біяграфіяй, вельмі моцны характар. Калі прыйшла ўражку савецкая ўлада, ён неаднаразова выступаў супраць яе, нягледзячы на тое, што яна праводзіла актыўныя рэпрэсіі супраць не толькі палітычных дзеячоў, але таксама проста з матывацыяў, з прычынаў паходжання прадстаўнікоў акадэміі таксама выразалася проста ўся інтэлектуальная эліта. І Паўлаў неаднаразова супраць гэтага выступаў, рызыкуючы сваім жыццём і спрабуючы ратаваць ягоных калегаў літаральна. Гэта чалавек, які сваю Нобелеўку насамрэч атрымаў зусім не за псіхалагічнае даследаванне. Ягоным адкрыццём значным з'яўлялася тое, што ён прыдумаў тэхналогію фістулы. І фістула яна не таму, што яна фісціць, як вам магло б падацца з першага погляду, а фістула гэта такая трубка, якая ўстаўляецца у тую ці іншую поласць стрававальнай сістэмы, допустим, страўнік або ратавая нават поласць. І гэта трубка, якая дазваляе даследаваць актыўнасць вылучэння розных стрававальных сокаў, напрыклад, страўнікавага соку ці сліны. І раней да Паўлава былі спробы такія апараты прыдумаць, змайстрыць. Усе яны скончваліся тым, што жывёла памірала ад інфекцыі, і эксперымент скончваўся нічым. Паўлаў прыдумаў такую тэхналогію, каб можна было зашыць трубку у цела жывёлы, каб праз гэтую трубку проста напрамую са страўніка цёк страўнікавы сок, і мы маглі потым аб'ём гэтага страўнікавага соку вызначыць з дапамогай нашых мернага посуду хімічнага. І пры гэтым жывёла заставалася жывая, і нават пасля эксперыменту ўсе жывёлы, а Паўлаў праводзіў свае эксперыменты на сабачках, усе сабачкі Паўлава яны працягвалі жыць, Паўлаў за імі сачыў, заўсёды вельмі сумаваў пры нагодзе, калі прыходзілася ўсё ж такі правесці нейкі востры эксперымент, і жывёла яго не перажывала, але большасць ягоных жывёлаў яны перажывалі эксперыменты з стрававальнай сістэмай, і потым жылі вось на ягонай тэрыторыі, на тэрыторыі ягонай лабараторыі, дажывалі фактычна да старасці і паміралі ад старасці, а не ад эксперыментаў Паўлава. Ён Нобелеўку атрымаў менавіта за гэта, за гэтую унікальную методу даследавання вылучэння сокаў у стрававальнай сістэме. Але пасля таго, як ён дамогся гэтага высокага тытулу, ён пачаў больш заходаў рабіць у псіхалагічную навуку. І ў дусе таго часу, зноў ж такі, нагадваю, гэта быў час пазітывізму, гэта быў час біхевіарызму, працавалі над тым, каб псіхалогію паставіць у адзін шэраг
з натуральнымі навукамі, што Вотсон, што Торандайк, што вось у Расіі гэтым займаўся Паўлаў. То бок фактычна прадстаўніком псіхалагічнага біхевіярызму у Расіі з'яўляецца Паўлаў, можна сказаць. Ну і паўлаўская школа, ягоныя вучні. Ён стварыў на аснове тых жа самых метадаў, які ён выкарыстоўваў для даследаванняў сваіх настаўніку. Ён выкарыстаў гэтыя метады для даследавання паводзінаў сабакаў. На яго наогул досыць сур'ёзны ўплыў аказала кніжка Сечанова «Рэфлексы галаўных мазгоў». Сечанаў гэта таксама фізіёлог расійскі, які яшчэ існаваў да Паўлава. Па-мойму, я не памятаю, ці Паўлаў яго застаў яшчэ ці не, хутчэй за ўсё так, таму што кніжку ягоную прачытаў, яна тады акурат выходзіла. Дарэчы, наколькі я памятаю, гэтая кніжка сама, яна выйшла недзе ў 60-х гадах 19-го стагоддзя, то бок акурат у такія досыць неспакойныя часы для нашых земляў у першую чаргу. І гэта была кніжка, якая старалася апісваць усе акты чалавечых паводзінаў праз паняцце рэфлексу. То бок, што такое рэфлекс? Ну, як можна зразумець з назвы, рэфлекс гэта нейкае адлюстраванне, гэта рэакцыя арганізму на знешні стымул. То бок, Сечанаў ён фактычна заклаў вось гэтае разуменне паводзінаў чалавека і паводзінаў у прынцыпе жывой істоты як рэакцыю на тое, што з ёй адбываецца на знешнім узроўні. Рэфлекс. То бок, у гэтай канцэпцыі, а на тыя часы яшчэ асабліва нічога не было вядома пра працу мазгоў, пра тое, на якім прынцыпе працуюць нейроны, пра нейроны нічога не было вядома, фактычна. І не было дакладна вядома, ці нейроны гэта асобныя нейкія клеткі ў нашых мазгах, таму што там таксама розныя канцэпцыі былі выказваныя Рамон і Кахалем, які лічыў, што нейроны яны паасобку існуюць, ці Каміла Гольджы, які лічыў, што нейроны, нервовая сістэма гэта агульны такі сінцытіум, які камунікуе за кошт таго, што там няма межаў паміж клеткамі. Тады гэтага ўсяго немагчыма было праверыць, таму што не існавала дастаткова моцных мікраскопаў. Ну і адпаведна уся нейрафізіялогія яна абапіралася на досыць такія досыць абстрактныя тэорыі наконт таго, што адбываецца ў мазгах. Насамрэч ніхто гэтага не правяраў, у тым ліку Паўлаў, які быў нейрафізіёлогам, але з мазгамі асабліва сваіх ніякіх эксперыментаў не праводзіў. Тады нейрафізіялогія яна была на досыць пачатковым этапе. Ён у большай ступені быў менавіта этолягам, то бок вывучаў паводзіны жывёлаў. І спрабаваў гэтыя самыя эксперыменты свае трансляваць на тое, як можна было рэфармаваць псіхалогію як дысцыпліну, каб яна зрабілася вось часткай натуразнаўства. Так. На яго моцна паўплывала гэтая кніжка, проста сам тэрмін рэфлекс ён узяў ад Сечанова. І у сваіх даследаваннях ён спрабаваў, падобна Вотсону, толькі без дзяцей ужо. Я думаю, вы ўсе чулі пра гэтыя эксперыменты. Даследаваць вылучэнне сліны у сабака у адказ на стымул. То бок, спачатку даследавалася рэакцыя сабакі на ежу, на тое, што яна бачыла ежу, датыкалася, нюхала яе, ела ў рэшце рэшт. У яе вылучалася сліна, якую мы зноў ж такі маглі памерыць з дапамогай фістулы, якая была ў яе ў ратавой поласці. То бок частка сліны яна вылучалася не на ежу, а проста вось у нашу спецыяльную баначку. Але Паўлаў паспрабаваў пайсці далей, не проста даследаваць рэакцыю, вось гэтае падвышэнне вылучэння сліны пры спажыванні ежы. Ён спрабаваў асацыяваць ежу, падаванне ежы сабаку з нейтральным стымулам. І такім стымулам у ягоных эксперыментах былі ў адным выпадку гэта было святло,
такая лямпачка чырвоная. У іншых выпадках гэта быў званочак. У адным і ў другім выпадку гэта стымулы, якія по дэфолце сабаку не павінны цікавіць і ўжо тым больш выклікаць нейкае вылучэнне сліны, але калі пасля падачы зрокавага або гукавага сігналу сабаку давалі ежу, то адбывалася асацыяцыя паміж гэтым умоўным стымулам і безумоўным стымулам, якім ёсць ежа для сабака. І сліна пачынала вылучацца нават у адсутнасці ежы, проста ад самого факту стымуляцыі зрокавай праз лямпачку або слыхавай, гукавай стымуляцыі праз званочак. Званім у званочак, у сабаку ўжо вылучаецца сліна, ён ужо рыхтуецца. І гэтыя рэфлексы сабакаў на умоўныя, на нейтральныя стымулы Паўлаў назваў умоўнымі рэфлексамі. У кантрасце з рэфлексамі, якія ён лічыў прыроджанымі, якія ён лічыў, што жывёла не павінна навучацца, якія ён назваў безумоўнымі. Але так ці іначай, у канцэпцыі Паўлава, чаму ўсё ж такі яго можна запісаць у біхевіарысты, нягледзячы на тое, што ён стварыў падзел паміж безумоўнымі і умоўнымі рэфлексамі, таму што ён усё роўна бачыў паводзіны чалавека, паводзіны жывёлы як рэфлекс, то бок адлюстраванне стымулаў звонку. І у гэтай канцэпцыі сама па сабе нервовая сістэма, сама па сабе біялогія, яна актыўнай ролі ніякай не адыгрывала. Яна хутчэй была своеасаблівым правадніком паміж стымулам і рэакцыяй. Хаця былі такія спробы з боку Паўлова пабудаваць некаторыя канкрэтна неўрабіялагічныя прадказанні наконт таго, як вось на матэрыяльным нейкім анатамічным узроўні можа фармавацца умоўны рэфлекс у мазгах проста праз узмацненне сувязяў розных цэнтраў мазгоў, розных ядраў. То бок спачатку гэта нейкія абсалютна незалежныя ядры, адно з которых адказвае за ўспрыняццё гуку ці святла, а другое за вылучэнне сліны, але праз іхнюю асацыяцыю, адначасовую актывацыю, колькасць спалучэнняў паміж імі расце, сувязь робіцца мацнейшая. І фактычна гэтае акурат прадказанне яно збылося. І сучасныя працы паказваюць акурат, што так, што памяць яна палягае акурат на так званых энграмах, на устойлівых нейкіх нейронных сетках, якія спалучаюцца паміж сабой, фармуюць функцыянальную сістэму. Вось, але Паўлаў у свае часы не мог яшчэ гэтага праверыць. На той момант гісталогія, цыталогія, метадалогія, з дапамогай якой можна было гэта ўсё праверыць, не існавала, на жаль. Да тэорыі ў Паўлова варта яшчэ дадаць, што ён лічыў, што мова гэта акурат, у адрозненне, напрыклад, ад таго ж Вотсона, што мова гэта ўсё ж такі з'ява біялагічная, якая уласцівая выключна чалавеку, і што яна палягае на так званай другой сігнальнай сістэме, што гэта аснова мовы, што гэта пэўная структура ў галаўных мазгах, якая забяспечвае чалавеку здольнасць навучацца мове. А у жывёлаў няма другой сігнальнай сістэмы, ёсць толькі першая, якая адказвае за ўсялякага роду невербальныя функцыі. Не зусім біхевіарысцкая канцэпцыя, зноў ж такі, у адрозненне ад той канцэпцыі, якой прытрымліваўся Вотсон. То бок Торндайк і Паўлаў, яны нашмат цікавейшыя ў гэтым сэнсе, яны адрозніваюцца ад тыповых біхевіарыстаў тым, што яны не настолькі далёка пайшлі і дапускалі досыць сур'ёзныя прыроджаныя кампаненты паводзінаў тых арганізмаў, на якіх яны працавалі. Дарэчы, акрамя як Паўлова, можна вам яшчэ паказаць тую самую сабачку, таго самага сабачку з фістулай. Вось гэты самы прыборчык, ён вось так і выглядае. То бок тут канкрэтна паказаная фістула,
у ратавой поласці, якая уяўляе сабой трубку, якая вядзе потым да пэўнай ёмкасці, у якой збіраецца вадкасць, і гэтую вадкасць можна далей даследаваць абсалютна без сур'ёзнай нейкай шкоды для самой жывёліны. Так, ці ў нас далей там штосьці ёсць. У Павлова было шмат заходаў, вось гэта цікава будзе абмеркаваць. Шмат заходаў было на псіхалогію, і ён спрабаваў сфармуляваць нейкую неўрафізіялагічную канцэпцыю тэмпераменту ў чалавека, што таксама не вельмі добра кладзецца на біхевіярысцкую школу. Вось гэтыя самыя тэмпераменты, якія яшчэ хто там у нас Гіппакрат упершыню сфармуляваў, вось гэтыя 4: сангвінік, флегматык, меланхолік і халерык. Вось гэтыя самыя 4 тэмпераменты, то бок нейкіх асаблівасцяў характару, якія ў чалавека прысутнічаюць ад нараджэння, ён спрабаваў фармуляваць у тэрмінах неўрафізіялогіі, кажучы там пра моцную нервовую сістэму, слабую нервовую сістэму, сістэму здольную да супрацьстаяння і так далей. То бок ён абапіраў менавіта такія класычныя, здавалася б, псіхалагічныя канцэпцыі, спрабаваў іх перафармуляваць такім чынам, каб можна было іх даследаваць на ўзроўні натуразнаўчых навукаў. І гэта насамрэч цікава, таму што гэта эксперыменты, якія, на жаль, сам Паўлаў не праводзіў, але ён з'явіўся натхняльнікам падобных эксперыментаў у будучыні, як у рамках рускай школы неўрафізіялогіі, так і усялякіх замежных. А тое, што вы бачыце зараз на экране, гэта карцінка, якая дэманструе вопыты, эксперыменты ў рамках паўлаўскай школы на дзецях. І я думаю, вы таксама, калі цікавіліся тэмай эксперыментаў Паўлава, маглі пачуць, што ён праводзіў свае даследаванні не толькі на сабачках, але ў тым ліку і на дзетках. Зноў ж такі, на сённяшні дзень гэта вельмі спорныя эксперыменты, ніводная этычная камісія, якая павінна любы эксперымент ухваліць у сённяшніх рэаліях, прынамсі у рэаліях амерыканскай і еўрапейскай навукі, ніводныя такія падобныя эксперыменты не прапусціла б у жыцці. Але сапраўды чуткі гэтыя не на пустым месцы ўзяліся, сапраўды такія эксперыменты былі. Праблема толькі ў тым, што слухі не дагаворваюць да канца тое, што Паўлаў гэтым акурат сам не займаўся ніколі. Паўлаў сам не праводзіў эксперыментаў на дзецях, гэтым займаўся адзін з ягоных вучняў, Краснагорскі, па-мойму, ягонае прозвішча было. Так, Мікалай Краснагорскі даследаваў умоўныя рэфлексы ў дзяцей. То бок ён проста займаўся тым, што лавіў дзяцей на вуліцы, ну як лавіў, ён проста прапаноўваў беспрызорнікам усялякім, а гэта былі часы моцных грамадскіх патрасенняў, гэта войны, гэта рэвалюцыі, гэта проста неспакойная абстаноўка. Шмат дзяцей заставалася без бацькоў, і потым ён проста такіх дзяцей збіраў, рабіў ім тыя самыя фістулы, як вы бачыце на экране, то бок гэта не фоташоп, гэта рэальны здымак, дзецям рабілі фістулы і даследавалі ў іх умоўныя рэфлексы па той жа самай схеме, па якой даследавалася гэта ўсё ў сабачак. Паўлоўская школа так, праводзіліся даследаванні на дзецях так. Паўлаў гэтае даследаванне праводзіў? Не праводзіў, але праводзілі ягоныя вучні. Што на сённяшні дзень таксама выглядае жудасна, але такая гісторыя навукі. Яна ў тыя часы была значна жарсцейшая і вымагала значна цяжэйшых яек, чым у цяперашнія часы. Паўлаў сумняваўся насамрэч, наколькі канцэпцыя умоўных рэфлексаў можа апісаць усе паводзіны жывёлы. Таму што ён сфармуляваў канцэпцыю двух рэфлексаў, якія нават у рамках ягонай школы лічыліся спорнымі. Гэта былі рэфлекс свабоды і рэфлекс мэты. Часта можаце пачуць, зноў ж такі, у рамках
вучэнне Паўлова пра такі таямнічы рэфлекс свабоды, гучыць пафасна сапраўды, і хочацца мець гэты самы рэфлекс свабоды ў сабе і ў людзях, у прынцыпе, ведаеце, у сярэднім, каб гэты самы рэфлекс свабоды прысутнічаў. А ён менавіта уяўляе сабой тое, як ён і гучыць, ведаеце. Рэфлекс свабоды Паўлаў сфармуляваў, калі пабачыў, што пэўная частка ягоных жывёлінкаў, з якімі ён працаваў, не паддавалася абсалютна ніякім спробам навучання. Яны рабілі дыверсію ў абсалютна кожнай спробе правесці над імі эксперымент. Яны не ўспрымалі ніякія нашыйнікі, ніякія павадкі. Яны вырываліся ад эксперыментатараў. Яны не хацелі прымаць умовы даследаванняў, умовы эксперыментаў. Яны маглі цэлымі гадзінамі, проста днямі нават, сядзець, не спажываючы ніякай ежы ў гэтай клетцы, ігнаруючы, робячы такую італьянскую забастоўку для эксперыментатараў, нават калі пры гэтым самі адчувалі неверагодны голад. І Паўлаў палічыў, што проста існуе пэўная частка ебанутых сабакаў, для якіх пачуццё свабоды з'яўляецца фундаментальна важным, што у Фрэна акурат самы развіты рэфлекс свабоды, так, яшчэ рэфлекс смерці трэба сфармуляваць у выпадку Олега Фрэна, што ёсць проста сабакі, якіх немагчыма чамусьці навучыць. Не таму, што яны глупыя, не таму, што яны агрэсіўныя, а таму, што яны проста ад прыроды не церпяць ніякага ўмяшальніцтва ў сваё асабістае жыццё. Іншы рэфлекс Паўлова, які ён сфармуляваў, быў рэфлекс мэты. Гэта была заўвага Паўлова наконт таго, што некаторыя жывёлы, яны здольныя, некаторыя сабакі, яны здольныя не толькі выконваць нейкія сіюмінутныя чыннасці, якім іх навучылі, як бы палягаючыся на асацыяцыю, якой, зноў ж такі, іх навучылі. Яны здольныя да фармавання цэлай праграмы дзеянняў, якая можа, нягледзячы на ўсялякія перашкоды, на сіюмінутныя, нейкія моментальныя задавальненні, ігнараваць гэтае задавальненне і ўсё роўна ісці да канчатковай мэты, якая была зададзена імі ад самага пачатку. То бок, што жывёлы яны не абавязкова функцыянуюць у рамках асацыяцыі, у рамках рэчаў, якім іх навучылі праз падмацаванне, яны здольныя фармуляваць цэлыя сістэмы паводзінаў з канчатковай мэтай. І вось пакуль гэтая канчатковая мэта не будзе дасягнутая, жывёліна не супакоіцца. А канчатковая мэта гэта і ёсць тое самае іхняе насалоджанне, ну прынамсі па Паўлаве. Вітаю, гэта фота з сямейнага альбому Фрэна на экране. Так, гэта вось яго дзед корміць свежым камам з камавіка, свежым камбавым сокам. Ой, спінка пачынае балець. Я казаў, што сёння будзе вялікая лекцыя, шмат матэрыялу. Вось мы сядзім ужо гадзіны 2, а то і больш. Ой-ой-ой. І гэта мы яшчэ... Я не ведаю, ці мы на палове хаця б знаходзімся. На палове, так, на палове хіба знаходзімся. Засталася недзе яшчэ 1/3 частка лекцыі. Так. Паўлаў у нас таксама не радыкальны біхевіарыст, хаця можна яго аднесці да псіхалагічнага біхевіарызму дакладна, як і Торндайка. Торндайк, дарэчы, я забыў згадаць, што ён адмовіўся ад часткі сваіх канцэпцыяў пазней. То бок, напрыклад, закон эфекту ён перафармуляваў, таму што ён у сваіх даследаваннях пабачыў, што эфект негатыўны, эфект такога адмоўнага падмацавання не працуе. То бок, працуе толькі пазітыўнае. Толькі калі паводзіны прыводзяць да нейкага задавальняючага эфекту. А калі эфект быў незадавальняючы, то ён ніяк не ўплывае на паводзіны. Далей будзем казаць, у прынцыпе, пра складанасці. Выпрацаваць будзе-якія паводзіны ў жывёлы, паводзінныя патэрны, будзе-якія умоўныя рэфлексы, але да гэтага дойдзем своечасова. Вось добрая лекцыя, малайчына. Дзякуй.
І гэта вось так выглядаў біхевіарызм у Расіі свайго часу. Наступная асоба, на якой нам трэба будзе сканцэнтравацца ў рамках нашага аповеду, гэта Скіннер. Скіннер. Дарэчы, хто глядзеў Сімпсанаў, той ведае, што дырэктар школы Барта Сімпсана, ну і ягоныя сястры, таксама меў прозвішча Скіннер. І гэта хутчэй за ўсё адсылка, таму што Скіннер акурат добра спрычыніўся да сістэмы адукацыі ў ЗША, і, у прынцыпе, да фармавання педагагічных усялякіх канцэпцыяў выхавання дзяцей. Што зрабіў Скіннер галоўным чынам? Гэта быў таксама амерыканскі псіхолог. Ён аб'яднаў як бы падыходы Торндайка і падыход Паўлова. То бок у Торндайка ён узяў канцэпцыю інструментальнага ці апарантнага навучання з гэтымі клеткамі, а у Паўлова ён узяў канцэпцыю умоўных рэфлексаў, то бок такога асацыяцыянізму, умавізму, нават можна сказаць, Паўлова, то бок ягоную канцэпцыю умоўных рэфлексаў, калі сабака, груба кажучы, не прадпрымае нейкіх канкрэтных дзеянняў, каб навучыцца чамусьці, яе вучаць, то бок яна такую пасыўную ролю займае ў гэтым працэсе. І Скіннер ён проста ўзяў і аб'яднаў гэтыя дзве канцэпцыі умоўных рэфлексаў і апарантнага навучання і стварыў радыкальны біхевіарызм. І тут ужо пра радыкальны біхевіарызм мы можам казаць у поўнай ступені, таму што менавіта з асобай Скіннера заўсёды гэты тэрмін выкарыстоўваюць. Радыкальны біхевіарызм. Давайте разбірацца з тым, што гэта такое. Так, дзякую за твои лекцыі. Да, дзякуй, што слухаеце мае лекцыі. Што б я рабіў-то без слухачоў. Так. Што гэта азначае? Паводле Скіннера, як мы сёння ўжо і прыгадвалі, не існуе ніякага ментальнага жыцця. Не існуе насамрэч нават ніякага унутранага жыцця, акрамя таго, што мы можам на знешнім узроўні праверыць. Усё, што мы павінны рабіць, гэта ігнараваць унутраныя сістэмы чалавека, жывёлы, і даследаваць выключна стымул і рэакцыю на гэты стымул, аналізуючы паводзіны. Гэта у некаторым ступені чалавек, які аб'яднаў не толькі канцэпцыю Торндайка і Паўлова, ён аб'яднаў усе тры тыпы біхевіарызму, пра якія я казаў сёння на стрыме. Таму ў некаторым сэнсе яны ўсё ж такі ўзаемазвязаныя, нават пры тым, што нават можна іх падзяліць на розныя тыпы. Ён аб'яднаў метадалагічны біхевіарызм, таму што свае даследаванні ён праводзіў менавіта ў духу Вотсана. Ён аб'яднаў псіхалагічны біхевіарызм, таму што лічыў, што усялякая псіхалагічная тэорыя павінна базавацца на біхевіаральных даследаваннях, біхевіаральных тэстах, і аналітычны біхевіарызм, філазофскі біхевіарызм, таму што любыя апісанні паводзінаў павінны выключаць цалкам любую інтраспекцыю, любы менталізм, любыя спасылкі на ўнутраныя ментальныя станы. І аб гэтым усім Скіннер сам проста як увасабленне біхевіарызму, які насамрэч нічога фундаментальна новага не сказаў у гэтай галіне, у гэтай праграме, у гэтай канцэпцыі. Ён проста добра скампіляваў усё. Добра скампіляваў усе падыходы, якія існавалі да яго. І менавіта таму ён зрабіўся менавіта такім вядомым у рамках біхевіарызму. І з ягонай асобай біхевіарызм увесь звычайна звязваюць. То бок, калі вы будзеце ўдзельнічаць калісьці ў дыскусіі наконт біхевіарызму, ваш суразмоўца хутчэй за ўсё будзе спасылацца на Скіннера. Але вы ўжо, дзякуючы маёй лекцыі, будзеце ведаць, што біхевіарызм гэта трошкі складаней, чым проста ўяўленне аб тым, што чалавека фармулююць выключна ягоныя знешнія стымулы. Так, узгадваем Паўлова з ягонымі безумоўнымі рэфлексамі і усялякімі рэфлексамі свабоды, другімі сігнальнымі сістэмамі і тэмпераментамі. Узгадваем Торндайка, які наогул быў эўгеністам.
І такіх яшчэ было шмат. Гэта просто, ну, зноў ж такі, наша лекцыя не можа пакрыць усяго матэрыялу звязанага з біхевіярызмам. Гэта прыйшлося б цэлы зноў ж такі асобны курс лекцыяў ствараць або пра кожнага даследчыка распавядаць асобна. Вось, і Скіннер, асноўнае, дарэчы, яшчэ з чым яго асацыююць у даследчым мейнстрыме, гэта скрынка ці коробка, бокс Скіннера. Гэта вы можете заўважыць, што гэта своеасаблівая насамрэч мадыфікацыя клеткі Торндайка, у якой сядзеў кот. Толькі Скіннер свае даследаванні ў асноўным праводзіў на пацуках. І гэта такая клетка, у якую пацук змяшчаўся. Тут вось шкляная столь, каб святло паступала. Тут ёсць спецыяльны такі, як яго назваць, громкаказальнік, гучнаказальнік. Ёсць сігнальныя нейкія лямпачкі, ёсць кнопка, якую пацук можа націскаць, і такі раздавальнік ежы, які адказвае на гэтае самае націсканне кнопкі. Да таго ж, тут ёсць электрычная пляцоўка, на якой пацук увесь час знаходзіцца, і пры жаданні мы можам даваць яму таксама негатыўныя стымулы болявыя. То бок, ну, гэта агульная схема. Вядома, Скіннер у рамках розных эксперыментаў па-рознаму гэтую самую скрынку мадыфікаваў. У залежнасці ад таго, што канкрэтна ён хацеў даследаваць, можам прыбраць гэты раздавальнік ежы, можам выкарыстоўваць чыста негатыўныя стымулы, такія як электрычныя стымулы, якія прыносяць дыскамфорт пацуку. Вось. І насамрэч значная частка сучасных біхевіяральных тэстаў, яна ўсё яшчэ палягае так ці іначай на канцэпцыі вось гэтай скрынкі Скіннера. І даследаваў ён у гэтай скрынцы менавіта тое самае аперантнае навучанне, тое, як добра, у якіх сітуацыях пацук здольны націскаць на кнопку, каб атрымаць нешта прыемнае або непрыемнае. То бок займаўся фактычна тым жа самым, што Торндайк, але лепей гэта мадыфікаваў, лепей гэта аналізаваў, стварыў лепшую платформу, такую вось як бокс Скіннера. Дарэчы, самы вядомы эксперымент Скіннера, асобны такі, калі можна вылучыць, гэта эксперымент з забабонамі голубоў. Гэта ўжо, ну, іншы аб'ект, ён праводзіў свае даследаванні на пацуках, але голубы гэта таксама пацукі, толькі з крыламі. Я думаю, частка з вас таксама магла чуць. Гэта у свае часы, у перыяд брэдтубераў, часта ўзнікала як канцэпцыя, як эксперымент, які паказвае, якім чынам фармуюцца у жывёлы, у чалавека, у тым ліку, забабоны, прадрасудкі так званыя. То бок вось гэтыя дрэнныя прыкметы. Чорная котка перабегла праз дарогу. Ці гэта азначае, што зараз пачнецца рэвалюцыйная барацьба супраць бальшавікоў. Вось, і людзі звязваюць такія моманты з дрэннымі прыкметамі. Значыцца, у сваім эксперыменце Скіннер змясціў голуба у клетцы. Гэта таксама была такая своеасаблівая клетка Скіннера, бокс Скіннера, толькі змясціў ён туды голуба. І праз нейкія рандомныя кавалкі часу ён даваў голубу пакушаць нешта прыемнае. Не ведаю, што там любяць голубы, асабліва есці. Даваў яму нейкую ежу. І заўважыў, што голуб, ён пачынае паўтараць тыя рухі, якія ён выконваў у той момант, калі яму далі ежу.
пры тым што насамрэч ніякія рухі голуба ніяк не ўплывалі на тое, як часта яму даюць ежу, але ён гэтыя выпадковыя свае чыннасці звязваў з актам падачы ежы. Добрага вечара, прывітання. Звязваў з актам падачы ежы, такім чынам фармуючы забабон аб тым, што калі ён будзе правільна галавой круціць, а менавіта гэта і назіралася у эксперыментах Скіннера, калі ён будзе у правільнай паслядоўнасці выконваць гэтыя свае рухі галавой птушыныя, яму дадуць ежу. І ўсё больш і больш голуб выконваў гэтыя рухі, нягледзячы на тое, што гэта абсалютна ніякага эфекту не прыносіла. Такім чынам часта спрабуюць патлумачыць забабоны у тым ліку ў людзей тым, што проста калісьці даўным-даўно пасля таго, як котка чорная прабегла праз дарогу, у кагосьці магла здарыцца вялікая трагедыя, і людзі падумалі: блядь, а падзея вось гэтая, каб котка чорная перабегла праз дарогу, рэдкая. То бок, чорная котка, яна сама па сабе не тое, каб частая з'ява, а тут яшчэ яна перабягае праз дарогу. То бок рэдкая нейкая падзея звязалася з іншай рэдкай падзеяй, такой як смерць, напрыклад, блізкага чалавека. І сфармавалася асацыяцыя. Вось гэта біхевіарысцкае тлумачэнне таго, як працуюць забабоны. Часта ідзе спасылка менавіта на эксперымент Скіннера. Дарэчы, да гэтага эксперыменту мы далей вернемся да таго, каб параўнаць розныя падыходы розных біхевіарысцкіх, розных псіхалагічных школаў да тлумачэння такіх з'яваў. Напрыклад, як тыя ж самыя забабоны маглі патлумачыць когнітывісты. Скіннер наогул быў багаты на ўсялякія вынаходніцтвы. Ён сканструяваў спецыяльную паветраную калыску, якая больш падобная на гэты стол лабараторны пад выцяжкай. Гэта спецыяльна было сканструявана такім чынам, то бок не хвалюйцеся, гэта дзіцяці мае доступ да паветра, там мяккія сцены. Гэта была такая паветраная калыска, у которой па задумцы Скіннера дзіцяці не магло сабе ніяк нашкодзіць, перакуліцца праз гэтыя поручні гэтай калыскі, ударыцца, таму што калыска яна мае фіксаваную структуру, звычайная драўляная. Можна пабіцца аб дрэва, можна пабіцца нават аб простынь гэтую, аб мяккую нібыта падушачку, таму што гэта ўсё фіксаванае. А паветраная калыска, яна, па-мойму, працавала ў некаторай ступені як батут, то бок яна была такая падатная на дэфармацыі. І такім чынам дзіцяці знаходзілася ў больш спрыяльных умовах. І Скіннеру нават удалося некаторыя кампаніі пераканаць у тым, каб яны ў яго гэтую тэхналогію купілі. І нават ім удалося нібыта гэтыя калыскі параспрадаць, хаця масавай з'явай гэтая не стала. Не ведаю, ці на шчасце, ці на жаль, але пасля таго, як у сеціва былі злітыя фоткі, не ў сеціва, як сказаць, у медыа былі знітыя фоткі гэтых самых калысак і дзяцей унутры іх, пачалі хадзіць чуткі аб тым, што Скіннер сваю дачку выхаваў у адной з такіх калысак, то бок ён сваю дачку выхаваў у клетцы Скіннера. Хаця пазней ягоная сама дачка, калі вырасла, бараніла гонар свайго айца і казала, што гэта ўсё абсалютнае глупства. І ейны бацька над ёй абсалютна ніяк не эксперыментаваў, ніякіх асаблівых біхевіарысцкіх практыкаў жорсткіх не ўводзіў. Прынамсі такіх, якія спрабаваў увесці для сваіх дзяцей Уотсон, у выніку чаго там большая частка ягоных дзяцей суіцыднулася. У Скіннера акурат досыць добрыя былі вынікі ягонага выхавання. Ён спрычыніўся таксама і да фармавання адукацыі школьнай у Амерыцы, прынамсі да фармавання канцэпцыі, у рамках которых гэтыя
сістэмы існуюць. Скіннер, так калі прыглядзецца, калі вывучыць ягоную біяграфію, то ён насамрэч нармальны мужик. У адрозненне ад якога-небудзь Вотсона, які быў проста нейкім ебанутым. Ну вось просто шчыра кажучы, чытаючы біяграфію Вотсона, можна ў гэтым пераканацца. Скіннер просто быў звычайны мужик, нармальны такі хлоп, спадар, можна нават сказаць. Ён лічыў, што асновай навучання дзяцей у школах, напрыклад, павінна быць не пустое паўтарэнне фразаў, не пустое вывучэнне тэорыяў і правілаў, не пустое паказванне, нейкія дэманстрацыі, а прамая актыўнасць дзяцей у вывучэнні нейкіх навыкаў, і што на аснове вывучэння нейкіх практычных навыкаў дзіцяці можа сапраўды вучыцца эфектыўна. Тое, што, напрыклад, мне вельмі адпавядае проста асабіста па маіх поглядах. Я таксама лічу, што блядь, ва ўніверсітэце гэтага дахуя, і ў школе тым больш. Просто гэта бессэнсоўна змарнаваныя часы майго жыцця, калі мне просто спрабавалі нешта патлумачыць на працягу гадзінаў, просто патлумачыць тэкстам, словамі, дэманстрацыямі, калі дастаткова было просто адзін раз нешта паспрабаваць зрабіць рукамі і ўжо зразумець, як гэта працуе. І вось гэта спрабаваў рэалізаваць у школьнай адукацыі Скіннер. У прынцыпе, ён стварыў некаторыя апараты, якія дазвалялі або даследаваць педагагічныя усялякія рэчы, то бок навучанне дзяцей, або дапамагаць дзецям навучацца. Ён стварыў сваю канцэпцыю таго, што дзяцей у школе трэба падмацоўваць, і трэба індывідуальны падыход стасаваць, таму што розныя дзеці, яны маюць розны ўзровень, і да кожнага трэба знайсці свой падыход, каб знайсці ягоны канкрэтны ўзровень, ягоную канкрэтную сістэму падмацаванняў, што таксама, дарэчы, не тое, каб кладзецца добра на радыкальны біхевіярызм, але пра радыкальны біхевіярызм сведчыць трошкі іншае, і мы пра гэта зараз таксама пагаворым. Але спачатку яшчэ адзін ахуіцельны апарат, які Скіннер прыдумаў. Вось як вы думаеце, што гэта за хуйня? Ну тут напісана, канешне. Але вось якія вашы меркаванні наконт таго, як гэта магло працаваць? То бок ёсць праблема. У арміі ЗША была праблема, што не існавала на той момант яшчэ радыёлякатараў, якія маглі б кіраваць ракетай, калі яна ўжо выпушчаная. А нам гэта важна, таму што калі нам прыходзіцца бамбіць нейкія рухаючыеся аб'екты, то мы будем пастаянна мазаць, блядь. Мы будем з аднаго нашага стацыянарнай пушкі якой-небудзь ракетніцы выстрэльваць ракету, і она будзе падаць у моры у гэтым выпадку, калі мы хочам трапіць па караблі. І вось як нам без прыбягання да радыёлакацыі, якой тады яшчэ не прыдумалі, як нам кіраваць рухам ракеты, якую ўжо выпусцілі? Вось як вы думаеце, як гэта павінна было працаваць згодна з апаратам Скіннера? Голубыя, вось бачыце, зноў ж такі ягоны адзін з улюбёных аб'ектаў. І вось гэтая карцінка зверху мяне просто нахуй выбівае з калеі. Што гэта такое, блядь? Гэта пиздец. Вось як вы думаеце, што гэта было? Якая была задумка Скіннера? Якое было ягонае вырашэнне праблемы? Чым тое супаравцу з Вормс нагадвае? Блін, я ў Вормс не гуляў ніколі. Я толькі ведаю, што сучасны маршалак сойму польскага нагадвае ўсім чарвяшка з гэтых Вормсаў. Ой, блядь. Фрэн пачувае сувязь цераз голубей і кажа, куды прыляціць ракета. Так, адзін варыянт. Давайте яшчэ.
Мне просто цікава, што вось пра гэты апарат можа падумаць асоба, якая бачыць яго ўпершыню. Усе гэта павінна працаваць. Ну, мо водле мышачнай рэакцыі птушак, ну, не зусім. Ну, што такое мышачная рэакцыя? Не, там усё нашмат хітравыюбанней. Давайте, кто там у нас? 11 человек на стриме. Пишите ваши варианты. Не усё ж мне пиздеть. Дайте мне отпочить. Я гей, я ведаю. Мы тебя не осуждаем. Будуць яшчэ ідэі? Давайте я пакуль праверу, ці не было донатаў. Донатаў не было. Карацей, тлумачу, секунду. Тлумачу. Па задумцы Скіннера гэта павінна было працаваць так, што у ракеты, зараз вось буду показывать вам на картинце, у ракеты павінна быць спецыяльная макушка, такая канцовачка, галовачка, магчыма нават падвойная, як па Олегу Фрэну ўсё, у якую мы пасадзім голубоў. Калі б Мау гэта ўбачыў, ён бы паспрабаваў гэта паўтарыць з вераб'ямі. У нас вось у гэтай галоўцы сядзяць голубы. Голубы, якіх перад змяшчэннем іх там Скіннер трэнаваў кляваць, дзяўбсці выяву з караблём. То бок голубы проста былі навучаныя Скіннерам у рамках ягоных эксперыментаў дзяўбсці экран з выявай карабля. І канкрэтна біць у выяву самога карабля, не проста ў рандомнае месца на карцінцы. І вось гэтыя натрэнаваныя голубы садзіліся ў макушку ракеты, ракета выпускалася, і голубы, калі бачылі перад сабой ужо рэальную выяву карабля, маглі карэктаваць лёт ракеты, дзёбаючы, выяву карабля на экране. І для надзейнасці змешчана было 3 голубы ў гэтай ракеце, каб яны адначасова ўсе дзяўбалі гэтую выяву, а яны былі, як вы бачыце, былі падлучаныя да спецыяльнага механізму, які кіраваў ракетай, мадыфікаваў яе лёт. Як вы думаеце, спрацавала гэтая канцэпцыя ці не? Сука, не іранічна, Фрэн бы засунуў таксама гэтых птушак у ракеты і проста хуйнуў бы кудысьці. Не ў карабель, а проста хуйнуў куды-небудзь бы. Блядь, гэта пиздец. Гэта, блядь, самая смешная нахуй канцэпцыя вайсковай зброі, якую я бачыў калі-небудзь у сваім жыцці. То бок і вайсковыя палічылі так жа, то бок яны там ці то яны не ўспрынялі ягоную канцэпцыю ўсур'ёз, у прынцыпе, на чым Скіннер вельмі сумаваў, ці то там першыя этапы тэставання не прайшлі, а потым ужо яны забілі хуй. Але просто гэта вось тое самае выкарыстанне прынцыпаў, па якіх дзейнічае прырода у тэхніцы. Вось вам і нейрасеткі, вось вам і якія-небудзь там біяматэрыялы. Тут просто голубы нахуй, якіх навучылі дзяўбсці выяву з караблём. Блядь, ахуенна, зараз УСУ такім карыстаецца. Блядь, я на секунду падумаў акурат так, акурат як.
як трэба, але падумаў, што гэта ж нейкая хуйня. Не, вось гэта не насамрэч я гэта з аднаго боку смешна, а з іншых мабыць, калі б гэтаму далі больш часу і больш грошай на гэта вылучылі, мы б зараз карысталіся не радыёлакацыяй для кіравання ракетамі, а просто голубы дзяўблі б выяву, і было б масавае выхаванне гэтых самых голубоў, цэлыя фабрыкі. І рабілі б голубоў замест дронаў. Просто любы украінскі школьнік, ён бы вучыўся выхоўваць голуба. Вось як у Хогвартсе былі гэтыя совы, блядь, просто в украінскіх школах трэба было б прыходзіць з голубом ужо падрыхтаваным. Такі, фактычна гэта голуб камікадзе. Гэта вось можна было б аднаго Олега Фрэна туды пасадзіць, і ён бы выканаў задачу. Таксама біўся б галавой просто в гэтую выяву. Короче, это операторы БПЛА, типу профессор Скиннер и Симпсонов. Я уже сказал про Симпсонов, что хутчэй за ўсё гэта отсылка. Что Скиннера у школе Барта Симпсона и Лизы Симпсона назвали менавіта спасылаючыся на Скиннера, бихевиориста. Чек не базара. Ну-ка. Ой, блядь, какая поебень, просто пиздец. Давайте запостим, что ли. Вось я прапаноўваў, я запускаў набор адмінаў на свой паблос. Вы абіраеце замест таго, каб быць паўнапраўнымі адмінамі з усімі прывілеямі, вы абіраеце просто ў чат кідаць сваю хуйню, каб я яе посціў. Ну ладно. Ніхуя собі. Так. Ты про отсылку, так, я так само. Мне до речі, так само, я не ведаў, я просто не такі ўжо аматар Сімпсонаў, але мне сказали, калі я гэтую лекцыю чытаў сваім знаёмым, мне сказали, что, блядь, так Скиннеры так же звали дырэктара школы у Сімпсонах. Я подумал, так усё згаджаецца. Гайда я буду. Ну, напиши это. Хотя мне спачатку трэба даць афіцыйную аб'яву, таму што я пра гэта казаў толькі на стрыме. Дам афіцыйную аб'яву, дзе будзе напісана, што трэба рабіць, там, што чакаецца ад вас і гэтак далей. Можете пісаць у асабістыя не мне, а вось менавіта паблоса, таму што я іх зноў адкрыў. Так, ну вось пра голубіныя ракеты мы пагаварылі, вось прыкладна так гэта павінна было выглядаць у рэальнасці. Вось гэтая ракета, тры выявы, 3 голубы, якія былі навучаныя біцца галавой аб сценку. То бок Скіннер, ён больш вядомы, ведаеце, сваім кампілятарствам і вынаходніцтвам, чым сапраўды фундаментальнымі канцэпцыямі. Просто яму так пашанцавала заняць гэтую нішу радыкальнага біхевіарыста, пры тым, што той же самы Вотсон, ён, на мой погляд, быў значна большым радыкалам у гэтых пытаннях. Так, гэта нам пакуль што ранавата. Вось што сапраўды Скіннер у значнай ступені сфармуляваў самастойна, хаця раней гэта таксама падымалася і ў рамках працаў Вотсона. Дык гэта тэорыя фармавання мовы, пра якую мы сёння ўжо ўзгадалі. Скіннер, падобна Вотсону, лічыў, што ягоная канцэпцыя была такая, што мова ў дзіцяці фармуецца на аснове таго, што дзіцяці імітуе сваіх бацькоў, паўтарае за імі і паступова навучаецца мове,
также на такім жа ўзроўні, як і дарослыя людзі. Што гэта адбываецца на аснове тых же самых механізмаў асацыяцыі і падмацавання, на аснове таго самага закону эфекту, што дзіцяці нешта кажа, ён атрымлівае пазітыўную рэакцыю ад бацькоў, такім чынам вучыцца. Гэта будзе важна. Калі мы пяройдзем да крытыкі біхевіярызму, важная вельмі канцэпцыя біхевіярыстаў датычная мовы, хутчэй, як такой проста яе фармавання ў дзяцей. І можна, я думаю, ўжо падвесці нейкія такія прамежкавыя высновы наконт біхевіярызму. То бок, якія наогул ёсць прычыны для таго, каб быць біхевіярыстам. Іх асноўныя тры прычыны. Першая прычына заключаецца ў тым, што ад ментальнага стану да практыкі адзін крок. Гэта такая эпістэмалагічная або доказная прычына. То бок, як у выпадку з чалавекам, які збіраецца, дзіцяці гэта форма роднага склону слова дзіця. Окей, карацей, дзіця. Неважна. Першая прычына быць біхевіярыстам эпістэмалагічная або доказная, вось як у выпадку з чалавекам, які думае, што на вуліцы ідзе дождж. Вось наколькі нам важна у нашым эксперыменце, ці існуе нейкі ўнутраны стан таго, што чалавек думае, што на вуліцы ідзе дождж, калі ён сябе не паводзіць такім чынам, што на вуліцы ідзе дождж. Гэта, дарэчы, прычына, якая мне імпануе. Гледачы пастаянныя маіх стрымоў ведаюць, што я вызначаю, напрыклад, беларуса не па самаідэнтыфікацыі нейкай унутранай, а па тым, як чалавек сябе паводзіць. То бок беларус гэта чалавек з наборам досыць акрэсленым пэўных рысаў. І калі ён гэтыя рысы не праяўляе на ўзроўні практыкі, то які ж ён беларус? Ён можа пра сябе думаць што заўгодна. Хоць ён снежынка, хоць балерына, хоць чырвоная шапачка. Ён паводзіць сябе як звычайны, скуф мужик. То бок, тое ж самае з прыкладам з парасонам і дажджом. Калі чалавек думае, што на вуліцы ідзе дождж, але абсалютна нічога па ягоных паводзінах не сведчыць аб тым, што ён думае, што на вуліцы ідзе дождж, значыць, мы можам сказаць, што ён так не думае, што ён не ведае, што на вуліцы ідзе дождж. Ён выходзіць на вуліцу без парасону, на яго капае дождж, мы можам сцвердзіць, што ён, прынамсі да выхаду на вуліцу, не ведаў, не думаў, што на вуліцы ідзе дождж. І гэта досыць цікавая і аргументаваная крытыка менталізму з боку біхевіярыстаў, і мне яна акурат імпануе. Гэта прычына, па якой частку біхевіярызму, вось гэтага самага аналітычнага ці метадалагічнага біхевіярызму я магу ўспрыняць. Вось. Пры тым, што я не з'яўляюся біхевіярыстам, тым больш радыкальным біхевіярыстам. Але ў гэтых канкрэтных сэнсах я біхевіярыст. І гэта для мяне, напрыклад, прычына. Магчыма, для вас не, але я проста агучваю усе магчымыя прычыны быць біхевіярыстам. Вось першая, такая доказная чыста, метадалагічная. Другая прычына быць біхевіярыстам заключаецца ў тым, што біхевіярызм гэта агулам антынатывісцкая канцэпцыя. І гэта канцэпцыя, якая вельмі вам будзе пасаваць, калі вы левак. Калі вы левак, то для вас environmentalism з'яўляецца чымсьці інстынктыўным, інтуітыўным, чымсьці само сабой разумеючымся, што паводзіны, што проста сутнасць чалавека вызначаецца ягонай гісторыяй падмацаванняў і асацыяцыяў, ягонай памяццю, а не тым, з тым наборам рысаў, з якімі ён нарадзіўся, то для вас біхевіярызм таксама з'яўляецца добрай пляцоўкай для навуковага падмацавання сваіх аргументаў. То бок, вы environmentalist, вы ліберал, вы камуніст, вы нацыст, фашыст. Для вас біхевіярызм гэта апошняе прыстанішча. І трэцяя прычына, гэта такая у пэўным сэнсе лінгвістычная прычына, аналітычная, што з пункту гледжання біхевіярыстаў
тлумачэнне паводзінаў праз нейкія ўнутраныя станы з'яўляецца рэкурсіўным. Насамрэч не, але біхевіарысты так лічылі, таму што калі ты тлумачыш паводзіны праз нейкі ўнутраны стан, адразу ўзнікае пытанне, а што да гэтага ўнутранага стану прывяло? І біхевіарыст кажа, што стымул. А стымул ён з'яўляецца першасным фактарам, які ўплывае на твае паводзіны. Такім чынам спісваць тлумачэнне паводзінаў на нейкі ўнутраны стан, гэта вось як адказаць на пытанне по типу хто стварыў Бога, так, адказаць на пытанне хто стварыў чалавека, сказаць Бог, а потым задаць пытанне хто стварыў Бога. Патрэбна далей неяк пайсці, далей. Ну вось як бы з пункту гледжання біхевіарыстаў трэба затрымацца на стымуле як першасным фактары, які ўплывае на паводзіны. Чаму гэта не зусім так, чаму насамрэч рэкурсіі тут ніякай няма ў тлумачэнні праз унутраныя станы? Таму што унутраны стан ён з'яўляецца сам актыўным. То бок унутраныя структуры нашага арганізму яны самі па сабе могуць даваць вось як пейсмейкеры ў нашым сэрцы, забяспечваюць ягоную аўтаномію. Неважна, якія стымулы на яго ўплываюць, сэрца будзе біцца. І нават пасля смерці мозгу яно можа працягнуць біцца па-за арганізмам. Гэта класычныя вопыты на жабках, калі у іх выцягваецца сэрца, чыста не проста выцягваецца, а адразаецца ад усіх сасудаў, усіх нерваў, і такое сэрца яно будзе біцца яшчэ там некалькі хвілінаў, па-мойму. Я сам такім не займаўся, проста гэта класычны прыклад аўтаноміі сэрца. І вось так жа на падобным прынцыпе працуе наша нервовая сістэма. Проста для біхевіарыста нервовая сістэма з'яўляецца выключна правадніком паміж стымулам і рэакцыяй, а сама не выконвае нейкую асаблівую ролю. То бок вось тры асноўныя прычыны быць біхевіарыстам. Напішыце ў чаце, калі біхевіарысцкая канцэпцыя вам у прынцыпе блізкая. Напішыце, калі ў вас саміх узніклі нейкія падазрэнні, пытанні, ці вы сапраўды лічыце, што мова фармуецца такім чынам, як пра гэта думалі біхевіарысты, ці сапраўды паводзіны можна патлумачыць гісторыяй асацыяцыяў і падмацаванняў, ці сапраўды можна чалавека ўспрымаць як чысты ліст, які нават у канцэпцыі біхевіарыстаў меў сваю эвалюцыйную гісторыю, але гэтая эвалюцыйная гісторыя недаацэньвалася і ўспрымалася як пасыўны чыннік. Вось ці сапраўды вы так лічыце, магчыма, у вас у саміх пытанні нейкія з'явіліся, а я пакуль адайду на перапынак і вернуся з крытыкай біхевіарызму да вас. Нам засталося ўжо зусім няшмат. Давайце.
Так, я зноў з вами. Фрэн беларус. Я лічу, што не. Мне аналітычная частка падабаецца. Мне таксама насамрэч, я думаю, што у ёй трэба будзе яшчэ пакапацца. Магчыма, я калісьці зладжу асобны стрым пра аналітычны біхевіарызм, толькі мне для гэтага патрэбны нейкі падсос, кампаньён, тыпу, каб ён патлумачыў за філязофскую частку. Менавіта, то бок я са свайго боку магу толькі дакідваць якія-небудзь неўрабіялагічныя тэзы, укідваць нейкія пасажы. А вось у філязофскай частцы няхай дапамагае мне разбірацца які-небудзь філёзаф. Пажадана, каб ён разбіраўся ў элімінатывізме і іншых усялякіх антыменталісцкіх канцэпцыях філязофскіх. А хто з'яўляецца зараз прадстаўніком сучаснай біхевіарыстыкі? О, вось гэта цікава. Таму што біхевіарызм сам па сабе на сённяшні момант мёртвы. Ён памёр. Не існуе сучасных даследчыкаў, якія сябе б цалкам асацыявалі з біхевіарызмам. Ёсць асобныя часткі біхевіарысцкай праграмы, якія уласцівыя розным сучасным даследчыкам, але ў поўным сэнсе гэтага слова сёння вы не знойдзеце біхевіарыста хутчэй за ўсё. Хіба што ў якіх-небудзь закутках постсавецкай акадэміі навук, типу там у Беларусі, у Расіі, людзі, якія ўсё яшчэ мысляць катэгорыямі безумоўных і умоўных рэфлексаў. І зараз я вам патлумачу чаму. Што ўсё ж такі такога здарылася з біхевіарызмам, чаму канцэпцыя, якая вось на момант сярэдзіны, пачатку і сярэдзіны 20-го стагоддзя была авангардная, была папулярная, неверагодная, успрымалася як новы шлях, правільны шлях псіхалогіі як навукі, цяпер успрымаецца як кірунак тупіковы. Ну і давайте, уласна кажучы, пачнем. Я думаю, варта ўзгадаць, мы сёння казалі пра Паўлова. Пра Паўлова сёння казалі. Паўлаў, ён пражыў у Савецкім Саюзе да 36-го году. Яму пашанцавала не патрапіць пад асноўныя палітычныя рэпрэсіі, якія праводзіліся сярод акадэміі ў тым ліку. Памёр ён у 36-м, але засталася ягоная паўлаўская школа. З пункту гледжання біхевіарызма, што так ці не так з Олегам Фрэнам. Я думаю, трэба для гэтага паслухаць Дарашэнку. А засталася паўлаўская школа. І мы звычайна, калі гаворым пра савецкія рэпрэсіі, пра савецкі ідэалагічны ўплыў на акадэмію, мы узгадваем, у рамках прынамсі біялогіі, мы узгадваем пра Лысенкаўшчыну. Лысенка быў такі агратэхнік, тыпу біёлях у Савецкім Саюзе, які прасоўваў канцэпцыю, якая вельмі добра клалася на марксісцкую тэорыю, аб тым, што можна з насення любой расліны вырасціць любую расліну ў прынцыпе, любы від, у незалежнасці ад таго, чыяго віду было гэтае насенне. Можна вырасціць любую расліну ў прынцыпе, калі падабраць адпаведныя умовы, адпаведныя знешнія фактары. І з гэтай нагоды было рэпрэсавана дохуя навукоўцаў, генетыкаў у першую чаргу у рамках расійскай такой і савецкай навукі, таму што па марксісцкай тэорыі сапраўды вера ў нейкія гены, якія вызначаюць уласцівасці арганізму яшчэ да таго, як ён пачаў развівацца, недобра ўспрымалася, яна неяк не клалася на марксізм.
і называлася ў Савецкім Саюзе буржуазнай навукай. Таму, скажам, вядомы генетык расійскі Вавілаў сядзеў у турме, і фактычна яму сапсавалі жыццё просто за тое, што ён прытрымліваўся не марксісцкага падыходу да прыроды не толькі чалавека, а ў прынцыпе жывога арганізму. Ну, а Лысенко там працягваў расціць апельсін з яблыка, з рабіны, блядь, як даўбаёб. Ну і гэта назвалі Лысенкаўшчынай потым. Але забытым у гісторыі фактычна з'явіўся акт рэпрэсіяў супраць неўрафізіёлагаў і псіхолагаў у савецкай сістэме. Таму што на марксісцкую канцэпцыю не клалася амаль што ніхуя. Любая, блядь, інтэлектуальная канцэпцыя, калі яна застаецца інтэлектуальна чыстай і шчырай сама з сабой, яна на марксізм ніхуя не накладаецца, таму што марксізм гэта тэорыя для людзей з нізкім інтэлектам. І вось на марксізм не клалася ў тым ліку ніхуя не клалася ніхуя не клаліся ніхуя канцэпцыі, якія пачалі паўставаць, якія апанавалі школе Паўлова ў прынцыпе біхевіарызму, так званыя когнітывісты. Людзі, якія выкарыстоўвалі ў сваіх даследаваннях канцэпцыю таго, што жывёла, у тым ліку чалавек, для вырашэння пэўнай задачы карыстаецца не толькі сваім наборам асацыяцыяў і падмацаванняў, а яшчэ нейкай унутранай когнітыўнай структурай, унутраным когнітыўным апаратам, когнітыўнай мапай. І ўсе даследчыкі ў Савецкім Саюзе, якія спрабавалі некаторыя такія падобныя канцэпцыі прыносіць захаду і стасаваць іх ці то ў рамках паўлаўскай школы, ці то па-за ёй, яны падвергліся рэпрэсіям. І была так званая паўлаўская сесія. Яна, праўда, я забыў, у якім годзе адбывалася, зараз вам скажу. Гэта перыяд сталінізму. Паўлаўская сесія. Вось, гэта 1950 год, з 28 чэрвеня па 4 ліпеня. Гэта была такая паказная порка навукоўцаў, якія адыходзілі ад дагматаў паўлаўскага навучання, пры тым, што самі дагматы Паўлаў на хую вярцеў, як бы я ўжо распавядаў вам пра рэфлекс свабоды, рэфлекс мэты, пра тэмпераменты, пра другую сістэмную сігнальную сістэму, выбачаюся. Нягледзячы на гэта, ягоныя вучні, ну, прынамсі, самая іхняя такая апартуністычная частка, вырашыла зладзіць з падачкі Сталіна порку, паказальную порку даследчыкаў, якія адыходзілі ад чыста біхевіарысцкага тлумачэння паводзінаў жывёлы. То бок, крытыкаваліся такія даследчыкі, як Арбелі, Спіранскі, Берыташвілі, Анохін, Штерн, а займаліся гэтым Быкаў, Іваноў-Смаленскі, Айрапетянц, Разенкоў і Асрацян. Вось, людзі, якія або добраахвотна, або з прымусу Сталіна зладзілі гэтую самую сесію, якая была, ну, зладжаная як навуковая канферэнцыя, але фактычна падчас гэтай навуковай канферэнцыі адбывалася атака, ідэалегізаваная атака на вядомых акадэмікаў, якія адыходзілі ад марксістска-правільнага вучэння ў псіхалогіі. І потым значная частка з гэтых людзей страціла свае акадэміцкія пасады. То бок не адным Лысенкам адзінае такіх нападаў на навуку нават у рамках адной біялогіі было шмат. Не толькі на генетыку, але на неўрафізіялогію, таму што марксізм гэта цемрашальства. І ніводная адэкватная канцэпцыя пад яго не можа падстроіцца. Вось. На шчасце, маштаб гэтых рэпрэсіяў у бок неўрафізіёлагаў быў значна меншы, чым у бок генетыкаў, і такім чынам мы ведаем на сённяшні дзень некаторых вельмі цікавых прадстаўнікоў рускай фізіялагічнай школы, такіх як Анохін, Лурыя, Арбелі і гэтак далей.
Вось. Дык і што ўсё ж такі было не так? Чаму гэтыя даследчыкі не хацелі марксізм, хацелі прыдумаць нейкую сваю альтэрнатыўную тэорыю, альтэрнатыўную школу псіхалогіі, вось нейкую когнітывістыку. Што было такога у біхевіарызме, што было такога ў эксперыментах, якія яны спрабавалі праводзіць? У самой канцэпцыі біхевіарызму, што такое было на ўзроўні фундаментальным, што ім не падабалася, і яны хацелі нейкіх альтэрнатыўных тэорыяў. Давайте разбірацца. Значыцца, па-першае, самі біхевіарысты, калі спрабавалі свае гатовыя канцэпцыі распаўсюдзіць на шырокамаштабныя эксперыменты на іншых жывёлаў, напрыклад, або проста на вялікую колькасць гэтых самых жывёлаў, знаходзілі дзіўнае. Ну, напрыклад, Карл Лешлі, якога, дарэчы, збольшага ведаюць у неўранавуках як чалавека, які спрычыніўся да крытыкі лекалізацыянізму. Ён праводзіў эксперыменты, у которых правяраў здольнасць навучацца у пацукоў, выдаляючы, па-мойму, гэта былі пацукі, хаця вось зараз не ўпэўнены, нейкай жывёліны, на якой ён праводзіў эксперыменты, здольнасць іх навучацца, выдаляючы ім пэўныя абшары кары. І ён адкрыў, што неважна, якія абшары кары канкрэтна выдаляліся, значэнне мела тое, колькі гэтай самай кары выдалялася. Такім чынам ён сцвердзіў, што не існуе ніякіх энграмаў, не існуе ніякіх лекалізаваных функцыяў у мазгах, і што ўсё гэта працуе па такой тэорыі масы. То бок, чым больш масы мазгоў заангажавана ў выкананні нейкай функцыі, тым лепей. Чым менш, тым горш. І неважна канкрэтна, якая вобласць мазгоў актывуецца. Але гэта так, проста цікавостка. Гэта не датычыць крытыкі біхевіарызму. Непасрэдна, прынамсі, не датычыць. Лешлі заўважыў трошкі іншае. Ён заўважыў, што калі мы прымаем біхевіарыскую канцэпцыю аб тым, што жывёлы навучаюцца праз асацыяцыі, і гэта адбываецца паступова, таму што яны рандомна проста нейкія рухі здзяйсняюць і потым атрымліваюць асацыяцыі. Такую пасыўную ролю займаюць. Што калі б гэтае навучанне сапраўды адбывалася так, то часу не хапіла б, што некаторыя паводзіны яны фармуюцца настолькі хутка, што патлумачыць іх з пункту гледжання біхевіарызму атрымліваецца немагчымым. Яны навучаюцца нашмат хутчэй, чым гэта закладае канцэпцыя паступовага навучання. Навучанне ў жывёлах у шмат якіх выпадках адбываецца выбухова, адразу, без нейкай вялікай колькасці паўтораў, проста раз і навучыліся, раз і схапілі. Гэта не вельмі добра ўкладалася ў біхевіарызм. Іншыя вучні, дарэчы, я не ведаю, ці гэта спачатку, ці потым. Добра, іншыя спрабавалі праводзіць даследаванні на макаках-рэзусах. Былі такія вопыты Харлоу вядомыя. Вось зараз акурат, я думаю, добры момант для таго, каб вам паказаць гэта наконт прыроджаных усялякіх паттернаў. Былі эксперыменты Харлоу, у якіх дзіцёнышы макакаў-рэзусаў змяшчаліся ў такім боксе, у якім у іх было дзве мамы. Мамы, умоўна, канешне. Адна мама была мяккая, вось як вы бачыце злева, мяккая, такая сапраўды нейкая малпападобная, вушкі ў яе, вочкі, вядома, гэта ўсё выглядае дзіўнавата, але прынамсі яна была мяккая і больш нагадвала вось менавіта ў датыковым сэнсе маму.
для гэтых дзіцёнышаў. А з іншага боку была металёвая мама. Металёвая мама, якая складалася проста з нейкай сеткі і намаляванага твару, без ніякіх вушэй, без формы, якая нагадвае форму галавы макакаў рэзусаў, проста нейкая, не ведаю, падобна на трактар, шчыра кажучы, з плоскім ртом. Але да гэтай металёвай мамы быў дададзены досыць цікавы момант, што яна змяшчала у сабе бутэлечку з малаком, якая карміла жывёленку. То бок фактычна яна давала пазітыўнае досыць моцнае падмацаванне. І мы, як біхевіарысты, маглі б закладаць, што дзіцёныш макака рэзуса будзе больш схільны праводзіць шмат часу са сваёй металёвай мамай. У рэшце рэшт яна яго корміць. Але так не атрымалася. У даследаваннях, выбачаюся за свае палянізмы, у даследаваннях Харлоу апынулася, што вось гэтая плюшавая мяккая мама злева, яна зрабілася такім своеасаблівым сейф-спейсам для макака. Ён кушаў у гэтай металёвай мамы, але не ўспрымаў металёвую маму за маму. І то бок у любой стрэсавай сітуацыі, у сітуацыі проста звычайнай, ён праводзіў больш часу менавіта з гэтай мамай злева, якая больш нагадвала тую маму, да якой ён бы прымыкаўся у натуральных умовах. А нагадваю, у гэтым эксперыменце дзіцёнышы не кантактавалі са сваёй рэальнай мамай і былі змешчаныя ў гэтым боксе з самага пачатку. Гэтыя даследаванні паказалі, што у макакаў рэзусаў ёсць як бы пэўная прыроджаная схільнасць да таго, каб прымыкаць, да таго, каб мець эмацыйную сувязь з аб'ектамі, якія больш ім нагадваюць іхнюю маму, пры тым, што яны гэтую самую сваю маму ніколі не бачылі. Нават пры тым, што гэта проста кавалак нейкай швабры, вось у гэтым выпадку. Нейкая швабра, я не ведаю, мне асабіста гэта нагадвае такую, ведаеце, чатырохкутную швабру, на якую трэба надзяваць, апранаць анучу. Пры тым, што насамрэч усё асноўнае пазітыўнае падмацаванне было справа. Хтосьці мог бы сказаць, мабыць, у іх гэта своеасаблівы такі элемент падмацавання, што ў іх падмацаванне працуе не толькі на аснове ежы, але і на аснове дотыку. Але зноў ж такі паўстае пытанне, а чаму канкрэтна гэты дотык для жывёліны зрабіўся больш каштоўным, больш прыемным? Чаму, напрыклад, праз падмацаванне бутэлечкай з малаком яны не праводзілі больш часу, не зрабілі сабе такі сейф-спейс з металёвай мамай? Здавалася б, самага нараджэння яна цябе корміць. А ніхуя, ёсць нейкая прыроджаная схільнасць да таго, каб цягнуцца проста да аб'ектаў, якія падобныя на маму. Далей цікавей, таму што праводзіліся эксперыменты адданымі прыхільнікамі біхевіарызму. Гэта эксперыменты Брэландаў вядомыя. Эксперыменты, якія праводзілі літаральна вучні Скіннера, якія думалі, што біхевіарызм ужо ўсё патлумачыў, ён ужо гатовая канцэпцыя, якая свой фундамент заклала, і нам засталося толькі пашырыць яе на іншыя віды жывёлаў. І вось яны праводзілі свае эксперыменты з янотамі полускунамі, з свіннямі і курамі. Самы вядомы гэта эксперымент з янотамі. Яны спрабавалі навучыць янотаў манеткі збіраць, якія ім давалі, і класці ў адпаведную скрынку. Такім чынам, кладучы манету ў скрынку, яны атрымлівалі ежу, яны атрымлівалі пазітыўнае падмацаванне. Але праз некаторы час, сапраўды, ім спачатку ўдалося навучыць янотаў кідаць манетку ў скрынку. Але праз некаторы час, нягледзячы на тое, што эксперымент працягваўся, еноты пераставалі кідаць манетку ў скрынку.
Што яны рабілі з ёй замест гэтага? Яны бралі яе і пачыналі церці ў сваіх руках. А потым яны акуналі яе ў ваду і церлі. Яны абыходзіліся з гэтай манеткай дакладна так, як яны абыходзяцца са сваёй ежай у натуральных умовах. Таму яны еноты полускуны, яны паласкаюць як бы тую ежу, якую яны знаходзяць. Яны пачыналі з гэтымі манеткамі абыходзіцца як са сваёй ежай. Нягледзячы на тое, што яны былі навучаныя кідаць манеткі ў скрыню, каб атрымаць ежу. Далей праводзіліся эксперыменты са свіннямі. Праводзіліся эксперыменты з курамі. Вось кураў яны, напрыклад, вучылі танчыць. Яны вучылі іх танчыць пэўным чынам, каб яны там варочаліся вакол сваёй уласнай восі і такім чынам атрымлівалі ежу. І спачатку гэта атрымлівалася. Спачатку сапраўды куры пачыналі танчыць, але потым з цягам часу, з цягам эксперыменту яны пачыналі прымаць нейкія пастаянныя паттерны, якім іх не навучалі, паттерны, звязаныя са здабываннем ежы. То бок яны пачыналі дзяўбсці зямлю, свінні там пачыналі рыць, таму што яны карашкі рыюць у сваім натуральным асяроддзі, каб іх скушаць. І гэта атрымлівалася ў кожным выпадку, з кожнай жывёлай. Адбываўся такі, як яны гэта назвалі, інстынктыўны дрейф. То бок нейкія інстынктыўныя, прыроджаныя паттерны паводзінаў, яны з цягам часу ўсё роўна заступалі любыя навучаныя скілы. Енот так спачатку ён будзе кідаць манетку ў скрыню, але потым ён вернецца да сваіх прыроджаных паттернаў, да якіх ён прывык. Пачне ці рабіць манетку, ці рабіць даўгунец. Свінні пачнуць рыць, куры пачнуць дзяўбсці. І немагчыма, апынулася, што немагчыма у такіх умовах выпрацаваць гэтыя умоўныя рэфлексы ці апарантнае нейкае навучанне з жывёламі. Яны вярталіся заўсёды да сваіх завадскіх наладаў, так скажем. І падобныя іншыя эксперыменты прыводзілі у розных даследчыкаў. Гэта і Толман на захадзе, які-небудзь Гатры і іншыя біхевіарысты, якія былі ўжо такімі біхевіарыстамі-рэфарматарамі, гэта і савецкія даследчыкі усялякія, Бернштейн, Лурыя той же самы, Анохін. Яны пачыналі ўсё больш схіляцца да таго, што па-першае, ёсць нейкія прыроджаныя паттерны паводзінаў нязменныя, якія вельмі складана альтэрнаваць неяк у жывёлаў. Па-другое, што часта жывёлы яны выкарыстоўваюць у тым, каб вырашыць нейкую праблему, вырашыць нейкую задачу, менавіта што когнітыўную мапу, когнітыўную нейкую сістэму, то бок уяўлення аб тым, як працуе свет вакол іх. Я вось, дарэчы, сёння вам распавядаў пра голубоў, пра забабоны ў голубоў, і казаў, што дам вам альтэрнатыўнае тлумачэнне для забабонаў. То бок біхевіарыст схільны тлумачыць забабоны ў людзей такім чынам, ну і ў жывёлаў таксама, такім чынам, што адбываецца проста асацыяцыя паміж нейкай рандомнай падзеяй і негатыўным эфектам гэтай падзеі, нават калі гэты эфект не звязаны быў абсалютна. Але з пункту гледжання когнітывіста гэта працуе трошкі іначай. Я вось калі сваім сябрам распавядаў пра біхевіарызм, яны мне далі прыклад свайго знаёмага, у якога калі памёр дзед, у памяшканні расла ці то герань, ці то нейкая іншая расліна, і гэтую герань пасадзілі менавіта тады, калі бабка там пасадзіла менавіта тады, калі дзед памёр. І з гэтай пары ў доме больш не вырошчвалася герань. Але гэта зрабілася яшчэ цікавей, таму што гэты самы іх незнаёмы, ён тлумачыў гэта наступным чынам. Ён не проста казаў, што у мяне дзед памёр, калі герань
герань з'явілася ў доме, ён казаў па-іншаму. Ён казаў: герань, мы не вырошваем герань дома, таму што герань, яна забірае маю мужчынскую энергію. То бок, альтэрнатыўнае тлумачэнне гэтаму забабону заключаецца ў тым, што ў чалавека проста ёсць нейкае ўяўленне аб тым, як працуе свет навокал. Мне напісала, што ОБС ад'ябнуў. Мы ў этэры? Мы ў этэры? Напішыце у чаце. Жывем? Таму што ў мяне ад'ебнуў ОБС. Жывем. Добра. Дзякуй. Таму што для таго, каб сфармавалася асацыяцыя, ён павінен быў бы, блядь, некалькі разоў нахуй дасведчыць смерці свайго дзеда ці нейкага блізкага сабе чалавека у менавіта той момант, калі ён пачынаў вырошваць герань. Але гэта адбылося адзін раз, і з гэтага моманту ў яго сфармавалася ўстойлівае адчуванне таго, што герань яна высмоктвае ў яго мужчынскую энергію. Магчыма, і жыццёвую энергію таксама. І гэта ў большай ступені тлумачыць ягоныя паводзіны, таму што гэта не прадугледжвае, што ён павінен быў навучыцца гэтаму праз нейкія паступовыя асацыяцыі, неяк эвалюцыйна. Не, насамрэч проста раз, і ён праінтэрпрэтаваў адну сваю падзею ў жыцці такім чынам, што вось высмоктвае. Гэта два розныя падыходы да тлумачэння паводзінаў, і падыход когнітывістаў мне падабаецца больш. Хаця когнітывістам сам сябе я не лічу, таксама пазней скажу чаму. Таксама ёсць свае некаторыя праблемкі. Хаця когнітывізм вось акурат гэта мейнстрым на сённяшні дзень у псіхалогіі і нейранавуках наогул. Так, а ў мяне забабон быў, што мне проста пэўная рэч нагадвала пэўную падзею. Ну вось. Зноў ж такі, дзе там асацыяцыя, дзе там паступовае навучанне? Неяк не ясна. Дастаткова было адзін раз нейкай падзеі адбыцца, і гэтага было дастаткова. Дарэчы, падобныя з'явы назіраліся і ў эксперыментах Лорэнца на качанятках, якія я прыгадваў у мінулы раз таксама. Калі качаняткі проста першы аб'ект, які яны бачылі пасля нараджэння, успрымалі за маму. І ўсё, і далей нельга было іх адвучыць успрымаць гэты аб'ект за маму. Гэта мог быць нават не жывы аб'ект, які-небудзь трактар, капялюш мог быць. Гэта магла быць іншая жывёла, а мог быць сам Лорэнц, які праводзіў гэтае даследаванне на качанятках. Па-мойму, Лорэнц, калі я яго не блытаю з Тінбергенам. Давайте загуглім адразу, каб я не піздануў, таму што я аднойчы ўжо пераблытаў. Гэта называецца імпрынтынг. Вось тая з'ява, якую ён даследаваў. Ой, блядь, Конрад Лорэнц. Блять. Так, гэта быў Конрад Лорэнц. Ён, дарэчы, быў нацыянал-сацыялістам. Вось, і іншыя ёсць падобныя прыклады паводзінаў чалавека, напрыклад, атручвання. Я таксама гэта ўзгадваў на папярэдняй трансляцыі, што чалавек адзін раз атруціўшыся, будзе потым усё жыццё пазбягаць гэтай ежы.
нягледзячы на тое, што ён атруціўся толькі адзін раз. Яму гэтага хапіла. Асабліва, калі атручванне адбываецца ў дзяцінстве. Вось у дзяцінстве вы атруціліся якой-небудзь варанай маркоўкай ебанай. І ўсё, і да канца жыцця вы гэтую вараную маркоўку на дух не пераносіце. А я, дарэчы, у дзяцінстве пиздец як не любіў вараную маркоўку, якую нам давалі ў садзіку. І да гэтай пары я яе не ем, акрамя як у супе. Гэта ўсё прыклады паводзінаў чалавека, якія фармуюцца раз і назаўсёды, без усялякіх паўтарэнняў бясконцых. Наогул, акрамя таго, што былі такія даследаванні Харлоу, Брэландаў, акрамя таго, што даследчыкі пачалі выкарыстоўваць когнітыўныя мадэлі у сваіх тэорыях псіхалагічных, былі іншыя прычыны не быць біхевіарыстам. Ну, самая відавочная прычына для неўрабіёлага, напрыклад, для чалавека, які вывучае мазгі, заключаецца ў тым, што калі ты чытаеш пра біхевіарызм, ты не чытаеш пра мазгі. Яны наогул не былі зацікаўленыя мазгамі ні ў якай форме. Для іх гэта была чорная скрынка, нейкая прастора цёмная паміж стымулам і рэакцыяй, якая пры гэтым іх абсалютна не цікавіла. Яны да яе ставіліся неўтральна. І гэтая незацікаўленасць мазгамі, яна ўражвае вось любога чалавека, які займаецца неўрасайенс сёння, таму што ўся неўрасайенс сучасная абапіраецца, нават калі гэта псіхалогія, абапіраецца на неўранальных карэлятах. То бок мы даследуем нейкую з'яву псіхалагічную і абавязкова хочам даследаваць адначасова падзеі, якія адбываюцца ў мазгах, якія з'яўляюцца такім біялагічным карэлятам таго, што мы бачым на ўзроўні паводзінаў. І біхевіарысты па тыпу Скіннера, па тыпу Паўлова нават, па тыпу Торндайка, па тыпу Уотсона, яны не цікавіліся чорнай скрынкай. І гэта велізарная праблема ў кантэксце той велізарнай колькасці даных, якія мы маем на сённяшні дзень, якія паказваюць актыўную ролю нервовай сістэмы ў фармаванні паводзінаў чалавека. Гэта проста немагчыма сабе ўявіць, немагчыма вось у значнай ступені менавіта таму немагчыма сабе ўявіць сучаснага біхевіарыста, таму што яму прыйшлося б адмаўляць у прынцыпе ўсё існаванне неўранавукі з пачатку другой паловы 20-го стагоддзя і па сённяшні дзень. Гэта праблемка. Іншая праблемка заключаецца вось у тым, што біхевіарысты не вераць у свядомасць. Для мяне, напрыклад, гэта не зусім праблема. Мне падабаюцца элементатывісты, менавіта такога дэнэтаўскага толку, якія спрабуюць рэфармаваць проста паняційны апарат неўрабіялогіі і псіхалогіі такім чынам, каб ён не спасылаўся на ментальныя станы, на суб'ектыўны досвед. Я за тое, каб свядомасць засталася проста як зручная канструкцыя моўная, але каб мы яе перафармулявалі або навучыліся яе кожным разам перафармулёўваць наноў у рамках канкрэтнага даследавання, каб яна мела такое чыста практычнае значэнне. Але значная частка сучаснай псіхалогіі акурат карыстаецца свядомасцю, карыстаецца менталісткай тэрміналогіяй. Гэта, дарэчы, тое, за што мне когнітывізм акурат не падабаецца да канца. То бок я-то акурат за тое, каб успрымаць унутраныя станы як рэчы, якія мы можам насамрэч даследаваць. А там, дзе мы не можам іх даследаваць, там мы павінны на іх пакласці хуй. Але так ці іначай, значная частка когнітывістаў сучасных акурат лічыць гэтай праблемай у рамках біхевіарызму, што яны адмаўляліся цалкам ад любой менталісткай тэрміналогіі. Пытанне не по теме, про фильмы, там хуильмы, давайте пасля лекцыі. Вось, для іх не існуе кваля. Калі для вас гэта праблема, а для вас гэта чарговая прычына не быць біхевіарыстам.
Ну і хіба што пад самы канец варта прыгадаць пра асноўную такую веху у крытыцы біхевіярызму, асноўная прычына, па якой вам трэба задумацца над тым, ці быць біхевіярыстам у сучаснасці. Так, усе гэтыя ахуенныя механізмы мы прагортваем. Хто ведае, як завецца чалавек на экране, на гэтым здымку? Хто прашараны у ультралевым кам'юніці? Дарэчы, перад намі знаходзіцца чалавек, у якога погляды літаральна як у Олега Фрэна, то бок ён анархакамуніст. Здавалася б, так, то бок крытыка біхевіярызму, хіба крытыкай радыкальнага біхевіярызму Скіннера павінен быў бы займацца чалавек з правымі палітычнымі поглядамі, так? Гэта было б заканамерна, але ніхуя. Ноам Чомскі, правільна, гэта ён. Гэта адзін з заснавальнікаў сучаснай лінгвістыкі і неўралінгвістыкі. Чалавек, які свайго часу напісаў разгромную працу рэв'ю на кніжку Скіннера, у якой Скіннер спрабаваў збудаваць сваю тэорыю мовы, якая вось палягае акурат на асацыяцыях, падмацаваннях і гэтак далей. І Чомскі ці Хомскі, як яго лепей называць не ведаю, у розных традыцыях ён па-рознаму называецца. Дарэчы, ён з'яўляецца таксама нашчадкам ашкеназаў, по-моему, з Украіны сучаснай. І, ну, магчыма, ён лічыўся палякам, ягоныя продкі лічыліся палякамі у даўняй Рэчы Паспалітай. Ну, то бок Чомскі, Хомскі нібыта паказвае на ягонае такое польска-габрэйскае паходжанне. І ён насуперак меркаванню Скіннера заявіў, што насамрэч дзеці яны не навучаюцца праз паўтарэнне за сваімі бацькамі, таму што, зноў ж такі, мы не маглі патлумачыць хуткасць навучання дзяцей звычайнымі асацыяцыямі. Дзеці, яны, па-першае, навучаюцца мове найбольш эфектыўна ў перыяд 4-5 год свайго жыцця, калі адбываецца так званы моўны выбух, калі яны рэзка пачынаюць проста паглынаць мову, фармаваць сказы, якія яны пры гэтым ніколі не чулі дагэтуль, зноў ж такі, яны не маглі іх успрыняць праз асацыяцыю, праз паўтарэнне за бацькамі, таму што яны ніколі не чулі такіх сказаў ад сваіх бацькоў. То бок дзеці, яны, навучаючыся мове, яны ўспрымаюць не канкрэтныя выразы, яны ўспрымаюць менавіта што правілы. І гэтыя правілы яны ўспрымаюць іх зноў ж такі занадта хутка, каб тлумачыць гэта біхевіярысцкі. Яны фармуюць на аснове тых правілаў, якія засвоілі бясконцую колькасць новых сказаў, якія раней не былі ім прадстаўлены ні ў якім выглядзе. І гэта Хомскі назваў універсальнай граматыкай. Ён лічыў, ну і да гэтай пары лічыць, гэта вельмі стары дзедушка, яму ўжо, ну, дзядок, як бы, ўжо ведаеце, дзядок нават не звар'яцеў, заўсёды як бы быў такі. Яму 97 год, каб вы разумелі, на сённяшні момант. Ён жывы яшчэ. Блядь, мінус ЭТР, ёб вашу мать. Секунду, что там отбывается? Бабарыки министра замежных. Не, я нібыта бачу, што ЭТР працуе і кадры не згубіліся, то бок нормально. Вось, я казаў пра тое, што дзядку ўжо 97 год,
97 год ён функцыянуе нібыта і дае нават нейкія інтэрв'юшкі. Ён назваў гэта універсальнай граматыкай. То бок ён паказаў, што у мяне таксама праблемы зараз былі, но я спадзяюся, іх больш няма. Нам тут акурат не шмат засталося. Ён паказаў, што дзеці валодаюць нейкай прыроджанай граматыкай, прыроджанай здольнасцю, унікальнай здольнасцю навучацца мове, якая дае ім магчымасць схопліваць яе на ляту. Не праз асацыяцыі, не праз падмацаванне, таму што таксама ён адзначыў досыць важны аспект навучання мове, гэта беднасць стымулаў. Дзіцяці чуе вельмі невялікую колькасць фразаў, дзіцяці, дзіцяці чуе вельмі невялікую колькасць фразаў, не мае фактычна ніякага адэкватнага падмацавання, таму што бацькі яны радуюцца абсалютна кожнай фразе, якую дзіцё можа сказаць, сюсюкае пры гэтым з ім, то бок не дае яму адэкватнага ўяўлення пра тое, як насамрэч дарослыя людзі размаўляюць паміж сабой. І вось на аснове гэтых бедных стымулаў дзіцё здольнае навучыцца складанасцям, усім складанасцям і нюансам мовы. І вось гэта і ёсць тая самая прыроджаная здольнасць чалавека, якая яго аддзяляе ад іншага жывёльнага свету. Таму што колькі ты не асацыюй, не падмацоўвай моўныя здольнасці ў жывёльным царстве, ты не навучыш іх размаўляць. Былі такія спробы з шымпанзэ, з гарыламі, яны былі здольныя выдаваць толькі фіксаваныя фразы, якім іх навучалі. І ўсё. Там у некаторых аспектах былі здольнасці да абстракцыяў, але гэта таксама спорна. Гэтыя даследаванні мелі досыць слабую паўтаральнасць. Любы чалавек здольны навучыцца мове спакойна. Таму што мае унутраныя здольнасці. Пазней праводзіліся генетычныя даследаванні, якія паказалі, што вось пры сіндроме Вільямса, пры якім чалавек губляе значную частку сваіх вербальных здольнасцяў, парушаецца ген FOX2P, які у нас адказвае за фармаванне сінапсаў. І вось гэты самы ген, ён з'яўляецца унікальным для чалавека і унікальным чынам уплывае на нашыя моўныя здольнасці. Вось менавіта з ім, і з некаторымі іншымі, але ён такі самы яскравы прыклад, з ім звязаныя нашыя вербальныя здольнасці. Нашая здольнасць хутка ўпітваць мову, хутка спасцігаць гэтыя самыя правілы, таму што яны у пэўным сэнсе ўжо убудаваныя ў нашу нервовую сістэму. Гэта паказаў Хомскі. І далей ён спрабаваў развіваць так званую генератыўную граматыку, то бок шукаць нейкія правілы, якія характэрныя для ўсіх моваў свету, якія з дапамогай якіх мы маглі б тлумачыць таму, чаму тая ці іншая мова выглядае так, чаму яна тым ці іншым чынам змяняецца, як адбываецца эвалюцыя моваў, як яны працуюць, проста вывучэнне моваў на такім, можна сказаць, нават чыста прыродным узроўні, вывучэнне мовы як прыроднай з'явы. Гэта Чомскі слэш. І гэта быў разгром біхевіарысцкіх тэорыяў мовы, тому што яны ўсе абсалютна фэйліліся, калі спрабавалі патлумачыць феномены выбуху моўнага, феномену беднасці стымулаў, і там пачыналася нейкая ментальная гімнастыка, рэформы біхевіарызму, якія ўсе зводзіліся да таго, што ў нас як бы стымулы гэта досыць абмежаваныя фактары, якія могуць змяняць. Гэта фактары, якія досыць абмежавана могуць змяняць паводзіны чалавека ў значнай ступені. Ягоныя паводзіны вызначаюцца ягонай эвалюцыйнай гісторыяй, а не гісторыяй канкрэтных асацыяцыяў і падмацаванняў на працягу ягонага жыцця як асобы. І фактычна можна сказаць, што на сённяшні дзень адбылася когнітыўная рэвалюцыя. Сучасная псіхалогія даследуе мазгі, даследуе когнітыўныя канструкцыі, даследуе нейкія генетычныя аспекты
якія ўплываюць на нашы функцыі, паводзіны, такія як мова, такія як інтэлект, памяць. У мяне, дарэчы, ёсць і іншы курс лекцыю, які я прысвячаю хронабіялогіі, то бок унутраным гадзіннікам. Зноў ж такі такая справа, як рытмы дня і ночы, яны таксама з'яўляюцца прыроджанымі. Тому што ў нас ёсць структуры ў мазгах, якія, як у сэрцы ёсць пейсмейкеры, якія задаюць яму рытм, так у нас ёсць такія самыя пейсмейкеры ў мазгах, якія задаюць рытм сну і чування. Просто самі па сабе ад прыроды. Яны могуць карэктавацца з дапамогай рэжыму святла і цемры, але так ці іначай працягваюць прадукаваць гэтыя свабодна бягучыя рытмы так званыя. То бок мы ўсё роўна прытрымліваемся канкрэтнага рэжыму сну і чування. Просто мы, умоўна кажучы, можам адзін дзень легче а 19 гадзіне прачнуцца а 8, потым на наступны дзень і пайсці спаць а 20, прачнуцца а 9, потым там а 21 і прачнуцца а 10 і гэтак далей. Гэта будзе такі свабодна бягучы рытм, які тым не менш захоўвае сваю ўнутраную структуру, якая не тлумачыцца асацыяцыямі. А гэта значная частка нашых паводзінаў. Мы спім, блядь, трэцюю частку свайго жыцця. Просто спім. Вось. Тым не менш, біхевіярызм пакінуў значныя рэшткі ў сучаснай навуцы. Па-першае, біхевіяральныя тэсты. Тыя тэсты, якія прыдумалі біхевіярысты, яны па сённяшні дзень выкарыстоўваюцца для даследаванняў паводзінаў жывёлаў. Просто цяпер для паводзінаў жывёлаў у рамках гэтых тэстаў шукаюцца не толькі стымулы, якія вызначаюць гэтыя паводзіны, а яшчэ і нейранальныя карэляты. Вывучаецца роля нервовай сістэмы, роля мозагу у гэтым працэсе, у гэтых працэсах, у гэтых тэстах, у тым, як гэтыя жывёлы праходзяць тэсты. То бок, у выпадку пацукоў якіх-небудзь, якія праходзяць праз лабірынт і шукаюць сыр, не сыр, там яны больш ягады любяць насамрэч, пацукі не тое, каб сырафілы. Яны праходзяць па лабірынце, а ў іх да мазгоў падлучаная якая-небудзь электрода, якая будзе вымяраць актыўнасць нейронаў у асобным абшары мазгоў. Або, як у людзей, напрыклад, гэта выкананне нейкай задачы ці выкананне нейкай задачы нават не практычнай, а чыста ментальнай. Пры тым, што яны памешчаныя ў апаратах МРТ, функцыянальная магнітна-рэзананснай томаграфіі, мы можам назіраць, што асобныя абшары мазгоў яны актывуюцца пры выкананні розных задачаў. І нават калі ніякая задача не выконваецца і чалавека просяць ні аб чым не думаць, у чалавека ёсць цэлыя абшары мазгоў, якія актывуюцца нават калі мы нічога не робім. Яны розныя і адказваюць за розныя рэчы. І гэта тое, пра што я распавядаў Базілевічу. То бок нашыя мазгі, яны нешта робяць, нават калі не атрымліваюць ніякіх стымулаў і калі не выконваюць ніякай задачы канкрэтнай. Яны проста нешта робяць самі сабой, нешта аналізуюць, нешта кампілююць, нешта ствараюць. Нешта прадукуюць, актыўна прадукуюць, не толькі з'яўляюцца правадніком, а актыўным гульцом у нашых паводзіных патэрнах. З іншага боку, сучасныя там розныя тэорыі пашыранай свядомасці, якія ўключаюць у сабе свядомасць не толькі як нейкі ўнутраны стан мазгоў, але яшчэ і ўсю ту сукупнасць стымулаў, якія вызначаюць нашыя паводзіны, таксама ўпісваюць у свядомасць. Гэта так званая тэорыя пашыранай свядомасці. І вось гэтым пашырана-сведамітам падабаецца часткова біхевіярызм, таму што вось гэтыя самыя стымулы, якія вызначаюць свядомасць, гэта часткова біхевіярысцкая канцэпцыя, хаця ніводзін біхевіярыст ніколі не пагадзіўся б на пашыраную тэорыю свядомасці, бо ніякай свядомасці паводле біхевіярыстаў не існуе.
Когнітыўна-паводзінная тэрапія, когнітыўна-біхевіаральная тэрапія, якая спачатку паўстала як проста біхевіаральная тэрапія, на сённяшні дзень уяўляе сабой працэс, у которым спалучыліся когнітыўны і біхевіарысцкі падыход да выпраўлення рознага роду разладаў у чалавечай псіхіцы. Когнітыўна-паводзінны падыход, ён у значнай ступені палягае на тым, каб навучыць чалавека самападмацоўвацца. То бок чалавек ён павінен не проста атрымаць дапамогу ад псіхатэрапеўта на сеансе, ён павінен навучыцца сам спраўляцца са сваімі праблемамі. І гэта і ёсць когнітыўна-паводзінны падыход. Ён не палягае выключна на нейкіх там падмацаваннях, на асацыяцыях, таму што чалавек ён павінен сам над сабой правесці работу, у тым ліку над светапоглядам сваім, каб сапраўды змяніць свае паводзіны. Навучыцца самападмацоўвацца. Ты не можаш навучыцца самападмацоўвацца, пакуль ты не зразумееш патрэбу такую ў самападмацаванні і не навучышся, як гэта рабіць, просто не навучышся агульнай канцэпцыі самападмацавання просто без унутранага нейкага актыўнага чыну, які накіраваны на аналіз свайго жыцця, на аналіз свайго асяроддзя і прыняцця нейкіх аўтаномных рашэнняў. То бок гэта з нейкага пункту гледжання біхевіарысцкі падыход, таму што ты павінен змяніць свае паводзіны, але ты іх змяняеш праз змену ў першую чаргу ўнутранага стану, які апісваецца ў рамках когнітывістыкі. Ну і розныя сучасныя галіны даследаванняў, цэлыя навуковыя дысцыпліны па тыпу неўраэканомікі шырока карыстаюцца метадалогіяй біхевіарыстаў, і нібыта ў іх гэта атрымліваецца няблага. Хаця я асабіста не шару за неўраэканоміку, я толькі чуў пра тое, што яны выкарыстоўваюць біхевіарысцкі падыход у сваіх працах. Мне таксама было б няблага скантачыцца з якім-небудзь эканамістам, які шарыць за гэта ўсё, каб з ім правесці этэр на тэму неўраэканомікі. Але на сённяшні дзень, вось канкрэтна на сённяшні стрым, я думаю, гэта ўсё з майго боку. Не ведаю, зараз прагляджу яшчэ сваю прэзентацыю. Калі падводзіць высновы, біхевіарызм гэта канцэпцыя, якая лічыць, што тэорыі ў псіхалогіі і даследаванні ў псіхалогіі павінна абапірацца выключна на даследаванні паводзінаў, а не ўнутраных станаў. Прадстаўлены ён трыма асноўнымі тыпамі: метадалагічным, псіхалагічным і аналітычным. Першыя два можна нават аб'яднаць як такую своеасаблівую псіхалагічную праграму, якая разлічаная на тое, каб патлумачыць паводзіны чалавека выключна знешнімі стымуламі пры мінімальным улічванні біялогіі, хаця яно таксама там прысутнічае. Не трэба думаць, што біхевіарысты і левакі, з якімі вы спрачаецеся, абсалютна ідыёты. Яны скажуць вам: так, біялогія мае значэнне, але мінімальнае. Вось сучасная навука і когнітывістыка ў тым ліку, я ўжо не кажу пра генетыку, паказваюць, што яно не мінімальнае, яно досыць істотнае, яно значна істотнейшае, чым гісторыя падмацаванняў і асацыяцыяў і апарантнага навучання інструментальнага. Тым не менш, біхевіарысцкі падыход зрабіўся досыць сур'ёзнай часткай такой навуковай аргументацыі сучасных левых. Сучасныя левыя мала ведаюць прынамсі масава мала ведаюць пра дасягненні сучаснай когнітывістыкі. Хіба што вось сам Ноам Хомскі, які нейкім чынам застаўся леваком, ён адзіны, ведае пра Брэландаў, пра Харлоу, пра моўную крытыку, лінгвістычную крытыку біхевіарызму, таму што ён сам яе прыдумаў.
Так як бы я думаю, што калі вы выкарыстаеце прыклады, якія я сёння вам даў у спрэчцы з леваком, то вы яго раз'ябеце просто нават на падыходзе, таму што ён нават не будзе ведаць пра тое, што біхевіарызму існуе некалькі прынамсі. Ось аналітычны біхевіарызм, які можна назваць фактычна элімінатывізмам у рамках філасофіі свядомасці, гэта цалкам сабе талковая канцэпцыя, якой я сам карыстаюся часценька, у тым ліку пры апісанні палітычных сваіх поглядаў і пры вызначэнні таго, што насамрэч з'яўляецца ідэнтычнасцю, што ідэнтычнасць, будь то рэлігійная ідэнтычнасць, будь то палітычная ідэнтычнасць, этнічная ідэнтычнасць, любая, якая-кольвачая ідэнтычнасць, прафесійная, яна ў першую чаргу вызначаецца не самаідэнтыфікацыяй, а шэрагам паводзінаў, ну і паходжаннем чалавека. Ну, ў значнай ступені, дарэчы, просто літаральна паходжаннем чалавека. Таму што, скажам, беларусам быць можа толькі белы ўсходні еўрапеец. У меня балят мазгі, у мяне таксама. Вось уяві сабе, што я ўсё гэта мусіў распавесці. Мы стрымем амаль 4 гадзіны, блядь. Гэта самая вялікая лекцыя па неўрабіялогіі, псіхалогіі, якую я чытаў у сваім жыцці. На сённяшні дзень біхевіарызм гэта мёртвая канцэпцыя, але не трэба думаць, што біхевіарыскія асобныя моманты яны зніклі. Была такая своеасаблівая крытыка Хомскага з такога, зноў ж такі, больш энвайронменталісцкага лягеру лінгвістычнага, якія спрабавалі ўсё ж такі даводзіць, што мове дзеці навучаюцца не праз нейкія прыроджаныя здольнасці, а літаральна праз асацыяцыі і падмацавання. Але я ўжо не буду гэтую крытыку разглядаць на сённяшнім стрыме. Хіба што варта прыгадаць адно імя, з якім я сам не тое каб глыбока знаёмы, але вам, як людзям, якія ў першую чаргу павінны арыентавацца не на тое, што я кажу, а на тое, пра што я кажу, то бок на тэмах, якія мы кранаем у рамках мазгенезу, вам будзе карысна ведаць пра крытыку Хомскага вось з боку Майкала Томаселла. Вам будзе карысна пра існаванне такой крытыкі ведаць, хаця разбіраць яе ў рамках сённяшняга стрыму я не буду, таму што проста часу не хапіла б. Вось вы можете пачытаць пра яго самі. Таму біхевіарызм жыве нават проста як нейкая падспудная канцэпцыя, якая нават часта не агучваецца экспліцытна, не прастае экспліцытна ў той ці іншай тэорыі, але прадугледжваецца. І гэта самае страшнае, таму што навуковец ці проста інтэлектуал сучасны, ён можа агучваць біхевіарыскія тэйкі, не ведаючы пра тое, што, па-першае, яны біхевіарыскія, а па-другое, што ёсць як бы альтэрнатыўныя канцэпцыі, альтэрнатыўнае тлумачэнне тым жа самым з'явам. І часта гэтае альтэрнатыўнае тлумачэнне працуе лепш. Ну, вось нават у акадэміі можна проста праходзіць нейкія курсы у рамках кірунку неўрабіялогіі і бачыць, што навокал цябе людзі яны не ведаюць пра гісторыю неўрабіялогіі апошніх паўстагоддзя і карыстаюцца канцэпцыямі, гадоў 50-х, а то і 30-х папярэдняга стагоддзя. Проста таму, што ім так зручней. Просто таму, што ім складана на нейкім ідэалагічным фундаментальным узроўні прызнаць, што чалавек гэта жывёла, а ў жывёлы ёсць свая эвалюцыйная гісторыя. І гэтая эвалюцыйная гісторыя не дазваляе чалавеку быць чыстым лістом.
Таму цяпер, шаноўныя гледачы, можаце хадзіць сярод сваіх знаёмых, выёбвацца, казаць, што я ведаю пра когнітывістыку, а ты, левак, смакчы хуяку. Левакі, вы адмаўляеце навуку. Вось вы ідзіце супраць сучаснага фактычна мейнстрыму, таму што Хомскі гэта мейнстрым у лінгвістыцы. Вы абосраныя, блядь, цімрашалы. Ідзіце, блядь, лепей кранайце свой кукан. Вы нічога не разумееце у тым, як працуе чалавечая псіхіка. Можете так казаць смела, я вам даў добры матэрыял для гэтага, карыстайцеся. А лепей не карыстайцеся маім матэрыялам, а пачытайце нешта самі па тэмах, якія я сёння падняў, і яшчэ больш падкавайцеся ў пытаннях вось гэтых самых спрэчкаў пра стымулы ці гены, nature or nurture. То бок вы можете не толькі як маргінал казаць, што гэтая спрэчка ўся палягае на ложнай дыхатаміі. Вы можете сказаць, блядь, мы калі гэтую дыхатамію нават прымем, ці калі яе мадыфікуем пэўным чынам, таму што можна правесці дыхатамію паміж генамі, ведаеце, паміж генамі і асяроддзям усё роўна, таму што мы праводзім, напрыклад, даследаванні на близнятах аднаяйкавых, і мы можам праверыць, вось людзі з аднолькавым генетычным матэрыялам, вось які адсотак іхніх паводзінаў, іхніх рысаў будзе вызначацца тым, што у іх агульныя гены, то бок якія паводзіны ў іх будуць агульныя, а якія будуць адрознівацца. І такім чынам мы проста выявім, як бы, наколькі моцны ўплыў генаў. Пры тым, што ён так ці іначай 100%, без генаў не было б нічога, мы як бы проста задаем гэты дыяпазон. Мы яго звужаем. Для біхевіарыста дыяпазон генетычны, які выдаецца кожнаму пры нараджэнні, ён ахуець які шырокі, а мы яго звужаем. Ён застаецца дыяпазон, але мы яго звужаем. Таму што генамі задаецца дыяпазон. Проста нейкія канкрэтныя паводзіны, канкрэтныя рысы. А дыяпазон, так, яны могуць мадыфікавацца на працягу жыцця, але у нейкім дыяпазоне. І вось у рамках гэтага дыяпазону ўсё яшчэ можна весці спрэчкі пра нёрчар, пра нейчар і біхевіарызм, стымулы, когнітывізм, натывізм, энвайронменталізм, гэтак далей. Гэта ўсё яшчэ, у прынцыпе, легітымная спрэчка. Так, вось, я дайду ад вас на хвіліну, мне трэба пассаць, а потым я прыйду, пачытаю чат і думаю, што на сёння мы скончым, таму што я пізда як стаміўся. Не ведаю, ці вы хочаце глядзець яшчэ відэа, толькі калі заданаціць. Толькі калі заданаціць, я буду глядзець, а так я, бля, стаміўся. Я заебаўся, я проста 4 гадзіны без перапынку пізжу. Дзякую усім, хто глядзеў, задавайце свае пытанні, што будзем адказваць на іх таксама. Спадзяюся, было не занудна. Спадзяюся. І што камусьці гэта было трэба. Вось. Дзякую усім слухачам. Зараз антракт. Антракт. Дарэчы, го вам паставім пазняка. Чаму б і не? Хулі не. Ну вось, напрыклад. О. Паўстанне пачалося ў ноч 23 красавіка 1994 года, і назаўтра ж была ўтворана рада, яшчэ не была ўтворана ў Кракове, а назаўтра ж была ўтворана рада, Народная рада Великого княства Литовского, ці Народная Литовская рада, куды ўвайшло 29 асоб, плюс 37 асоб, якія з усіх мясцін былі каптаваныя. Гэтая рада выдавала законы, выдавала інфармацыю, все, яна ўсім кіравала. Прытым,
кіраўніком гэтай рады быў прызначаны Якуб Ясінскі. Гэта малады палкоўнік, які таксама закончыў кадэцкі корпус у Варшаве, элітарную адзінку. І ён быў малады, яму 30 гадоў было. Вельмі таленавіты быў чалавек. Так вот, Якуб Ясінскі узначальваў раду, і ён увёў такую сістэму, што калі паседжанне рады, то па альфабету кожны новы праводзіць гэтае паседжанне. Такое разуменне, як была дэмакратія, але удзельнічала ўсё вельмі добра, таму што быў уздым. Нідзе у Польшчы не было такога ўздыму, як у Вялікім княстве. Ёсць дэпешы рускія, якія паказваюць, што супроць нас паўстаў увесь народ. І это сапраўды было так. Паўстанне ў нас, яно агарнула вялікую тэрыторыю, вельмі падтрымлівалі сяляне. Вось. І з чым это было звязана? Таму што вось сам Ясінскі і гэтая нацыянальная народная літоўская рада, яна была больш радыкальнай. Яна стаяла за поўнае вызваленне сялян, за надальнай зямлёй, за свабоду, за незалежнасць. Лозунг быў такі, значыць, вольнасць, воля, роўнасць, незалежнасць. Воля, роўнасць, незалежнасць. А Кракаўская народная рада, значыць, воля, забыл, как не смущить, воля, целостность, незалежность. Вы знаете, в одном сказе 3 слова, и в другим. А какая разница? У Кракаві не думали так, как будет воля, и будет незалежность, и целостность. Як было, так повинны застаться. Повинна быть вот речь посолито целостность, вот та политика, которую мы проводили. А у литовской народной, значит, воля, ровность. Мы ровные. Мы ровные. І што атрымалася? Атрымалася, што адразу пачаліся поспехі. У тую ж ноч рускі гарнізон, які складаў 3000 жаўнераў, быў шчэнт разбіты. Прытым штурмавалі, было 700 ваяроў, палкоўніка Якуба Ясінскага і 200 чалавек сялян. Яны гэты гарнізон знішчылі. И еще взяли несколько сотен в полон. Так. Давайте по чате пробяжимся. На что я яшчэ не адказаў. Як табе знакаміты біхевіарыст маму трахал? Я маму трахал яго. З Ірана, так, ведаем такога. Ну, у мяне таксама ты чытаў. Мне і так паўдні галава балела, а зараз яшчэ больш пасля лекцыі. Ну, можаце не дзякаваць. Што ты скажаш наконт канцэпцыі маму трахала у дачыненні да біхевіарыстыкі? Я маму трахал. Интеллектуальный стрим, но все же, когда уже ферма, там коровки скучают. Я думаю, мне плюнут в лицо, если я так скажу. Почему мозг похож на попу? Потому что у нас, в принципе, билатеральная система такая. У нас все по 2. Паўшар'і, вочы, задница. Так ужо мы збудаваныя. Сіметрыя. Нічога не паробіш. Дарэчы, сіметрыя ўся яна закладаецца пиздец на якіх глыбінных узроўнях. Таму што ўся наша эвалюцыйная галіна гэта білатэралы. Пчолкі. У якіх ёсць выразна левая частка і правая. Можна Дарашкевіча, нельга. Фрэн будзе на наступных этэрах увогуле? Мабыць, будзе. Просто ён мяне падзаёб.
Так, я не бачу больш пытанняў у чаце. Мне казалось, что это связано, ведь мы говорим о поведении. По сути, Лампьер разрушил всю бихевиористскую концепцию, или почти всю. Но если я ошибся и сбил тебя с толка, Маргинес, прости, пожалуйста. Да, нормально. Гэта акурат нібыта было по тэме адносна. Я почитаю наконт Лапьера и наконт Малафьера так само почитаю. Ну, наконт таго, што ён разбурыў усю біхевіарысцкую канцэпцыю, гэта пытаннішка, бо ён не ўзгадваецца ніяк у кантэксце біхевіарызму амаль што. То бок ён, мабыць, і разбурыў там нешта, проста пра гэта ніхто не ведае. Асноўны разбуральнік біхевіарызму гэта акурат Хомскі. Френ не спит вообще, он уже поехал головой. Я ведаю, ну, что я могу сказать? Что я могу з ім зрабіць? Ён нікога не слухае. Бо з улікам тваёй рэакцыі на яго высер я б не здзівіўся б, калі ты яго б забаніў нахуй у гутарцы ДС. Ну, вось бачыш, я міласэрны кіраўнік свайго серваку. Я нікога не выкінуў, нікога не забаніў. Я сам выйшаў просто. Ну, у сэнсе з канфы. І з усімі яшчэ развітаўся. То бок, якія да мяне прэтэнзіі. А тое, што Фрэн даўбаёб, я гэта казаў і падчас канфы, і пасля канфы, і зараз кажу, тыпу, даўбаёб плюс мразь па сваіх маральных арыентырах. Ну, гэта маё меркаванне, як бы. Менавіта таму я яго і не кікнуў. Ён мне ніякай хуйні не зрабіў. Я просто, ну, адкрыта выказваю пра яго свае думкі. То бок праблема не ў тым, што ён тупы. Праблема ў тым, што ён агрэсіўна тупы. Ён думае, што ён не тупы. І пры гэтым ягоныя маральныя арыентыры прымушаюць задумацца. То бок пра гэтага чалавека не скажаш, што ў яго сэрца на правільным месцы. У яго, блядь, нічога, блядь, на правільным месцы. Яму нават зону брака выдалілі нядаўна, вы чулі? Выдалілі нахуй частку мозгую, якая адказвае за маўленне актыўнае. І на месцы пакінулі шнар у выглядзе шасціканцовага крыжу. Мы все рабы, запомніце. Ну так, ну але з дэфініцыі Фрэна, дарэчы, я думаю, Хомскага можна прыбраць ужо. Гэта ж апошняя карцінка, так. Апошняя. З пункту гледжання Фрэна ён сам раб таксама. Таму што у канцэпцыі Фрэна, калі ты не гомасексуаліст, не гомасексуал, або прынамсі бісексуал, то ты ўжо раб. Ты ўжо кансерватыўны раб. Раб кансерватыўных каштоўнасцяў. Гэта не іранічна, гэта літаральна так. Проста ён баіцца гэта прызнаць. Маргінез гэта Пуцін па-светаву, так. Ты яшчэ не ведаеш, якая гэта хуйня ў жыцці се паводзіць. Ён на мяне ледзьве не кідаўся падчас размовы. Ну, менавіта таму я бы не хацеў апынуцца з Олегам Фрэнам у адным пакоі. Я спачуваю людзям, якім прыходзілася на канферэнцыі Новай Беларусі з ім узаемадзейнічаць. Да такога чалавека страшна спіной павярнуцца. Ён як Максім Дошы, блядь, які пісаў Хаванскаму, што аднойчы ты забудзеш, што ў нас з табой быў канфлікт, ты расслабішся, супакоішся. У гэты самы момант я уткну нож у твою спіну, блядь. Вось Фрэн, ён такі, як бы, па жыцці. Ён усё церпіць, усё глытае, робіць свае свалаўкамавікі, але прыйдзе час, ён дабярэцца да ўлады, яго будуць запрашаць на гэтыя канферэнцыі, пакуль не дадуць якую-небудзь пасаду сур'ёзную, і ён будзе вам помсціць. Ён вас усіх нахуй расстраляе, блядь, уласнаручна.
і скажа: гэта ахвяра за змагання. І ўсё, вы здохлі. Так ён літаральна так і кажа ў жыцці. Блять. Некаторыя рэчы ў інтэрнэце яны не змяняюцца. Такія архетыпы. Вось мы сёння ўзгадвалі, мы сёння не ўзгадвалі. Сёння ўзгадвалі пра Юма. Вось Юнг, калі б мы Юнга ўзгадвалі, то там так можна было б паразважаць. Хаця я за Юнга не шару абсалютна. Запах свабоды — это про Фрэна. Ну так, запах дакладна. Запах — это дакладна про Фрэна. Вось свабоды не ведаю. Не ўпэўнены. Фрэн — гэта будучы Росаў. Мне падабаецца ягоная роля Максіма Дошы. Я не прэтэндую на большее. Як лічыш, ці меркаванне Хомскага, што Сталін быў вымушаны перахуярыць пару дзясяткаў мільёнаў чалавек, а сам ён не хацеў? Так, чакаю працяг. Гэта менавіта тое, што паставіла кропку ў пытанні біхевіярызму. Но я не ведаю наогул амаль нічога пра погляды Хомскага. Мне заўсёды было да пізды. Мне здаецца, я не ў стане высядзець ніводнае ягонае інтэрв'ю, таму што я здохну ад тупасці. Бо ён не іранічны анархіст, анархакамуніст. Не, ну а насамрэч у тым, што Сталін захуярыў пра пару дзясяткаў мільёнаў чалавек, гэта перабольшванне, вядома, наконт таго, што гэта было справядліва. Але тое, што ён захуярыў старых бальшавікоў, за гэта яму трэба сказаць вялікі дзякуй. Што ён захуярыў, блядь, ленінцаў усіх, трацкістаў, блядь, самога Троцкага ёбнуў. Вось гэта Сталін у нас, карацей, вялікі лібертарыянец, таму што столькі камуністаў, колькі Сталін не забіў ніводны антыкамуніст у свеце. Гэта было правільна. Вось гэта ахвяры, якія я гатовы прымаць для будаўніцтва незалежной краины. Мне нравится, что в его чате очень много трансов, которые его защищают. Ты переоблытывал со скуфами со Смоленской республики. А гледачы, хто будзе стрым глядзець у запіси, можете таксама свае пытанні по тэме задаваць у каментарах. Буду адказваць. Давайте або попиздим яшчэ з вами, або я пойду адпачываць. Усё ж таки 4 гадзіны лекцыі, гэта не жарты. Ну і онлайн як бы дае ведаць, што усім похуй ужо на стрым. Пятніца, развратніцы пайшлі адпачываць самі. Фрэн справядліва бо захуярыў 10 мільёнаў беларусаў, а пасля пайшоў у Смоленскую думу. Они же трансы, нет, не, кому вообще не похуй на Смоленск. Вось таго ж, той же думкі насамрэч прытрымліваюся. Я быў аднойчы ў Смоленску, лічу, што Смоленску быць не павінны, як і Палессе. Аднолькавы вайб насамрэч. З донатамі яшчэ буду разбірацца, але дзякуй чалавеку, які сёння закінуў 10 еўра. Гэта прыемна. То бок лекцыя не прайшла дарам. Гэта дакладна. Спадзяюся, ты ў чаце вось чуеш мае падзякі. Рады, што мая аўдыторыя маёмая. Прынамсі можа сабе дазволіць закінуць капеечку на свайго любимага стрымера. Заўтра будзе стрым? Не будзе. У панядзелак хіба што.
Я спецыяльна сёння пастрыміў, каб заўтра не выходзіць ужо. Мог бы заўтра, але я падазраю, што ў суботу было б яшчэ менш анляйну, чым у пятніцу. Олежику не похуй, ну я ведаю, так. Там 3 подораса бегают и кричат, что они белорусы. Как вообще в Польше могут жить свободные русские и прочее говно? Я не ведаю, але частка з іх не жыве ў Польшчы. Частка з іх жыве ў Чэхіі ці яшчэ ў якіх краінах. Але для мяне гэта таксама, блядь, дзіўная ситуация. Когда играть с подписчиками будешь? Блять, я учора сядзеў на стрыме с маўжа 7 гадзінаў, блять. Мы заклікалі гледачоў далучацца до нашай каткі. Як думаеш, колькі гледачоў далучылася? 0, блять, ніхто не далучыўся, таму што вы, блять, пасыўныя мудакі, нахуй. Вось калі б вы далучаліся да гульняў, тады мела б сэнс пра гэта казаць. А вы даеце толькі негатыўныя, блядь, падмацоўванні нам, як стрымерам. Вы паказваеце, што вам гэта не цікава. Ну дык і пайшлі вы нахуй. Так я не знаю, как играть в это. Ну так, блядь, нахуя ты пытаешь тады? У СС толькі один Смоленчук. Олег Френ? Як бы без негатыву, але навошта вы патрабуеце контенту, які вы а. не глядзіце, б. не удзельнічаеце ў ім. Я зумер, я играю в игры типа Roblox и Minecraft, ау, мне не 30. Ну, я ў сваім дзяцінстве яшчэ гуляў у Warhammer. Я таксама зумер. Я б долучыўся, у мяне кампанія мая. Ну ты лох. Ты, блядь, як Няўсмарк. Блядь, мабыць, Реаліте і Няўсмарк гэта адзін і той же чалавек. Хоць хто-небудзь бачыў у адным месцы калісьці разам Реаліте і Няўсамарка правага кута. По-моему, я раскусіў вас абодвух. Смоленчукі хаця б на зразумелай мове размаўляюць. Ну, дарэчы, так, напрыклад, Вадзім Сідараў шчыра узяў і вывучыў беларускую мову. То бок гэта, прынамсі, варта нашай павагі да яго. І ён, як чалавек, які нарадзіўся ў Рашцы, усё жыццё там пражыў, потым пераехаў у Чэхію, узяў і вывучыў беларускую мову. Нягледзячы на ўсялякія там дзякуй і іншыя перлы, ён нармальна размаўляе па-беларуску. Можна зразумець, што ён хоча сказаць. Гэта ўжо дасягненне. Блять, Олег хацеў даябаць жа Пазняка наконт смаленскай мове. Дык Пазняк ён падтрымлівае Смаленскую рэспубліку. Алё. Ты, по-моему, нешта згубіў. Я пидарас, мне похуй, я таксама. 16 чалавек на стрыме, ніхуя сабе. Чаму не было 16 чалавек на стрыме, калі мы абмяркоўвалі біхевіярызм? Пытанне. Вось усе 16 чалавек, якія зараз зайшлі на трансляцыю, абавязкова паглядзіць у запісе. Гэта топавы контент. Калі ён прэзентаваў сваю свіла кнігу про Украсная Віленшчына, нібы такая назва. Ён гэта хто, Олег? Интересно, почему? Ну, вось мне таксама не ясно. По-моему, лекцыя нашмат цікавей за меркаванне Олега Френа. Смаленскую мову, менавіта мова. Так, круто, круто. Чаму б не прыдумаць віцебскую мову сваю? Гомельскую. Просто мычаць. Полеская мова. Сударагі перадсмяротныя ад радыеактыўнага воблака. І вочы ў розныя бакі проста лётаюць. Часам было 16, так?
Давайте поглядим статистику. Не, максимум было 15 пиша. А у сярэднім 10. Есть гомельская мова, ты же смотрел Скуфа з Гомеля. Ну так. Мова, якая цалкам складаецца з турэмнага жарганізму. Віцебская мова размаўляць песнямі саладухі са славянкі. Не, віцебская мова гэта размаўляць па-расейску проста і называць гэта асобнай мовай па Мацкевічу. Дарашенко ўжо прыдумаў. Ведаю. Я ж менавіта яе і прадэманстраваў. Тухлозады. Сало. Ты забываешь про скурочку. Смачная скорочка. Сегодня у тебя хорошая прическа. У меня заўсёды такая прическа. Называется отсутность прически. Выглядишь очень интеллектуально, так. Галоўнае, каб я выглядаў інтэлектуальна, ведаеш. Усё па біхевіарыску, па біхевіарыскай канцэпцыі. Калі я выглядаю інтэлектуальна, значыць я інтэлектуал. Віцебская мова гэта размаўляць з трымамі Мазыча. Цікава, дарэчы, колькі людзей з Віцебску глядзяць мае стрымы. Колькі доляў чалавека глядзіць. У прынцыпе, цікава, ці мае стрымы глядзяць з Беларусі. Таму што звычайна такія людзі ў чаце не пішуць. Шкерацца. Вот смотри, внешность влияет, посмотри на Френа, он же выглядит как душевно больной, так и есть. Ну так, вось з гэтага пункту гледжання з біхевіарыстамі не пагадзіцца нельга. Просто біхевіарысты, на жаль, ігнаравалі біялогію і фізіялогію, за што і паплаціліся. Я-то акурат таксама фізіагнаміст. Я лічу, што дастаткова адзін раз на чалавека паглядзець, каб зразумець усё пра яго. Калі ты дастаткова дасведчаны у аналізе твараў, выглядаў, калі ты проста дастатковую колькасць людзей у сваім жыцці бачыў і ўзаемадзейнічаў потым з імі, ты можаш так чытаць людзей. Пазняк, дарэчы, пра гэта таксама казаў, што яму у ягоных гадах дастаткова на чалавека паглядзець, ён нават яшчэ рот не адкрыў, а Пазняку і так пра яго ўсё ясна. Я пишу с ямы 500. Рада за цябе. Як там Панчын, чытаю вам лекцыі навукова-папулярныя. Ёсць тэндэнцыя, што людзі, якія глядзяць твае стрымы, перастаюць жыць у РБ. Гэта добрая тэндэнцыя, яна мне падабаецца. 1,5 чалавекі і 1 Шабуцкі. Не, Шабуцкі, ён ужо паляк. Напрыклад, я ўпіздзіў Польшчу. Ну вось. Але сумняюся, што гэта было з маёй падачкі. Печенье вкусное, сегодня не читал, пришлось тебя слушать. Что ты не читал? Навошта чытаць, у прынцыпе?
Лепей глядзець стрымы. Чытаць можна толькі чат. Маё меркаванне не іранічнае. Я читаю по губам. А губами можешь почитать? Ну агулам так, я сам дагэтуль планаваў зваліць. Ну вось. То бок людзі, якія звальваюць, ім не трэба гэта тлумачыць. Разумееце, у чым парадокс? То бок ты калі тлумачыш людзям, якія ўжо плануюць зваліць, ты фактычна займаешься эзопавай працай. Нават не эзопавай працай, а проста бессэнсоўнай працай. А эзопавай працай ты займаешься, калі спрабуеш пераканаць людзей, якія яшчэ не з'ебаліся і нават не маюць намеру, каб яны з'ебаліся, таму што гэтага не адбудзецца ўжо. Ужо адбылося ўсё магчымае, каб іх пераканаць у гэтым проста на ўзроўні практыкі, не проста нейкіх словаў, стрымера, а проста падзеяў нейкіх рэальных там пратэсты, вайна, рэпрэсіі. Калі гэта ўсё не пераконвае чалавека, то няма сэнсу яго пераконваць на стрымах. Ён не прыслухаецца да цябе. Ён прыслухаецца да цябе толькі тады, калі у яго з самага пачатку ўжо нешта шчолкнула ў галаве. Нейкая лямпачка запалілася. І можна каталізаваць гэтую рэакцыю па з'ёбе з Беларусі. Але ініцыяваць яе ў прынцыпе немагчыма. Чалавек, якому не іранічна падабаецца жыць у сучаснай Беларусі, ён не тое, што ніколі не з'едзе, ён і не павінен з'язджаць. Ён павінен там застацца. Нахуй нам такія людзі, блядь, у Польшчы, у ЗША, у Чэхіі, у Канадзе. Пайшлі яны нахуй. Што ты кушаў сегодня? Я амаль нічога не кушаў. Я пакушаў чыпсаў, выпіў пратэінавы коктейль. И все, блядь. Я не поспел поесть. Мне апошнім часам не хапала высілку і часу, уласна кажучы, каб сходить у краму по-нормальному. Таму я харчуюся усялякім гаўном, які каля хаты можна знайсці. Ну, в сэнсе на помойках, так, я харчуюся на помойках разам з правым кутом. Я, карацей, у мяне просто нават у халадосе нічога не засталося. Хаця я сёння зайшоў у краму, купіў сабе гэтых пратэінавых коктейляў, чыпсаў і квас украінскі, оболонь. Польшча для эліты, Літва для беларусіяны. Так, я лічу, беларусіяну, ў прынцыпе, можна было б аднаго там пакінуць, без людзей наогул, то бок усіх літувісаў перавесці ў Польшчу, а беларусіяну пакінуць аднаго там, каб ён проста здымаў тыктокі свае. Ён быў бы як містер Хаус у Falloutie New Vegas. Просто сядзеў бы за кампом і піліў бы тыктокі. Не, літувісаў можна, ведаеце, яшчэ перасяліць у Латвію, каб павялічыць колькасць насельніцтва. Але гэта мы ўсё пра гэта РП асуджаем, безумоўна, перасяленне народаў. Калі гаворым не пра перасяленне народаў яшчэ ў дагістарычную эпоху. Не тое, што не дагістарычную, а
гэтую, блядь, перад сярэднявеччам яшчэ раннія вякі, як яны называюцца-то? Вялікае перасяленне. Fuckable стрим сегодня Girls. Так. Я сёння, калі ў краме быў, пабачыў чэргі, я адразу выйшаў з крамы, нават не думаючы. Блядь, реально, што за хуйня сёння ў Польшчы? Я таксама сёння скардзіўся на пачатку стрыму, што выйшаў у краму схадзіць, і, блядь, яшчэ трэба было знайсці краму без чэргаў. Прыйшлося спецыяльна ў Левіатане купляць з нацэнкай прадукты. Нейкая падзея сёння ці, не веду, каляндар, нібыта... Хаця, не, ў календары нічога няма на пятніцу. Дзіўна. Заўтра свята. Ну так, але... Як гэта звязана? Нічога не працуе. Блядь, я яшчэ не куплю сабе нічога заўтра. Ну, ахуенна. Буду дзень просто есці хлеб, макароны. Круто. Заўсёды марыў. Блядь, можете заданаціць мне на наступны дзень, таму што мне, паходу, прыйдзецца усе грошы змарнаваць на тое, каб харчавацца ў аўтаматах. Хаця можна ў жабку пайсці, ў прынцыпе. Жабка павінна быць адчыненая. Праздник в честь уголовного дела на Фрэна в РФ. Блять, вось цікава. Я спадзяюся, людзі, якія ствараюць справы на Олега Фрэна, яны ганарацца сваёй працай вельмі. Таму што больш бессэнсоўнай хуйні я сабе ўявіць у жыцці не магу. Я спадзяюся, што гэта такі тролінг заяв... Не, тролінг уголовнымі справамі. Дыкі ў нядзелю. Не, ну я спадзяюся, што жабкі будуць адкрытыя прынамсі. Але так, ты маеш рацыю, данаціць трэба больш. Больш данатаў. Літаральна на ежу. Літаральна на ежу. На наступныя пару дзён. Таму што я не магу схадзіць у нармальную краму. Закупіцца танна. Давайте. Донат на тое, каб скончыць стрым. І паесці. Жабку так, але там кошты ебанутыя без аплікацыі. Ну, лепей так, чым здохнуць з голаду. Разумееш. Вось я чипсики купіў. Oven baked з лісічкамі. Самыя лепшыя на мой густ. Попу не покажу. Не заслужили. Відосы глядзець будзем толькі калі па другой чарзе. Па першай не хачу. Чипсы з крабам клас или кал. У дзяцінстве мне вельмі падабаліся чипсы з крабам, але потым у дарослым жыцці я пазнаў гэтую глыбіню класычных смакаў тыпу смятана і лук, тыпу зялёная цыбуля. І вось, ну гэта не вельмі класычны смак, але з грыбамі таксама заўсёды чипсы былі. Таму я вось карацей менш экзотыкі стаў спажываць. Неяк больш мяне не прывабліваюць гэтыя крабавыя чипсы.
А с уксусом нрав? Что, блядь? Чипсы з уксусом? Гэта як пельмені з уксусом. Такі кулінарний тролінг. Чипсы з цибулі піздаті. Я наогул перестав їсти чипси звичайні Lay's. Я купляю або Oven Baked, або рифльоные просто. Яны нашмат лепей. Звычайна яны нейкія цвёрдыя, блядь, вострыя і несмачныя. А гэтыя прыемныя просто, нават па тэкстуры. А з кнурой даспадобы? Що за кнура? Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Донат. Бульбик задонатил $2 по другой. И 2 видоса. Давайте. Сказаў слова. Трэба яго трымаць. Будем глядзець по другой. Так. Атрымліваецца нам 10 хвілінаў. Так. Дзякуй за донат. Ты неверагодны, Бульбик. Что тут у нас? Окей, гэта добрае відэа на завяршэнне стрыму. Мне падабаецца. Так, як гэта нам уключыць? Во. Відэа з каналу Іван Дарашенко / Янка Дарашенко. Называется «Захар бирала школьные гуморески». Читае Иван Дарашенко. На відэа 179 праглядаў. Гэта акурат тое, што заслугоўвае нашай ніжняй інтэрнэтнай увагі. Пагналі. Ля, просто пінскі арыстакрат. Як Дракула, блядь, з мультфільму про Бэтмена. Не, стоп, не як Дракула з мультфільму про Бэтмена, а як пінгвін з мультфільму про Бэтмена. І навіть не тільки з мультфільму. Це ж просто літерально нахуй уособлення персонажу пінгвін. С таким же парасоном, одежей, просто 1 в 1 списаны. Як директором ён став, шильду плот пофарбовал. Поглядите, кажа, суд. Суть, правильно по-белорусски казать. Школа, ніби інститут. Зазирніш. Почекайте, я пропустил момент, где треба было смеяться, тому на всякий выпадок я скажу. О, ой, давайте далее. Педпроцес, там, як кажуть, темный лес. На школьные огороды. Там полын вышей забор.
Видео с финского радиоактивного блока. Нишевый контент. Кнураг это сперма по-белоруску. Распавядзі Олегу. А читас с каким вкусом нрав? Блин, я так давно не ел читас. Мне в дзяцінстве падабаўся читас со смаком пиццы, по-моему. Тут нешта было про налібояк і неонацыяналізм, я не ведаю, што гэта. Так. Ха-ха-ха, да-да-да-да-да, пінгвін з серыялу Готэм. А я не глядзеў серыял Готэм, мне ён падаўся нейкім занадта мульцяшным. Там быў, дарэчы, асобны серыял пра пінгвіна, але я яго таксама не бачыў. Блядь, пасля лютага можна самому сабе другую палову мозгу элементаваць нахуй. Элімінаваць, ты хацеў сказаць. А что за люты? А так у него там аудитория сидит или он один стоит? Ну, не ведаю, аудитории няма, я яе не бачу. Аплодысментаў таксама, то бок. Ёсць аснаванне лічыць, што ён просто заперты ў пакоі з жоўтымі сценамі, мягкими. У меня слюни и сопли от смеха вылетают, я не могу. За гэтым человеком я готова идти хоть на край света, у душках полезься. Так, як у эпизоде смешарыкаў. Край земли. Скажу размаўляць на одной дзяржаўнай лёгка, скажем на другой с задовольнением. Я вот с кетчупом вкусно еще, когда фишки с драконами были, блядь, гэтые фишки, это просто реально была фишка, нахуй. Мне так подобались гэтыя, гэта не фишки были, это были такие картки, але сапраўды на добрым таким матэрыяле, типу плястыкавым. И у іх яшчэ былі такие пупырчатости на паверхні, якія покрывали малюнак, то бок яго можна было літаральна адчуць пальцамі. Гэта было круто, так. Крутые были часы з гэтымі картамі. Я пастаянна нейкія карты збіраў. Я збіраў карты з чытасаў, я збіраў карты з журналу Чалавека-павука. У мяне цэлая калекцыя была ебанутая ў такой спецыяльнай скрынцы. Нешта яшчэ я збіраў. Былі яшчэ карты Чарапашак ніндзя, але ў мяне было мала, я не купляў ніколі журнал Чарапашак ніндзя. А з кетчупам мне чытас не вельмі заходзіў, мне падавалася, што гэта такая нормісная варыяцыя занадта. Не ведаю. Гэта купіць чыпсы са смакам гэтай папрыкі, по-моему, каў. Там еще были до драконов чёт, но я уже не помню, мы коллекционировали. Не памятаю. Я памятаю карточки з... Там не только драконы были, там и в принципе некие эпичные персонажи. Наш директор строгий стал. Потребує завжди план. А без плана ні на крок. Не допустить на урок. Блин, гэта як відос, якім арыгінал калісьці глядзеў, типу анекдоты без панчлайну. По-моему, гэта новая варыяцыя, карацей. Або, наадварот, першапачатковая версія. Раз загадши краяна, план спытал трана. Опустивший низко нос, Выбухнула задница Олега Френа. Сирены. Да ёб твою мать.
Бакуганы еще были китайские, вообще кайф, особенно когда на сдачу купила арбизов. Я памятую. Я думал, это у Дорошенки, так. Цікавая была б деталь. Бакуган у меня был один такі сіні. Я их асабліва не збіраў. У мяне фішак дохуя яшчэ было, але яны мне ад кагосьці дасталіся. Не мае былі. Фішкі менавіта такія круглыя. Я памятаю, іх трэба было аб стол хуярыць і нейкім чынам гуляцца, але я ўжо не памятаю, на чым палягаў прынцып. Тыпу, каб правільна бокам яны выпалі, калі ты хуярыш аб стол. Полиция шуток уже выехала за тобой. Мазыш допиздеўся на Фрэна. Это правда. Кажа ціха, не прынёс. Не, бля, секчы мне падабаецца, што ён яшчэ ходзіць вакол крэсла. Гэта просто нахуй беларускі Чарлі Чаплін. Толькі гітлераўскіх вусікаў не хапае. І башмакоў, блядь, гэты з штанінамі на памер карацей, як у Джокера у фільме, блядь, 19-го года. З намі Клаўдія раса, як пякучая аса. Дарэчы, вы заўважылі, што ўсе велізарныя, блядь, таўсценныя людзі, калі займаюць нейкую спакойную пазіцыю, ну, стойку просто звычайную, у іх ногі расстаўляюцца вось так у бакі ступні. Заўсёды. Як ласты такія. Вось паглядзіце на ногі Дорошенкі. А з дырэктарам раса быццам мілая ліса. Ён яшчэ і ходзіць, бачыце, ён ходзіць, паварочваючы сваю нагу вось так. Я не ведаю, бачыце, не бачыце? Вось так, паварочвае сваю нагу спецыяльна на бок. Што гэта за хуйня? Тоўстыя людзі ў чаце патлумачыце, навошта так рабіць. З начальствам панібрату. Дык узяў нагрузкі шмат. Так працуе цэлы год. Як медведь гародзіць плод. Ён вядзе літаратуру, ён вядзе і фізкультуру, нават фізік, хімік ён. І нарэшце Долбоёб. пустазвон. Мой варыянт быў лепшы, по-мойму. Так. Дарэчы, мне раюць паглядзець стрым, які называецца «Бихевиоризм. Зброя левых». Памяць, лекцыя нумар 2. Мне здаецца, нешта цікавае. Гляньце таксама. Так. Зараз ён пасудзіць туды кагосьці з залі і пачне хуярыць яго за неправільны дыялект беларускай мовы. У меня тоже такое, сложно стоять под весом живота и большой головы. Дык куды вочы, туды і ногі. Тады ў яго нага павінна быць выкрушаная просто на 180 назад. Можа, за іх адзін аддзел кары мозгу кіруе. У сэнсе адзін аддзел за ўсіх тоўстых людзей. Ну, гэта, па-мойму, неяк прынізліва занадта для гэтага аддзелу. Так. Давайте поставим другі відос. Так. Мэтаздольнасць якая-то. Ты аб чым? Так. Другое відэо не менш цікавае. Дарэчы, падабайку паставім, так. Подпіска ўжо аформленая, як вы бачыце.
Прывітанне ўсім. Так, прывітанне. Так, тут 111 праглядаў. Відэа з каналу Іван Дарашенко, Янка Дарашенко. Называецца «Адказваю на вашыя пытанні з TikTok у дужках А». Літаральна тут так напісана. Падабайка не гледзячы. Пагналі. Прывітанне ўсім. Не чакалі новае відэа, а яно з'явілася. У сваім тіктоку я дадаў відэа, у якім папрасіў маіх Я, напрыклад, чакаў, пиздец. падпісантаў, ну і проста тых людзей. Вось я просто адзіны чалавек у ягоным чаце, які не з'яўляецца парнушным ботам, і мне бывае часамі самотна без відэа Дарашэнкі. Заводчыя ногі, заводчыя ногі, так. Ну, зноў ж таки, я ж сказаў, там тады нага павінна быць перакручаная на 180. Фрэн, калі б яго не пасадзілі, ён растлусцеў бы. Не, я лічу, што у Дарашэнкі інтэлект вышэй. Якія завіталі на мой профіль, напісалі... Вось у каго сапраўды сэрца на правільным месцы, да гэта у Дарашэнкі. Не іранічна. Каментар, а дакладней задаць пытанне, што... Это і чалавек не может быць такім пиздатым. Да ладно, гэта ўсяго толькі я. Яны хацелі пра мяне больш даведацца. Ну і вось прыйшоў той час, калі трэба... КДБшнікі прыйшлі ў каментары да Дарашэнкі, а ён адказаў на ўсе іхнія пытанні. Бля, вось прыкіньце, калі б гэта было рэальнасцю. Вось на гэтыя каментары. Скажу адразу, каментараў няшмат, але я адзячны і за гэтае, таму што насамрэч я вельмі люблю, калі аўдыторыя дае нейкі фідбэк творчаму дзею. Ну, дарэчы, гэта літаральна я. Моя сітуацыя. Давайте пачынаць. Ітак, першае пытанне, якое ваша любімае свята? Ну, насамрэч, Дзень незалежнасці, 3 ліпеня. Святы вельмі такія арыгінальныя, і ў кожным свяце ёсць нейкія свае рысы, але хачу адзначыць куццю, комплекс, вось гэта першая куця, другая куця, трэцяя куця, ну і, канешне же, каляды, якая... Так, любімыя святы, на якіх можна паесці на халяву. Вось абрад, ці ось так неяк абрадавая частка уваходзіць у гэты комплекс святаў першай, другой і трэцяй куці. Гэта маё... У Дарашэнкі ёсць першы, другі і трэці сняданак, а потым пачынаецца першы, другі і трэці абед, пасля которага абавязкова ідзе ў ход першая, другая, трэця і галоўная, самая галоўная, чацвёртая куця. Любімае свята. Наступнае пытанне. Любімае месца ў горадзе. Я тут зраблю... Там, дзе можна з'есці першую, другую і трэцюю куцю. Кое ведаеце пагранічэнне па тыпу месца дакладней завядзення і месца дакладней вуліца. Наконт завядзення хачу сказаць, што любімым месцам у горадзе Пінску з'яўляецца з нядаўніх пор кавярня Альтанка з беларускай народнай Альтушка? Кухня, якая робіць беларускія стравы, цікавае месца. Там... Трыполднік. Ну, куця замест полдніка, ён усё ж такі беларус. Нядаўна рабіў агляд, снедаў там. Вось, і туды, вось. Ой, блядь, лес не падавіўся. Пагэтуль насамрэч цікава. Ну і, канешне, вуліца, гэта наша плошча Леніна, гістарычная вуліца. Гістарычная? Ой, вельмі гістарычна. Як гістарычна-то, хлопцы, проста абасрацца. Гісторыя так і прэ, нахуй, з гэтага анусу. Дзе заўсёды нейкія ёсць культурныя падзеі ў горадзе Пінску. Якія твае творчыя пляны? О, якое арыгінальнае пытанне. Насамрэч, плянаў шмат, але ўсё ўпіраецца ў недахоп вольнага часу, таму што я вучуся, ну, актыўна, можна сказаць, не так, ну, як ужо лепш. Нагадваю, я надвучыўся ў нейкім беларускім тэхнікуме, ці нечым такім, нейкай ПТУшцы, і зараз адпрацоўвае нахуй за беларускі тэхнікум, блядь, нават не за вышку, блядь, ён проста адпрацоўвае нахуй нейкую спецыяльную сярэднюю адукацыю ці нешта такога кшталту. Не ведаю, як дакладна гэта называецца. Лепш. Ну, таксама ўдзяляю пэўны час і вучобе, і нахаджэнню ў установе адукацыі сваёй. Пагэтуль пляны ёсць,
Пішу зараз актыўна песні, новыя песні, вершы пішу, так што чакайце, Напиши, калі ласка, завяшчанне. Олег Дорошенко, галоўнае чакаць. А каб не згубіць Іван. інфармацыю пра мае новыя праекты, песні і так далей, раю падпісацца на мой тэлеграм-канал. Спасылачка ёсць вось тут пад гэтым відэа на Ютубе. Яшчэ адно цікавае пытанне. База беларускай культуры гэта што? Давай, чат. База беларускай культуры гэта што? Зараз ён кагосьці прывядзе ў кадр і пачне яму галаву рабіць у форме ровара. Да сярэдняму беларусу рабіць нічога не трэба ўжо. Як думаеш, які IQ у Фрэна Дорошенко? Я думаю, Дорошенко вышэй. Это сын Насти Базар. Не ведаю. Твой пакой. Гэта? Не, у мяне гэтых шпалераў няма, ці як яны называюцца. Абое, тапеты. Шпалеры, па-мойму. 7 лістапада самае прыгожае беларускае свята, згодны. На гэтае свята ў Віцебску, дарэчы, можна пабачыць вядомага гарадскога вар'ята Артёма рэвалюцыянера, Артёма камуніста. А каля помніка Леніна пры філармоніі. 4 полдніка, так. Колледж анекдотаў закончил. Камусьці мой саунд як дзіўны жарт, а мне ён фундамент і аснова. Я не крынж, я просто сабраны старт у новы крок, дзе гук нештачкі каштуе. Хай горад шэпча, гэта не фармат. Я на мікшеры выбудоўваю вежы. Мне 22, я не виноват, и я поляк, так, что плен мой тяжкий, а их лянота рэжа. Тихенько живе, с думками ў галаве. У маім разуменні база беларускай культуры для кожнага чалавека можа быць рознай, але увасабленне для мяне гэта А для кожнага беларуса? разуменне таго, хто ты, то бок быць самасвядомым, разумець, што ты прыналежыш да беларускага этнасу, што ты займаеш пэўную тэрыторыю, што ты этнічны беларус. Так. Я думаю, для Дорошенкі сапраўды важна разумець, што ён займае пэўную досыць немаленькую тэрыторыю просто ў фізычнай прасторы. Ну і, канешне, валодаць нейкімі творамі нашых класікаў, а дакладней Янкі Купалы і Якуба Коласа. Куды ж без гэтых дзвюх цікавых спадароў? Какія кнігі ты чытаеш? Пэўны час я чытаў шмат тэхнічнай літаратуры, якая звязана з гукарэжысурай. Апошнія гады паўтары я чытаю народную творчасць, там прыказкі, прымаўкі, гумарэскі і ўсё так далей. Ну, мы пачулі ўжо, так. Зараз больш перайшоў на... Вы разумееце, што яму прыйшлося чытаць спецыяльна? Рускамоўную літаратуру, і не толькі клясікаў, а яшчэ і... Ён спецыяльна вучыўся чытаць, каб зрабіць папярэднюю праграму, прыкіньце. Знаёмых пісьменнікаў, паэтаў, гумарыстаў і таму падобнае. Пытаюцца, хто будзе госць наступнага падкасту. Ну, давайте пойдзем па гісторыі падкаста. Першы выпуск са спадарняй Марай выйшаў у свет 10 жніўня гэтага года. Другі выпуск выйшаў 10 верасня са спадарняй Тояй. Наступны выпуск будзе ў кастрычніку гэтага года. Пакуль... О, мама прайшла за спиной. Ці гэта адзін з тых рылсоў у інсце, які трапляецца вам перад сном. Наступны выпуск будзе ў кастрычніку. Ён адзін дома, прыкіньце, а? І тут просто... года. Ебать, якія жахі. Не магу вам сказаць пра госця, але я ў сваім тэлеграм-канале буду рабіць невялічкія спойлеры, даваць вам паслухаць нейкія часткі падкаста. Пагэтому нагадваю яшчэ раз, спасылачка на мой тэлеграм ёсць у апісанні да гэтага відэароліка. Спускайцеся вось сюды ўніз, націскайце на спасылачку і назірайце за мной у тэлеграме. Сколько стоит твоя гарнитура? Так, на мой тэлеграм таксама подписывайтесь. Микрофон, наушники, подставка. У Дорошенки, блядь, на ютубе 3000 подписчиков. Зрабіце мне, калі ласка, так само.
далее. Ну, давайте... Не буду я зараз хваліцца сваім уладаннем, сваёй маёмасцю, але скажу, што больш гэта ўсё коштуе 1000 рублёў беларускіх. Вось. Для пачынаючага музыкі... Не буду хвалиться и потом называю некую бомжатскую сумму, блядь. 1000 белорусских рублев. Нахуенно. Ну, дякую, что не 1000 гривен. У Маргинез за сколько сделаешь такую же прическу, как у него? Мне здаецца, у мяне не атрымаецца просто фізычна. У мяне валасы не растуць так, што каб нейкі такі козырок, блядь, фармаваўся под тваёй чолкай. Яго просто валасы неяк, блядь, вельмі жорстка растуць у дыаганальным кірунку. У мяне не, у мяне наадварот яны такія мяккія, вельмі мяккія, вельмі падатныя. Не, гэта нормально. Ёсць студыі, і гэта, ну, гэта цяжка назваць студыяй, ёсць... На месцы, дзе жыве Дарашенко, пабудавалі месца, думаючы, што гэта гара. Што, блядь? На месцы пабудавалі месца? Круто. ТГ. Можаш гэта паставіць на рэшту тых $2. А там ёсць рэшта? Гэта відос у Тэлеграме, я не буду яго ставіць. Не. Заёбна. Я не буду выводзіць тэлегу. Толькі калі гэты відос ёсць дзесьці на Ютубе, Інсце, там, Максы, Тык-Ток. Менавіта нармальныя студыі, якія коштуюць там вельмі шмат. Я браў у суаднашэнні, ведаеце, кошт равно якасць. То бок, каб маі гарнітура, мой мікрафон, мае ўсе гэтыя прылады рабілі на той кошт, які я ў іх уклаў. Дакладную мадэль назваць мне будзе цяжка, таму што пакупалася гэта ўсё вельмі... Таму што я не ўмею гаварыць так. Даўно. Чым ты Я агучваю свае відэа наўрасеткай. Маешься, на кого ты вучишься, и расскажи про тему, Няма, але гэта золата. Не, прабач. Толькі калі аўдыо паставіць магу. ты шаришь. Займаюся я прасоўваннем беларускай мовы ў грамадскасць. Не выводзіць картинку на экран. Дакладней паказваю тое, што беларуская мова можа выкарыстоўвацца не толькі ў школах, у вёсках, а яшчэ проста ў жыцці. Вучуся я на рэжысёра арганізатара беларускай народнай творчасці, народных абрадаў і святаў у пінскім... Прыкіньце атрымліваць адукацыю на гэта. І потым яшчэ адпрацоўваць, блядь. Вот бы меня этот пончик выепал. Напиши ему у ягоным чаце ў Тэлеграме. Ты будешь адзіным чалавекам, які хоча, каб яго выебаў Дарашенко, і пры гэтым не бот. Хаця не ведаю, мабыць, ты бот. Раўным каледжы мастацтваў. Тэма, за якую я цудоўна шарю, гэта гукарэжысура, звядзенне, мастэрынг і напісанне бітоў. Вось такія цікавыя пытанні. Як вы думаеце, як ягоныя ногі выглядаюць зараз па-за кадрам? Вы мне напісалі... Я спадзяюся, ён сядзіць на крэсле і вось пад сталом спецыяльна ногі расставіў так, каб пяткі сутыкнуліся проста. Далей у тиктоку. Дзякуй вялікі за ваш фідбэк. Буду рабіць больш такіх відэа і на ютубе, і у тикток, каб неяк пашыраць сваю аўдыторыю і пра сябе больш раз павядаць. А мы, спадары, з гэтага канала нікуды не разбягаемся. Тут будзе яшчэ чаго шмат цікавага, пагэтуль да сустрэч. Усе сацыяльныя сеткі ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Да пабачэння. Базу задвинул, так. Не таго ж меркавання. Так, аўдыо, давай аўдыо зараз. Так, толькі мне трэба у тэлегу перазайсці. Блядь, сколькі хуйні панаадчынена. Так, давайте.
Witam, nazywam się Iwan Doroszenko, mieszkam na Białorusi, w mieście Pińsk, w obwodzie brzeskim. Zaczynam uczyć się języka polskiego. W codziennym życiu posługuję się językiem białoruskim, piszę piosenki, piszę wiersze, słucham rapu, słucham muzyki. Będę bardzo wdzięczny za Важно так іх пералічыць вось так паслядоўна, не ўключаючы адно ў другое. subskrybowanie mojego konta, a tutaj od czasu do czasu pojawią się filmy w języku polskim. Dziękuję. Блін, а сапраўды былі нейкія фільмы па-польску потым? Ці гэта проста адзінкавая акцыя такая? Маргинес завидует видно же там с помоек питается еще и лысеет лох. Лысею? Нихуя себе. Усим бы так лысеть, как у русалки. В конце запихал микрофон в анус. По-моему, ты с нейкой неповагой ставишься. Як казав Олег Френ, можно немножко уважения? Ну што, глядзім яшчэ штосьці па другой. Ці ідзем спадкі. Таму што першую не хачу, тым больш, што там відос, над якім трэба думаць. Там відос Рашкова. Пра гульню ў праваслаўе. А гэтае відэо мы прагледзелі. Глядим еще нечто. Ну, у тебя козырька нет над головой, поэтому так. Это вызначае лысенне, типу, калі няма козырька над головой? Окей, буду ведать. Менск стане другим Львовом, а добрыдняў курапаты, дзе знішчалі нашых продкаў, забівалі, дзе будуюць новы шлях. Вы, маці, плакалі пра хатынь, якую будавалі, каб схаваць праўду пра Катынь. Нам уводзяць гулаг. Тебе нельзя смотреть про Иисуса, ничего, у тебя сразу интернет падает. Так, тому я закликаю вас донатить по другой чарзе. На штосьці цікавае. Цитаты вялікіх. Так. Ну гэта картинка, якую я запосціў, яна геніяльная насамрэч. Гэта найлепшы мем за апошнія некалькі месяцаў. Это охуенно просто. Передай привет моей маме, абавязкова. Дык а шо ты зараз хейціць Фрэна жорстка пачаў пасля стрыму? Я не хейчу яго, я просто кажу, што ён долбаёб, мудак і позер. І, по-моему, гэта не хейт, гэта просто констатацыя рэчаіснасці. Я думаў, мой мем найлепш. Дык гэта не твой мем? Я ж пра гэта і кажу, тое, што бай рэалітэ. Я больш іншага нічога не запосціў. Фрэн перастаў быць смешным маладым чалавекам і ператварыўся ў проста звычайнага агрэсіўнага вар'ята, які яшчэ выглядае, быццам бы у яго праблемы са сном фундаментальныя нейкія, што ён наогул не спіць. Чырвоныя вочы, блядь, як наркаман просто прыходзіць у канфу, пачынае распавядаць пра рабства,
кансерватыўная, потым дрочыць на дзяўчынак, якіх раздавіла танкам. Мне гэта падзаебала неяк, ведаеце. То бок канфа будзе, МБ як бы ён і далучыцца, я яму не перашкаджаю. У яго доступ ёсць, але ну як бы больш сядзець і слухаць гэтую хуйню па некалькі гадзінаў, якую ён прачытаў ва ўкраінскай вікіпедыі і якую яму распавялі ягоныя сябры, блядь, з Куфы, расійскія грамадзяне, блядь, якія цяпер свабодныя народы Расіі, а з іншага боку нейкія анархісты, блядь, ебаныя, якіх ён слухае. Цяпер пачынаецца эпоха без акадэміцкай шчодрасці ў бок Олега Фрэна. Вось што зменіцца. Нешта мяне зусім касаёбіць. Фрэн заўсёды такім быў, так, ён штодня воіў у размове, што ён не спіць, як яму кепска, як у яго шмат справаў. І гэта даўбаёб ніхуя не слухае, проста гне свае. Ябаны дэгенерат. Гэта ж не адзін я так думаю, ёпта. Ён сапраўды ёбнуўся. Што паробіш? Або ён заўсёды такі быў сапраўды. Не ёбнуўся, а проста ёбнуты з самага пачатку. Не ведаю, як вам, а мне гэта перастала прыносіць столькі прямо задавальнення нейкае. За кампанію як бы хі-хі-ха-ха можна пасмяяцца там з Пракопчык з правым кутом у канфе. А так, вось па-за стрымом. Вось па-за стрымом мне хочацца, каб Олег Фрэн як мага менш са мной кантактаваў. Ён заўсёды такі быў з першага дня нашай размовы. Не, я не пра вашу размову. Ці ты хочаш сказаць, што ведаеш яго яшчэ з дзіцячага садку? Нужен новый фрик. Так, я падтрымліваю. Нам трэба запрасіць на стрым Алеся Белага. І потым яго ў конфы закідваць. Зрабі перапынак на пэўны час, каб зноў кепікі строіць. Кепікі? Якія кепікі? Ты пра кепку, блядь, над галавой, як у Дарашэнкі? Трэба запрасіць ЖК. ЖК і так ужо пастаянны госць. Ён нават на стрыме па Васе быў учора на канале Смаўжа. Мне складана прыгадаць стрым, на якім не было жоўтага кута, пры тым, што была канфа. То бок здзеквацца над кім, над правым кутом. Ён сам над сабой здзекуецца дастаткова. Не, ну правы кут у параўнанні з Олегам Фрэнам гэта ахуенная суразмоўца у канфе. Не ведаю, магчыма, я заб'ю хую пэўны момант і буду проста сядзець рэальна угараць над Олегам. Не сядзець там, не ківаць галавой, а проста сядзець, ну, троліць рэальна актыўна. Просто заходзіць, я пачынаю нахуй там пра Таню, блядь, пра індускую нахуй адразу. Пра мамку ягоную камуністку. Просто масавы тролінг, такі мэтанакіраваны. Жоўты кут пра свае лобі ў выглядзе Фрэна токсіць Маргінеза. Фрэн гэта яго проксі. Ясна. Слухайце, вы будзеце нешта замаўляць яшчэ? Ці мы ўжо разыходзімся? У першую чаргу я не пайду, я ўжо сказаў.
Бэм-бэм-бэм, бэм-бэм-бэм, бэм-бэм-бэм. Бэм-бэм-бэм, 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 бэм-бэм. Пэм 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 пэм. Фрэм пидорас. Фрэм пидорас. Фрэм пидорас. Пидорас. Фрэм пидорас. Пидорас. Фрэм пидорас. Фрэм пидорас. Фрэм пидорас. Фрэм пидорас. Фрэм пидорас. Пидорас. Френ пидорас, френ пидорас, френ пидорас, френ пидорас. Не, добре, я пойду уже. Ну давайте тады будем разыходзіцца. Усім дзякуй за удзел у стрыме, дзякуй донатарам, дзякуй гледачам, дзякуй тым, хто будзе глядзець гэта ў запісе. Не забывайте подписываться на канал на ютубе, на твиче, на кику, телеграме. Подписывайтесь на Patreon, каб потрапіць у наш прыватны чат у телеграме. Подписывайтесь на инсту, на X, долучайтеся да сервакоў у дыскордзе. Вось яшчэ. І вось, усім да пабачэння. Побачымся ў панядзелак, думаю, калі нічога не здарыцца. Давайте. Прыемна было з вами бавіць час сёння. Спадзяюся, лекцыя таксама вам прынесла нейкае інтэлектуальнае задавальненне. Вось. Усім дабраныч, давайте. Зігфрэны, дзякуй за лекцыю, было вельмі цікава. Дзякуй, дзякуй. Все, давайте.